Сябры Тараса, сябры яго брыгады, хоць і адчувалі сябе няёмка ў прысутнасці пісьменніка, дактароў, іх жонак, але узбуджаныя ракой, лугам, купаннем і гульнёй, на пачатку абеду былі шумныя і вясёлыя. Бурна рэагавалі на тосты Шыковіча, на шчырыя дзіцячыя каментарыі Наташы, нават на недарэчныя жарты Славіка. А калі выпілі і закусілі, то сціхлі, абмяклі. Дзіўная з'ява. Здарылася гэта таму, што хлопцы пілі вельмі стрымана, толькі віно, і не асушвалі чаркі да дна. Было ў іх такое правіла. Не запісвалі яго ні ў якія абавязательствы, але дамовіліся паміж сабой. Аскетамі не будзем, аднак у любых абставінах, у любой кампаніі, на любым вяселлі кожны павінен помніць пра сваё высокае званне. Славіку ўдалося глытнуць каньяку з бутэлькі яшчэ да таго, як селі за стол. Мабыць, бацька і маці здагадаліся пра гэта і цяпер пільна сачылі за ім. Хлопец увесь час адчуваў калючы, насцярожаны, папераджальны, пагрозлівы бацькаў позірк. Стары конь, як ён у кампаніі сяброў часам называў бацьку, сядзеў як на старшынскім месцы і добра бачыў увесь стол. Бутэлька з гарэлкай абмінула Славіка першы раз і другі. Сусед злева, доўгі, сутулы слесар-зборшчык, смешны на выгляд і са смешным спалучэннем імя і прозвішча, Генрых Варэнік, наліў яму яблычнага віна, якое хлопцы прывезлі з сабой. Славік выпіў, паморшчыўся, быццам воцату каўтнуў. Дрэнь! І папрасіў Машу, якая сядзела побач з другога боку, каб падала бутэльку з гарэлкай. Давай, сусед, лепш вось той, Божай слязы. Маша пацягнулася за бутэлькай, але яе перахапіла Іра і перадала Тарасу. Далей ад брата. Славік зразумеў, што супраць яго змова. Жэстамі паказаў Тарасу: «Дай нам з Генрыхам». Але гэты сагнуты варэнік запярэчыў: «Не трэба, я не п'ю». Славік узлаваўся, зашипеў яму на вуха: «Не п'еш? Не. Хлусіш, я ж бачу, як ты каўтаеш сліну». Генрых збянтэжыўся, пачырванеў, як дзяўчына. Яго выручыў сябра, бялявы, прыгожы, памяркоўны з выгляду Іван Ходас. Ён пачуў, што сказаў Славік, нахіліўся да яго за спіной Генрыха і пагрозліва прашаптаў: «Мы такіх разумнікаў бачылі і ведаем, чаго варта твая шчырасць». «Чаго?» — натапырыўся Славік. «Я асабіста сапсутай гайкі за яе не дам, а я плюю на вашу крытыку. Ты дзе вырас такі? На Брадвеі? Мне шкада цябе, пашкадуй сваю маму». «Хлопцы, хлопцы», — прасіў Генрых, «вось такія народную маму гатовы плюнуць, а маці ўжо тут». Валентина Андреевна непрыкметна падышла ззаду, паклала одну руку на плячо сыну, другой докранулася Івана. «Што ў вас, хлопчыкі? Можа, чаго не хапае?» «О, не, дзякуем, Валентина Андреевна. Гэта мы з-за футбола паспрачаліся. Якая каманда сёння выйграе?» «Здзекуецца, гад!» — ажно перасмыкнула Славіка. Ён наліў сабе таго ж паганага віна і дэманстратыўна на злосць усім выплеснуў у рот. Маша, якая чула ўсю іх размову, ціха сказала:
ты задзірысты певень, а ты рыжая курыца. Яна бяскрыўдна засмяялася. А ў Славіка ўжо залез чорцік. Хлопцу хацелася ўсіх крыўдзіць, і каб да яго таксама чапляліся. Тое, што Маша не пакрыўдзілася за рыжую курыцу, трохі абязброіла яго. Ён надзьмуўся, прыслухаўся да застольнай гаманы. Мы можам выхоўваць чалавека ў сваёй брыгадзе, а выхоўваць начальніка, змены, інжынера нам, рабочым. Ой, яго інстытут не выхаваў, даводзіў Тарасу яго сусед, самы старэйшы з іх брыгады, мужчына з тварам баксёра, нават нос плюснуты, Васіль Лапатін. Ён прыехаў з жонкай. Славік заўважыў, што дзябёлая, здаецца, цяжарная жанчына сама ела мала, сарамліва, а мужу падкладвала смачнейшыя і большыя кавалкі і ўвесь час непрыкметна падлівала віна. Ён выпіваў цішком, як ваду. Славіка гэта развесяліла. Вунь, ваши праведнікі як дзейнічаюць, хацелася яму сказаць Генрыху, але той шаптаўся з Іванам. Толстоўская філасофія ў цябе. Часам трэба і па мордзе даць. Пра мяне, гады, паспрабуй даць. Я Волгу пераплываў. Дзе? Каля вытоку? Самыя малодшыя сярод іх Віктор жартуюць на другім канцы стола. У іх свая тэма. Спорт, рэкорды, галубы. Нецікава. Я вырас з гэтых штаноў. Наташка, наелася? Бяжы гуляй. Што ты, тата? Я ж люблю гасцей. Ты хіба не ведаеш? Гасцінная натура. Аднойчы на імяніны яна запрасіла 2 класы, свой і паралельны. Помніш, Антон? У нас Славік быў такі. Быў. Быццам мяне пахавалі ўжо. Хлопчыкі, ешце, ўсё, што на стале павінна быць з'едзена. Кірыла, прапануй тост. Правда, ён цікавы, Костя, як цыган. Глядзі, якія вочы, як вуглі, а зубы якія. Наіўна, але правільна, сястра. Хвалі другіх, каб адвесці ад таго, з каго сама не спускаеш вачэй. Славіку рабілася нудна. І ён пачаў шукаць, чым бы пазабаўляцца. Падсунуўся бліжэй да Машы, дакрануўся нагой да яе нагі. Яна строга глянула на яго і адсунулася да Іры. Яраш з цікавасцю прыглядаўся да моладзі. Пасля размовы з Машай, калі ён адчуў раптам разрыў паміж такімі, як яна, і сабой, яго зацікавіла моладзь. Уся моладзь. Маладыя лекары, сёстры, санітаркі. Але сябры Тараса, асабліва, рабочы клас, творцы матэрыяльных каштоўнасцей. Пакінуўшы Майзіса яго жонку, якая стаіла крыўду, Яраш ганяў з хлопцамі па выкашаным лузе мяч, спаборнічаў у плаванні, загараў, услухоўваўся ў іх размовы, але на адпачынку словы і думкі былі лёгкія, як той мяч, што ганялі. Ён не верыў, што можна пагаварыць сур'ёзна цяпер за сталом, але паспрабаваў арганізаваць такую размову. Пастукаў відальцам па пляшцы, просячы цішыні. Моладзь адразу ўгаманілася, бадай хутчэй, чым перад тостамі Шыковіча. Хвіліначку, сябры. Сумнавата
робіцца за нашим столом? Сепаратныя размовы, шаптання. А давайте паспрабуем паговорыць калектыўна. Пра што? Адкажам, напрыклад, на такую анкету. Мае мары. Маё ўяўленне пра будучыню. Чаго я хачу? Да чаго імкнуся? Не хаваю нашага з Кірылам Васильевичам хітрага намеру. Выпытаць пра вашы мары. Мы тут з ім часта спрачаліся наконт ідэалаў маладога пакалення. Толькі ўмова. Адказваць шчыра, не баючыся, што адказы нашы трапяць у друк. Карэспандэнтаў тут няма. А Кірыла Васильевич? Ён без пяра. Акрамя таго, ў яго прынцып: калі ем, то глухі ем, адно мурлыкаю, як кот. Засмяяліся, заварушыліся, трохі ўзрушаныя нечаканай прапановай. Кожны, безумоўна, адразу падумаў, пра што сказаць. Хіба мала іх мар, а якая галоўная? Славік хмыкнуў і здзейсніў намер, які з'явіўся хвілін колькі назад, апусціў руку пад стол, дакрануўся да Машынага голага калена. Яна ўздрыгнула, тузанулася, ушчыпнула яго за руку, сказала спакойна: Славік, схопіш аплявуху. І раздагадалася, што ён зрабіў, і вочы яе пад шкламі акуляраў сталі жоўтымі ад гневу. Славік, паскуда, я маме скажу. Закрычы, ябеда, ты ўсё жыццё нагаворвала. Бацькі ўжо звярнулі ўвагу на іх злоснае перашэптванне. Валентина Андреевна зноў падышла да сына, ласкава попрасіла: «Прынесі, сыне, піва з пограба». «Чакай, паслухаю людзей будучага». «Дык хто пачне, хлопцы?» – запрашаў Яраш. «Костя», – падказала жонка Лопатіна. Той самы Костя, якім захаплялася Іра, маленькі, рухавы, смяшлівы і самы малодшы ў брыгадзе, падскочыў як школьнік. Чорныя вочы яго загарэліся як вугалькі. Можа, ён не адразу зразумеў, што ад яго патрабуюць. «Сядайце, Костя, што вы?» – адразу запярэчыла Валентина Андреевна. «Гэтак будзе не сяброўская гутарка, а непрыемны экзамен». «Ты сам, Антон Кузьміч, пачні». «Не, я пасля скажу, пра што я марыў, калі мне было столькі ж гадоў. Параўнаем?» «Я скажу», – адгукнуўся Костя. «Я думаю пра ўсё. Пра дзяўчат». «Вось гэта ж шчыра», – засмяяўся Славік. Але яго смеху не падтрымалі. Можа, таму, што Костя тут жа запэўніў горача, з дзіцячай непасрэднасцю: «Я хораша думаю пра дзяўчат». Жанчына дае жыццё і красіць яго. Всё прыгожае ад жанчыны. Я многа думаў пра касмічныя палёты. Але, ведаеце, самому мне чамусьці не хочацца ляцець туды. «Баішся?» – зноў гукнуў Славік і быў рады, што ў гэты раз выклікаў смех. «Не, не баюся. Я люблю зямлю, дрэвы, кветкі. Для мяне найвялікшая радасць бачыць вось гэты лес. Я так мяркую, што ў камунізме ўсе людзі павінны жыць сярод дрэў і кветак. Тады ўсе стануць добрыя, вясёлыя». «Правільна. Я таксама за тое, каб усе сталі дачнікамі. Слава!» «Вылецеш з-за стола, як корак з бутэлькі», – не стрымаўся ўрэшце Шыковіч старэйшы.
Маўчу, як фаршыраваная рыба. Славік заціснуў рот далоняй. Карацей кажучы, я хацеў бы пажыць у грамадстве, дзе не будзе людзей злосных, несправядлівых, дурных, несумленных. У Косці хрысціянская мараль, перапыніў сябра Іван Ходас. Яму здаецца, што такое грамадства нехта падасць на талерцы. Калі ласка, Костя, жыві, расці кветачкі, гадуй дзетачак. А для мяне радасць у змаганні. Я думаю, што камунізм гэта найвышэйшая форма барацьбы. Супраць каго? За што? Супраць дурняў, бюракратаў, дармаедаў. Я не кажу ўжо пра ворагаў знешніх, імперыялістаў розных. А калі іх не стане? Знішчым? Ага. Я не заглядаю так далёка. І ў царства ўсеагульнага цалавання не веру. І сярод анёлаў жыць не жадаю, нудна. Я сам злосны. І магчыма, бываю несправядлівы. Малы быў, маму крыўдзіў. Дык што, ты і мяне знішчыш? Горача насядаў Ходас на Костю. Завёўся ўжо, папракнула яго Вера, жонка Лапаціна. Іван асекся, павярнуўся да гаспадароў, як рэагуюць яны. Яраш зухвалай кіўнуў галавой. Шыковіч сказаў: я згоден, Іван. Камунізм пабудуюць не святыя, а мы з вами, кожны са сваім характарам, даволі часта вельмі супярэчлівым і складаным. Але бясспрэчна і тое, што мы павінны стаць лепшымі, чым ёсць, пазбавіцца перажыткаў. Як гэта зрабіць хутчэй? Што, па-вашаму, мае першаступеннае значэнне у выхаванні камуністычнай культуры пачуццяў? Іван задумаўся, і ўсе змоўклі, задумаліся таксама. Калектыў. Першы адгукнуўся Тарас. Праца. Амаль адначасова з ім выказаўся Лапацін, прынімаючыся за кавалак пірага, які падсунула яму клапатлівая жонка. Барацьба! Не адступаў Ходас ад сваёй пачатковай думкі. Праўда. Славік сказаў гэта сур'ёзна, цвёрда, пераканана. Пакуль будзе ханжаство, падман, Кирилла Васильевич пераглянуўся з жонкай, відаць, хацеў нешта адказаць сыну, але перапыніў Костя. Любоў! Крыкнуў ён. Все маладыя засмяяліся, акрамя Славіка. Цябе ўсё-таки хіліць да Езуса, падкалоў сябра Іван. Чаму любоў, Костя, растлумач? Любоў не ў вашым вузкім разуменні, а наогул. Любоў з вялікай літары да радзімы, да працы, да людзей, блізкіх і далёкіх. Якая шчодрая душа, з добрай усмешкай сказала Галіна Адамаўна, так, што пачулі толькі свае. Майзіс і Шыковіч. Можна падумаць, што яго ніхто ніколі не крыўдзіў. Прадстаўнік пакалення, якое не ведае, што такое нянавісць. І на поўны голас да Косці і да ўсіх. Па-мойму, Костя, такая любоў — гэта мэта, а не сродак. Тое ж самае і твая праўда, Славік. Да такой праўды і такой любові мы прыйдзем, безумоўна, Іван, праз барацьбу з маральнымі заганамі і ўсімі тымі, хто будзе перашкаджаць. І, напэўна, маюць рацыю таварышы.
Тарас, Василь Петрович, што праца ў калектыве, грамадска-карысная, галоўны фактар. Расшыковіч павярнуў на тэорыю. Няхай ён падводзіць вынікі. А мне хацелася пачуць ад вас больш простыя адказы, каб кожны пра сябе. І я скажу пра сябе. Планы, мары, жаданні. Вось Генрых маўчыць. Генрых, які сапраўды не сказаў ні слова, пачырванеў, збянтэжана усміхнуўся. Сябры скіравалі на яго позіркі, чакалі яўна з цікавасцю. Ён прыгладзіў дзвюма далонямі валасы, затрымаў рукі на патыліцы. Мары, яны не пастаянныя, Антон Кузьміч. Калі я быў вучнем, то вельмі любіў чытаць романы. Вальтера Скотта, Дюма. І мне страшэнна хацелася быць рыцарам, выратаваць прынцэсу, абавязкова прынцэсу, не ніжэй, і жаніцца на ёй. Моладзь стрымана засмяялася. А цяпер я штоноч сяджу над тэорыяй машынабудавання, супраматам, мару як бы хутчэй здаць экзамены, стаць інжынерам і жаніцца на Зоі Крахмалавай. Выбухнуў такі рогат, што з-пад стала спалохана выскачыла кошка. Гаспадары і Майзісы не разумелі прычыны гэта рогату, а таму ветліва усміхаліся весялосці моладзі. Вера, выціраючы слёзы, тлумачыла ім. Ён заўсёды так маўчыць, а потым як скажа. А Генрых павярнуўся да Славіка і сказаў яму: «Твоя чарга, па парадку». «Я?» – здзівіўся Славік, тыркнуўшы сябе ў грудзі пальцам. «Чаму я?» «А, пра што мару?» «Не пра што. Хачу?» Ён абвёў дзёрзкім позіркам усіх, хто сядзеў за сталом, ад бацькі да Косці, потым павярнуўся да Машы і сказаў быццам ёй адной: «Хачу паляцець у космас, у пустату, дзе б ніхто не дапытваў і не чытаў маралаў». Усе сціхлі. Усім зрабілася няёмка, бо ведалі, што хлопец толькі што адбыў пакаранне за свае паводзіны. З далікатнасці ніхто не напамінаў яму пра гэта, шанавалі бацькоў, паважаныя людзі. Все бачылі, як уразілі іх раздражнёныя сынавы словы. Асабліва маці. Валентина Андреевна, схаваўшы вочы, сціснула мужаву руку, молячы яго маўчаць. Каб загладзіць няёмкасць, Маша вырашыла перавесці ўвагу на сябе, сказала весела, гарэзліва: «А я ведаеце, пра што мару? Выйсці замуж за добрага, разумнага чалавека, нарадзіць добрых, разумных дзяцей». Хацела, каб гэта прынялі як жарт, але сустрэлася вачамі з сур'ёзным і здзіўленым позіркам Наташкі і збянтэжылася. Загарэлася ўся, бо здалося ёй, што сказала пры малой непрыстойнасць. Пэўна, праз гэтую яе збянтэжанасць ніхто не пачаў жартаваць з такога прызнання. Нават усмешак яна не ўбачыла. Стрыманасць такая ішла ад той жа далікатнасці. Але Машы яна здалася дакорам агульным. Чаму яны такія сур'ёзныя? Чаму так свідруе яе позіркам жонка Яраша? Праўда, сам Антон Кузьміч падтрымаў яе.
Вось гэта зямная мара. Яшчэ нешта сказаў, але Маша не пачула. У вуха ёй горача дыхнуў Славік. Хочаш, я зраблю табе дзіця? І зноў дакрануўся рукой да калена. Цынічны шэпт яго і дотык абразілі дзяўчыну, і яна здзейсніла сваю пагрозу. Пляснула яму па твары. Не моцна. У другіх абставінах магло б сысці за жарт, але ў той момант аплявуха прагучала, як гарматны стрэл. Аглушыла і сталых, і маладых. На міг усе застылі. Першая падхапілася Іра, крыкнула брату «Хам!» і выскочыла з-за стола. Пагрозліва павольна падняўся Шыковіч, жонка паспрабавала стрымаць яго, ён тузануўся ўсім целам, як бы вырываючыся, але сказаў спакойна, амаль весела: «Хадзім, Владзіслаў, пагаворым». І рушыў да дачы. Не азіраўся, ці ідзе Славік за ім, не чуў, як той, весела падміргнуўшы хлопцам, кінуў: «Іду на эшафот». Не бачыў будынку, лесу, неба і сонца. Усё кіпела ў яго грудях, калацілася сэрца, млелі ногі. Толькі ў пакоі Кірыла павярнуўся і ўбачыў, што Славік стаіць на парозе, засунуўшы рукі ў кішэні штаноў. Такая нахабная пастава яшчэ больш абурыла. «Падыдзі бліжэй!» працадзіў ён праз зубы. Славік, іранічна усміхнуўшыся, не ступіў 3 крокі, а, здавалася, павольна прасунуўся, як на лыжах. Магчыма, каб не такая яго усмешка, ўсё было б як многа разоў дагэтуль. Успыхнуў бы феерверк гневных слоў і патух. Ні разу Кірыла не падымаў на сына руку. Не мог, бо любіў яго. Але тут сарвалася апошняя кропля цярпення. Рукі з кішэняў! Схапіў за адварот тэніскі, рвануў на сябе. Ты! І з усяго размаху садануў правай рукой у сківіцу. Славік адляцеў да дзвярэй, ударыўся спіной аб вушак, споўз на падлогу, войкнуў, схапіўся за шчаку. У той жа міг у дзвярах з'явілася маці, загарадзіла сабой сына, замаліла да мужа: «Што ты робіш, дурны? Пасаромейся, змоўкні! Абаронца! Ты бачыш, да чаго давяла твая абарона, шчанюк? Ты доўга будзеш ганьбіць добрае імя бацькі, маці, сястры, а? Хто цябе выгадаваў такога?» «Не крычы, людзі!» — зморшчылася Валентина Андреевна, заклапочана схіліўшыся над Славікам, які сядзеў нерухома, рукамі закрыўшы твар. «Табе сорамна людзей, калі я крычу? А за яго табе не сорамна? Пашкадуй, пашкадуй яго, вытры соплі, ён табе не адну яшчэ пілюлю падсуне, герой! На што ты здатны? Што ты умееш? Толькі можаш што паскудзіць, як шалудзівы кот. А сам ты што умееш, біцца?» Праенчыў Славік. «Стары конь!» Недарэчнае пытанне і яшчэ больш недарэчная мянушка прагучалі надзвычай па-дзіцячаму, вырваліся ад бяссільнай злосці і крыўды. Гэта расчуліла Шыковіча. Стала шкада
сына і брыдка за свой учынак. Нікога ў жыцці ён не біў. Нават калі быў хлапчуком, пазбягаў боек, часцей білі яго. А тут выкінуў з кабінета рагойшу, ударыў сына. Што здарылася? Нервы? Аднак, каб не раскіснуць, ён пагразіў: «Я табе покажу, конь! Ідыёцкі жаргон, разбэшчаныя шчанюкі і дажонкі! На руки яго возьми, покалышы, соску дай, педагог!» І выйшаў. На верандзе адчуў, як дрыжаць руки, ногі, сігналіць сэрца, падумаў: так інфаркт нядоўга схапіць. А Славік, пачуўшы, што бацька выйшаў, уткнуўся тварам у матчыны руки, якія хацелі падняць яго з падлогі, і заплакаў, зусім па-дзіцячы, усхліпваючы. Хлопцы ляжалі на беразе ракі на пясчанай касе, грэлі спіны на стомленым ласкавым сонцы. Слухалі, як ззаду ціха плешчацца, журчыць вада, а наперадзе на адхоне шалясціць лазняк. Вецер сціхаў, і ўсё сціхала, лагаднела, утаймоўвалася. Вада і лес, птушкі і чалавечыя страсці. Нават ластаўкі, што гняздзіліся в абрыве, лёталі без заўсёднай сваёй трывогі. Хлопцы займаліся адным. Ляніва падграбалі пад сябе цёплы, вымыты ракой да белізны пясок і сачылі, як у чыстым небе над лугам плавае коршак. Гэтак жа ляніва і спакойна не палюе, адпачывае. Калі коршак раптам куляй упаў уніз у кусты, яны як па камандзе апусцілі галовы на рукі і праз сухі пясок удыхалі вільготныя пахі ракі. Пасля іх увагу прыцягнула маленькая, у залатой маніжцы і блакітным фартушку птушачка. Яна села за паўкроку ад Косцевай галавы і, віхляючы зялёным хвосцікам, праскакала міма ўсіх, як бы правярала, ці жывыя гэтыя голыя нерухомыя людзі. Яе не спалохавы голас Генрыха: «Хлопцы, хто ведае, як называецца гэтая прыгожая птушанятка?» Маўчанне. Ніхто не ведае? Костя, шчурка. Дакладна? Маўчыш? Як мала мы ведаем. Дарэмна ты, Тарас, пацягнуў нас на гэтую куркульскую дачу, прабурчаў Іван Ходас. Не папракай, крыкнуў Костя. Я не папракаю. Тарас маўчаў. Ён думаў пра Машу. Здзіўляўся, чаму я думаю пра яе. Дзіўна, што дала плявуху таму шалапуту. Яму варта, але не гэтак, не да месца было. Сапсавала абед, настрой усім і сабе. Як задрыжалі яе вусны, калі Шыковічы адзін за адным, сам Славік, маці пайшлі ў дом, а Іра і Яраш пачалі прасіць у яе прабачэння. Тарас бачыў, як крывілася Галіна Адамаўна. Яна асуджала Машу. Асабліва ёй не падабалася, што муж просіць у сваёй падначаленай прабачэннем. Майзісы адразу пачалі збірацца дадому.
Хлопцы падзякавалі ярашам і, вылезшы з-за стола, тут жа зніклі. З Машай яны не развіталіся. Чаму? А цяпер маўчаць. Ну і да д'ябла, няхай маўчаць. Завошта яна пляснула яго? Што ён такое сказаў? Куды ён хоча падацца цяпер? Хто? Гэты атамшчык. Славік? Не ведаю. А навошта яму куды падавацца? У бацькі грошай хопіць. Не думай дрэнна пра Шыковіча. Гэты чалавек правільны. А сынок? Чорт іх ведае. Адкуль яны бяруцца, такія сынкі? Глядзіце, зноў коршак. Што ён выглядае? Шкада, што не паслухалі ярашам. Пра што ён хацеў расказаць? Хлопцы, а давайте возьмем яго ў сваю брыгаду. Костя, подцягнуўшыся на руках, прасунуўся наперад і сеў, павярнуўся да хлопцаў, каб бачыць іх твары. Тарас падняў галаву і паглядзеў. Сур'ёзна ён? Маленькі, але ладна збіты, загарэлы, чорны Косцік сядзеў на пяску, як будыйскі бажок. Блішчалі зубы і гарэлі вочы, прыкмета таго, што ён гатовы да знямогі абараняць сваю ідэю. Іван Хода зглянуў на яго адным вокам і свіснуў пясок, выдзьмуўшы ямачку. Не хапае табе дзярма? А што? Калі мы такая брыгада, то чаму не памагчы чалавеку стаць на верны шлях? Завод не школа-інтэрнат. Сябры, цікавая з'ява. Супраціўленне матэрыялаў. Генрых, не трызні. Ці захоча ён сам? Спытаў Лапатін, павярнуўся на спіну тварам да сонца. Тарас сеў. Косцева прапанова падабалася. Сапраўды, чаму б ім не ўзяцца за гэтага неўраўнаважанага юнака? Генрых пісаў пальцам на пяску доўгую формулу. Я пагавару з ім. Ты згоден, Тарас? Іван так дзьмухнуў пясок, што засыпаў Генрыхаву формулу. Вар'яты, не бярыце на сябе ўсяго, зробіцеся пазёрамі. Я супраць. Гаворыш, што камунізм — гэта змаганне, а сам не хочаш лішні раз паварушыць рукамі і мазгамі. Як жа ты думаеш змагацца за такіх? Гнаць у шыю. Куды? На ўсе 4? Ну і логіка ў цябе, логіка жалезная. А чаму я павінен падбіраць сялякае смецце і выкладаць элементарныя нормы паводзін? Я сам сябе яшчэ не выхаваў. О, вось гэта правільна. Сам баіцца, каб гэты стыліст не перавярнуў яго ў сваю веру, як жыт папа. Ведаеце показку? Пішы свае формулы, канструктар ліпавы. Хлопцы, не сварыцца. Лапатін запляскаў у далоні. Усіх вас выхаваюць жонкі. Толькі жаніцеся. Цябе выхавала. А што ты думаеш? Я таксама ў пажыўныя мясціны заглядваў, як жаўтаротик гэты. Нават калі ў брыгадзе ўжо быў. А паспрабаваў бы цяпер? То-то, бачу, валасы ў цябе пачалі радзець. Зарагаталі. Жарт найлепшым чынам прымірае людзей. Тарас адчуў, што настрой ва ўсіх узняўся. Лапатін брыкнуў Івана нагой. Той злавіў нагу і пацягнуў жанаціка да вады. Тарас ускочыў, разбурыў усе Генрыхавы формулы і схапіў Лапаціна за рукі.
На падмогу ім кінуўся Косця, утрох яны раскачалі свайго паважнага сябра і шыбанулі ў раку, ведаючы, што ён кепска плавае і баіцца вады. Самі скочылі следам за ім, пырскі бліснулі на сонцы вясёлкавымі пералівамі. Хвалі пакаціліся на пясок, лізанулі Генрыху ногі. Ён устаў, прыгожа пацягнуўся, кінуў на адзенне акуляры і, разагнуўшыся, ракетай пайшоў пад ваду. Ён быў лепшы плывец, і ўсе яго сябры, што дурэлі ў вадзе, сціхлі з цікавасцю і, магчыма, з трывогай чакаючы, калі ідзе варэнік вынырне. Ён вынырнуў амаль на сярэдзіне ракі, поплыў хутка, спрытна выкідваючы з вады ўсё цела. Не плыў, а ляцеў. Тарас і Костя пайшлі за ім, плылі побач. Костя сказаў: «А гэтая рыжая сядзела з ім, а вачамі страляла ў цябе». Тарас збянтэжыўся: «Ды ну тебе, Костя, выдумаеш». Але яму было прыемна, і ён пахваліў сябра: «А наконт Славіка, это ты добра прыдумаў. Трэба пераканаць хлопцаў». Яраш перад аперацыяй начаваў у горадзе. Шыковіч ляцеў на сваім масквічы адзін, рызыкуючы апынуцца пад адхонам. У прыгарадзе на чыгуначным пераездзе быў зачынены шлагбаум. Старэнькі закапцелы паравозік з адной платформай дошак манеўраваў быццам на здзек шафёрам. Шыковіч, машына якога стаяла першай, утыркнуўшыся ў шлагбаум, кіпеў. Крычаў вартаўніцы, пагражаў кулаком машыністу, праклінаўся чыгуначныя парадкі, а ў бальніцы яго не прапусціла другая вартаўніца у белым халаце. Дарэмна ён даказваў, што запрошаны самім Ярашам прысутнічаць на аперацыі, што ён карэспандэнт, пасля выдумаў, што асістэнт і без яго не будуць аперыраваць і ўвогуле ўсё паляціць да гары нагамі. «Нічога не ведаю, ніхто нічога не казаў», адказвала старая жанчына, не без цікаўнасці, аднак назіраючы праз акенца, як нервуецца гэты поўны лысаваты ўжо мужчына ў пакамечаным парусінавым касцюме. Шыковіч скрыгатаў зубамі, успомніў, што Антон не вельмі ахвотна згадзіўся, каб ён прысутнічаў на аперацыі. Няўжо перадумаў? Не пусціць? Пажартаваў? Аднак за такі жарт Кірыла хадзіў каля варот, круціў у руцэ ключы ад машыны і выдумляў сябру самую страшную кару. Але раптам адчыніліся дзверы, і юная істота ва ўсім белым ветліва запрасіла: «Кірыла Васильевич, калі ласка, праходзьце». І куды дзеліся яго злосць і абурэнне? Ідучы па бальнічным двары, ён уздзяў сястру за локаць. Яна глянула на яго, збянтэжана усміхнулася, вызваліла руку. Але ад гэтага дотыку да маладосці ён таксама адчуў сябе маладым, бадзёрым, свежым, як той ліпеньскі ранак. На другім паверсе ў асобным пакоі сястра памагла яму надзець стэрыльны халат, шапачку, павязку і палатняныя бахілы вышэй каленяў. Ён пажартаваў, што ўпершыню ў жыцці падобны на прафесара. Яна не ўсміхнулася на яго жарт, правяла па калідоры, паказала на дзверы: «Сюды». У перадаперацыйнай было многа людзей у белых халатах з сунутымі на падбародкі маскамі, але ніхто з іх нічога не рабіў, усе чакалі. Шыковіч зразумеў, што гэта такія ж назіральнікі, як і ён, маладыя лекары, практыканты.
Ён пачаў разглядаць інструменты ў шкляных шафах, будку для стэрылізацыі з адчыненым акенцам у аперацыйную. Падумаў, як нелёгка вывучыць назвы і прызначэнні ўсіх гэтых інструментаў, іх тысячы. Хацеў пачуць, што лекары гавораць пра сённяшнюю аперацыю, але побач з ім малады высокі мужчына, яўна заляцаючыся, шаптаў чорнай тоўсценькай дзяўчыне: «Клава, махнём пасля абеду ў палянкі на кацеры? На Будаю луг, там пляж лепшы». Шыковіч абурыўся. Вось-вось будзе вырашацца лёс чалавека, жыццё ці смерць. А яны, чэрці, пра пляж думаюць. На яго не звярталі ўвагі, як у лазні, все роўныя. Жанчына, што сядзела за сталом і нешта занатоўвала ў журнал, паднялася і шырока адчыніла дзверы аперацыйнай. Кірыла ўбачыў Яраша. Той стаяў у кутку вялікай залы, выставіўшы перад сабой да локцяў голыя рукі, нібы ўзважваючы растапыраныя пальцы. Белізна яго шапачкі аж зяла в святле раніцы, а святла гэтага, роўнага, ледь-ледь падзеленага водблескам дрэвы шыб, лілося мора, вся сцяна шкло. Незвычайны ў сваёй паставе і адзенні велікан побач з нізенькім Майзісам, якому сястра як малому выцірала салфеткай рукі, галоўны хірург здаваўся звыш чалавекам, Богам. Кірыла падумаў, як можа пераўтварыцца чалавек? Ці той гэта Антон, просты, свойскі, шчыры хлопец? Той. Убачыў сябра і кіўнуў галавой, усміхнуўся зусім звычайна. Нацягнуў тонкія гумовыя пальчаткі, падышоў бліжэй да дзвярэй, сказаў да ўсіх, хто чакаў перад аперацыйнай: «Таварышы, не скажу, што аперацыя незвычайная, але адказная. Хворай 36 год. Могуць быць любыя нечаканасці. Прашу, ніякіх каментарыяў. Поўная цішыня. Каму дазволіў, сядайце тут». Ён кіўнуў на лаўку каля сцяны, адгароджаную шырмай са стэрыльных прасцін. «Астатнія глядзяць па тэлевізары, калі ласка», і адступіў у бок. Чалавек 7 хірургаў-практыкантаў, бесцырымонна адціснуўшы Шыковіча ў бок, хутка і смела прайшлі ў аперацыйную, залезлі за шырму. Прабіўны журналіст, можа, упершыню разгубіўся, што рабіць, адкуль глядзець, але пачуўся голас Яраша: «Кірыла Васильевич, заходзь». Шыковіч нясмела ступіў святую святых медыцыны. Цяпер на яго звярнулі ўвагу. У аперацыйнай таксама было нямала людзей. Маша у масцы ўжо, праз гэта Кірыла не адразу пазнаў яе, у пальчатках перакладала на маленькім століку бліскучыя інструменты, быццам лічыла, ці ўсё ёсць. Яна усміхнулася яму вачамі. Майзіс далёк махнуў, помахаў рукой. Гледачы пачалі перашэптвацца: «Хто гэта? Хто?» Яраш наблізіўся, па-сяброўску падміргнуў, паўшэптам спытаў: «Не баішся?» Кірыла в адказ тайком паказаў яму кулак. Это быў працяг іх дачнай размовы. Жонка адгаворвала яго ісці на аперацыю. «Самлееш ты, Кірыла, я ж ведаю, як ты баішся крыві. Глупства. Самога мяне рэзалі, не млеў?» Галіна Адамаўна, наадварот, падтрымлівала яго жаданне. «Нічого страшнага». Яраш жартаваў. Ён і цяпер засмяяўся. «Аднак садзіся з краю. На выпадак чаго». Практыканты паціснуліся, і Шыковіч сеў за шырмай.
Першае, што ўразіла яго, гэта спакой сябра. Там, у лесе, каля іх вогнішча, расказваючы план аперацыі, Антон хваляваўся бадай больш і прызнаваўся ў гэтым, а тут ходзіць, як упэўнены ў перамозе спартсмен, хоць бы чым-небудзь выдаў сваю ўзрушанасць. Кірыла прыкаваў да яго позірк. Не можаш ты быць такім спакойным, на чым-небудзь сарвешся, выдасі сябе. Аднак ніводная рыска не ўздрыгвае на твары хірурга, хіба толькі залішне пільна сочыць ён за калегамі і памочнікамі, якія таксама даволі спакойна поркаюцца каля апаратаў. Апараты розныя, з экранамі, без экранаў, на калёсіках, з правадамі, са шлангамі. Кірыла ўспомніў Ярашавы лекцыі па хірургіі, фразу, якую той аднойчы кінуў яўна з гонарам. «Мая аперацыйная цяпер, што цэх, сапраўды, цэх». Вунь тая зялёная скрынка з лейкай, шкляным балоном, сігнальнымі лямпачкамі. Ці не той гэта апошні цуд, па які Яраш ездзіў у Кіеў? Апарат сэрца лёгкія? Яраш нешта кажа сваім памочнікам, лекары адказваюць незразумелымі Шыковічу словамі, нечакана адчыняюцца другія дзверы, санітары хутка і бесшумна падводзяць хворую, і гэтак жа да абразлівасці хутка, быццам нежывую, кладуць на аперацыйны стол. А яна жывая, яна звычайная, нават прыгожая, вялікія вочы, у позірку іх не страх, а як бы здзіўленне і любаванне ўсім, што ўгледзела. Зося Савіч. Шыковіч бачыць яе ўпершыню, а вобраз яе ўжо месяц жыве ў яго ўяўленні пасля таго, як Яраш расказаў пра яе. Дзіўна. Менавіта такой яна і ўяўлялася. Да незапамінальнасці звычайная з твару. Маленькая жанчына, спакутаваная жыццём і хваробай, але ён убачыў больш, схаваную, замураваную пакутамі прыгажосць, абаяльнасць і мужнасць. Усё гэта цяпер толькі ў яе вачах, у яе позірку. Кірыл ажно прыўзняўся, каб добра разглядзець твар жанчыны, запомніць, ці ўбачыць ён яе жывую другі раз. Яраш все такі ж спакойны і велічны, прыветліва ківае ёй галавой, у адказ яна заплюшчвае вочы. Маўляў, я ўсё разумею, не турбуйцеся, яна ўсё гатова, нічога не сказаўшы, ён адыходзіць, працягвае рукі Машы. Яна спрытна сцягвае пальчаткі і накрывае яго вялікія рукі салфеткай. Ён садзіцца. Ён адпачывае. Можа, апошні раз прадумвае план аперацыі, а яго памочнікі, лекары і сёстры не вельмі, каб спешліва падключаюць да хворай датчыкі апаратаў, пад спіну, да галавы, да рукі, да нагі, правады, шлангі звісаюць над сталом. Шыковічу чамусьці больш за ўсё кінуўся ў вочы і запомніўся маленькі апаратик, які надзелі Зосі на левае вуха. Пасля ён даведаўся, што гэта аксігемометр, прыбор, які вызначае насычанасць крыві кіслародам. Яраш расказваў яму пра
назначэнне многіх апаратаў, але цяпер у галаве ў Шыкowicza ўсё пераблыталася, ды прыборы і машыны яго ніколі не цікавілі. Цікавяць людзі, цяпер больш за ўсіх яна, Зося і лекары. Здавалася, злачынна павольна яны ўсё робяць. Хіба можна ў такі момант быць такімі марудамі? Хацелася крыкнуць Антону: «Чаму ты ўсеўся, як Буда? Падгані іх!» У самога яго ўсё часцей мацней б'ецца сэрца, ён амаль пачынае дрыжаць ад хвалявання нецярплівасці. Хутчэй, хутчэй. Нарэшце Майзіс, першы асістэнт, кідае: «Гатова, Антон Кузьміч». Толькі ў гэты міг блізкая ў шырока расплюшчаных вачах Зосі іскра страху. Шыкowicz ловіць гэтую іскру. Невядома, што робіцца ў яе хворым сэрцы, але яго сэрца пачынае грукацець так, што ўдары аддаюцца ў скронях, у руках, у паху, ва ўсім целе. Наркоз? Вера Паўловна, устае з табурэціка Яраш. Секунды, і павекі хворай цяжка апускаюцца. Яна засынае. Над сталом загараецца велізарнае кола без ценевай лямпы, нехта адкідвае праз сцяну, і Шыкowicz бачыць яе грудзі, залітыя яркім святлом, зусім дзявочыя па кулачку ўзгорачкі з ружовымі маячкамі на вяршынях. Ім робіцца няёмка, як бывае няёмка глядзець на голую нябожчыцу. Ён пераводзіць позірк на Яраша, той падыходзіць да стала, хвіліну пільна глядзіць на хвору і раптам праводзіць пальцам пад левай груддзю. Потым ад падложачкі пад паху. Вось так ён распаласуе ёй грудзі? Шыкowicz робіцца страшна. Дарэмна ён храбрыўся. Скіраваць увагу на што-небудзь другое. Шчоўкаюць апараты, на адным экранчыку бяжыць блакітная стужка, як тая змейка ў бажоўскім сказе, на другім маланкі то ўзлятаюць, то падаюць, пішуць ломаную крывую. Не адарвацца яму ад рук хірурга, а ў гэтых руках ужо электраскальпель. Шыкowicz зажмурваецца, уявіўшы, як пырсне кроў, залье халаты лекараў прасціны. Але храбрыўся ён дарэмна, крыві ён сапраўды баіцца. Вочы падаюць на падлогу, намашаны і майзісавы ногі ў белых панчохах, нешта ціха патрэсквае, нібы рвецца тканіна, трэск мацнее, пахне не крывёю. Ён доўга баіцца глянуць на стол. Першы позыў на рвоту, але сорам і страх перамагаюць, і Кірыла прымушае сябе падняць вочы, паглядзець, што робіць хірург. І перад тым, што ён бачыць, на нейкі момант адступае ўсё іншае. Жывое чалавечае сэрца, пра якое ён так многа пісаў. Вось яно. Перад яго вачамі ў раскрытых грудзях. Невялікае, трапяткое, галоўнае, жывое, пульсуе, б'ецца. Кірыл ажно зноў прыўзнімаецца над шырмай, цягнецца, каб лепей разгледзець гэтае цуда. Зусім іншы рытм работы хірургаў і лекараў каля апаратаў. Цяпер усе спяшаюцца, усе ўважлівыя і напружаныя. Ціск 80/50, стадыя ўзбуджэння, лічбы, словы. Шыкowicz не ўнікае ў іх сутнасць, ды каб і хацеў, то не здолеў бы. Маша спрытна мяняе Ярашу пальчаткі, вось яго пальцы тоўстыя, але чулыя.
абмацваюць сэрца, удакладняюць дыягназ. Вось сэрца ляжыць на яго шырокай далоні. Жывое сэрца на далоні і б'ецца, нібы хоча вырвацца. Але ў другой руцэ хірурга блізкае скальпель, і гэтая сталь над жывым сэрцам. Яна вінавата ва ўсім. Калыхнулася сцяна аперацыйнай, паплылі ў бок хірургі, але Кірыла знов перамог сябе і надзвычай асцярожна, каб нікому не перашкодзіць, прыціскаючыся да сцяны, рушыў да дзвярэй. Як яны далёка дзверы ў жоўтым тумане, але ён дабраўся да іх, адчыніў. Нехта спытаў: «Вам блага?» Ён вінавата усміхнуўся: «Не». Павярнуўся туды, куды глядзелі ўсе, да экрана тэлевізара, і зноў убачыў яго сэрца. І убачыў нешта зусім жудаснае. Тоўсты палец праткнуў яго. Маленькае, здалося ўжо нерухомае, нежывое. Тэлевізар падскочыў угору, закруціліся плафоны на столі, нехта закрычаў. Больш дапытлівы журналіст нічога не помніў. Апрытомніў у кабінеце галоўнага хірурга. Сестра, якая праводзіла яго, паднесла да твару тампон, змочаны нашатыром. Кірыла чыхнуў, нашатыр асвяжыў. Але ў галаве гудзела, як у пустым склепе. Цяжкімі зрабіліся ногі, і пальцы іх варушыліся недзе, здавалася, за вярсту. А ў роце быццам ваты напхана. Яна прамакнула ўсю сліну. Язык прыліп да паднябення. Ён прыслухаўся да гэтага дзіўнага стану ў целе. Сестра схілілася над ім і усміхнулася. Яму здалося насмешліва: «Нарабіў я вам клопату». Ён не пачуў ці не пазнаў свайго голасу. Нічога, на першы раз гэта з многімі здараецца. Тады ўсплыла карціна таго, што прывяло яго да непрытомнасці. І Кірыла ўстрапянуўся: «Што там? Аперыруюць? Яна жывая?» Безумоўна, хіба аперыравалі б на мёртвай. Ён на поўныя грудзі ўдыхнуў паветра і адразу адчуў сябе лепш. «Ляжыце спакойна», — сказала сестра, і выйшла з кабінета. Ён глядзеў у белую столь і бачыў сэрца, жывое, трапяткое, на далоні, на шырокай добрай далоні. Яму не рабілася страшна і непрыемна. Ён з цікавасцю ўглядаўся ў гэты маленькі і вельмі складаны апарат. Ён мацаў сваё сэрца, слухаў яго ўдары,
Але як толькі тоўсты палец, здавалася, чужы варожы набліжаўся, каб праткнуць гэты жывы камячок, Кірыла ўвесь скаланаўся, быццам хацелі праткнуць яго сэрца, зажмурваўся, круціў галавой, каб рассеяць прывід. Так паўтаралася колькі разоў, і яго пачало трохі ліхаманіць. Заглянула сястра: «Як вы тут?» «Што там?» «Зашываюць сардэчную сарочку. Я па тэлевізары бачыла». Кірыла ледзь не закрычаў: «Ліха на іх! Як яны гавораць!» «Як можна гаварыць пра такія рэчы? Зашываюць сардэчную сарочку. Нібы зашываюць начную сарочку». Але разам з тым гэта настроіла яго на звыклую, крыху гумарыстычную разважлівасць. Падумаў, як, напэўна, Антон і жанкі будуць піць з яго. Всё бярэся пісаць нараджэнне і смерць, а сам не мог вытрымаць аперацыю. Паглядзеў на гадзіннік, было 11, каля 2 гадзін ужо ідзе змаганне за жыццё чалавека. Не, ён усё-такі напіша пра гэтую аперацыю. Хоць Яраш і не хоча, каб пра яго пісалі. І не толькі пра аперацыю. Абавязкова напіша пра гэтую жанчыну, пра яе жыццё і пра бацьку яе. Задумаўшыся пра сваю работу, Кірыла Васильевич набыў душэўную раўнавагу і ўспомніў, што на 12 яго выклікаюць на бюро гаркама. У прыёмнай было нямнога народу, значна менш, чым звычайна, калі ідзе бюро. Чалавек 7 панурых мужчын, 2 знаёмыя Шыковіча, загадчык кафедры ў педінстытуце Ліванович і галоўны архітэктар горада Гамбіцкі. Кірыла прывітаўся з імі і з Ларысай Петроўнай сакратаркай. Гамбіцкі, як сарваўся з крэсла, каб падаць руку, так і пакаціўся ад акна да дзвярэй, ад дзвярэй да акна. Ён сапраўды нагадваў шар. Адглянцаваны, бліскучы, галава голая, як бубен, пінжак на пузе выцерты аб чарцёжную дошку і такія ж выцертыя штаны. Кірыла пацікавіўся, чаго выклікаюць. Ларыса Петровна, сярэдні год жанчына, стары работнік, абвяла ў надрукаваным на машынцы парадку дня яго пытанне чырвоным алоўкам. Аб выхаванні дзяцей. Прачытаў ён уголас і не адразу зразумеў. За сыноў будуць пясочыць, растлумачыў з кутка пануры Ліванович, доўгі, сутулы, з суровым тварам аскета, і цяжка ўздыхнуў. Эх, сыны, чортавы сыны. Ясна. Па-сяброўску усміхнуўся сакратарцы Шыковіч. Гэта яго не ўстрывожыла. За Славіка ён цяпер спакойны. Да яго падкаціўся Гамбіцкі, выхапіў з кішэні вялікую хустку, абмахнуў ёю твар. Дык у вас хоць сыны, а ў мяне дачка. Дачка! Прашыпеў і пакаціўся да дзвярэй. Было душна, Кірыла скінуў пінжак, павесіў на крэсла. Гамбіцкі паглядзеў на яго спачатку са здзіўленнем, потым з удзячнасцю, і тут жа сцягнуў з плеч свой цесны пінжачок, які трашчаў па ўсіх швах.
Я ж павесялеў, няшчасны. Дагэтуль, мабыць, лічыў, што здымаць пінжак у гаркамі няёмка. Падкаціўся да століка ў куце, націснуў клапан пустога сіфона, уздыхнуў, напіўся з графіна і зноў да Шыковіча. Растлумачце, чаго ім не хапае? Чаму яны растуць такія, нашы дзеці? Дзеці як дзеці. Кірылу чамусьці зусім не хацелася разважаць на гэтую тэму. Раптам зноў яму прыгадалася аперацыя. Загнаўшы машыну ў двор рэдакцыі, ён ішоў сюды цераз парк, пастаяў над абрывам каля ракі, углядаючыся ў засмужаную лугавую даль. Это хораша супакоіла. Ён пачаў думаць пра свой хірургічны эксперымент з гумарам. Аперацыя працягвалася, калі ён пайшоў з бальніцы, значыцца, ўсё ў парадку. А тут зноў перад вачамі сэрца і трывога, не больш, чым трывога. Амаль страх за жыццё жанчыны, якую ён упершыню бачыў на аперацыйным стале, але якая здавалася цяпер вельмі блізкай і роднай, як сястра, як жонка, як дачка. Дзіўна. Ён спытаў у сакратаркі: Ларыса Петровна, вы сэрца бачылі? Чыё? Усміхнулася яна, відаць, думаючы, што ён спытаў з алегарычным сэнсам. Чалавечае. Бачыла. У анатамічным музеі наглядзелася. Тыдзень не магла есці. Кірыла паморшчыўся. Жаданне расказаць пра аперацыю адразу знікла. Ён зноў застаўся сярод людзей, у адзіноце, са сваім незвычайным да болю вострым уяўленнем, прыгожым і страшным. Позвоніў у бальніцу, дазваніцца туды было нялёгка, то ніхто не адказваў, то занята. Нарэшце адазваліся. Скажыце, калі ласка, аперацыя скончылася, спытаў ён. Якая? Якую рабіў Яраш? Так. Як так? Што? Нормально? Сестра ці лекар адказвала голасам монахіні, холодным, бесстрастным. Шыковіча гэта ўзлавала. Нормально, чорт бы вас! Калі вы навучыцеся адказваць па-чалавечы, фармалісты ў белых халатах, паклічце Яраша! Голас адразу змяніўся, зазвінеў ручайком. Відаць, там у бальніцы падумалі, што гаворыць нехта з высокага начальства. Антон Кузьміч не можа падысці, ён у палаце каля хворай. Пасля такой аперацыі зразумейце, што перадаць доктару Ярашу. Вось так заўсёды гаварыце з кожным, хто вам пазвоніць. Шыковіч паклаў слухаўку. Хто-небудзь з вашых блізкіх? Спытала паўшэптам Ларыса Петровна. Ён кіўнуў. Але цяжкая аперацыя? На сэрцы. Набыты парок. Яна ўстрапянулася. Паглядзела на яго спачувальна, і ўсе, хто пачуў, таксама зацікавіліся. Я магу сказаць Сергею Сергеевич, што у вас такі дзень. Сказаць? Не, не трэба. Вас будуць крытыкаваць. Мяне заўсёды крытыкуюць. Такая ў мяне прафесія. Бесшумна адчыніліся абабітыя дэрмацінам дзверы у кабінет першага сакратара. Групай вывалілі работнікі тэлестудыі. Галоўны рэжысёр, сакратар партбюро, загадчыкі рэдакцый, акторы тэатра. Відно было, што ім не церпіцца пагаварыць, паспрачацца, таму і спяшаліся хутчэй у калідор, на вуліцу. Толькі актор Павел Стэльмах затрымаўся, прывітаўся з Шыковічам за руку. А ты чаму не быў? Ты ж таксама сябра мастацкага савета. Хапае другіх клопатаў.
Далі нам за перадачы для моладзі, паведаміў шэптам, азірнуўся на дзверы. Тукала, дуб. Не слухаў мяне. Ну, будь. Шыковіча крыху закранула, што яго не запрасілі на абмеркаванне работы тэлестудыі. Ён з'яўляўся бадай самым актыўным сябрам савета. Хто гэта пастараўся? Тукала ці гаркамаўскія палітыкі? Каб перад персанальнай справай падтрымаць для строгасці ў прыёмнай? Ён не вызначаўся за лішняй самалюбівасцю, але яго заўсёды абурала, калі дзе пачыналася палітыканства, гульня ў важнасці, строгасць. Галоўнае, у яго ёсць што сказаць пра тэлеперадачы. Ларыса Петровна сутыкнулася ў дзвярах з Тукалам. Той далікатна ўступіў ёй дарогу ў кабінет, убачыўшы Шыковіча, Тукала прыветліва па-сяброўску усміхнуўся і накіраваўся да яго, але Кірыл азнарок адвярнуўся да акна. Што, наківалі табе, лезеш цалавацца? Не, ты мяне папросіш яшчэ, кар'ерыст няшчасны. Заходзьце, таварышы, запрасіла Ларыса Петровна. Шыковіч рушыў першы, абмінуўшы разгубленага Тукалу. Павітаўся з сябрамі бюро. Все знаёмыя людзі, з якімі прыходзіцца сустракацца амаль штодня і якія нязменна праяўляюць цікавасць да яго працы з шаблонным запытаннем: «Чым новенькім парадуеш нас?» Цяпер на яго добры дзень адказаў адзін Тарасаў. Гукан не адарваўся ад паперы, не глянуў нават, затое сакратар гаркама камсамола Васіль Грыбок тарашчыў крыху лупатыя бясколерныя вочы з бесцырымоннай нахабнай цікаўнасцю. Так глядзяць у судзе на злачынцу. Шыковіча перасмыкнула ад гэтага. Што ты ўставіўся, як малады баран на новыя вароты? Сакратар па прапагандзе Тужыкаў таксама разглядаў Шыковіча праз свае вялікія ў рагавой аправе акуляры, але зусім інакш, бяскрыўдна. На прывітанне ён адказаў кіўком галавы, сумна усміхнуўся і цяпер як бы хацеў нешта прадказаць ці здагадацца загадзя, пра што ён, Шыковіч, будзе гаварыць. Яму было балюча, што большасць тых, каго сёння будуць слухаць па такім незвычайным пытанні, людзі ідэалагічнага фронту, яго памочнікі. Злосці на іх сакратар не меў. Былы дырэктар школы, ён, магчыма, лепей, чым хто другі, ведаў, якая гэта складаная рэч выхавання дзяцей. Дырэктара машынабудаўнічага завода Лукашэнку нават самыя нечаканыя персанальныя справы мала цікавілі, калі яны не мелі дачынення да выпуску станкоў. Лукашенко быў сам канструктар і вынаходца і на ўсіх такіх пасяджэннях займаўся тым, што абдумваў дэталі новых канструкцый, занатоўваў вялікую запісную кніжку разлікі і формулы. Ён адарваўся ад сваёй запісной толькі таму, што сярод вінаватых бацькоў быў інжынер яго завода. Дырэктар дакорліва паківаў яму галавой, пакуль рассаджваліся, Гамбіцкі падышоў да Гукана і нешта шаптаў яму на вуха. Тарасаў пачакаў, пакуль яны скончаць шаптацца. Не дачакаўся, сказаў: «Сядайце, таварыш Гамбіцкі. Архітэктурныя справы вырашыце пасля». І абвёў позіркам сваіх светлых вачэй усіх, і сябраў бюро, і падсудных. «З каго пачнём, паважаныя бацькі?» «Всё адно з каго, але я так мяркую, што пісьменніку нашаму належала больш, чым каму задумацца над такімі пытаннямі», сказаў Гукан, зноў-такі нават не глянуўшы ў бок Шыковіча. «Ну што ж,
Расскажите, товарищ Шикович, як вы выхоўваеце сваіх дзяцей? Кирилла падняўся і раптам адчуў, што не ведае, пра што гаварыць. Ён не вызначаўся красамоўствам увогуле, а ў такіх абставінах тым больш. Яму варта было, пакуль сядзеў прыёмнай, прадумаць сваё выступленне. Але яго мала закранула, што выклікаюць з-за сына. Хвалявала другое — аперацыя. І цяпер зноў, узіраючыся ў шырокі добры твар Тарасава, Кирилла бачыў сэрца на далоні, на вялікай, умелай, чулай, ласкавай далоні Яраша. І захацелася яму расказаць пра ўсё гэта сябрам бюро. Пра Яраша, Зосю, пра чалавечае сэрца, якое можна адрамантаваць. Але ён усведамляў, што цяпер на хаду не знайсці яму лагічнай сувязі, трывалага мастка паміж адным і другім, і яго, безумоўна, не зразумеюць. Падумаюць, што добра, што ён знарок расказвае казкі, водзіць бюро за нос. З чаго ж пачаць? Жно ўспацеў ад думак, дастаў хусцінку і выцер лоб, шыю. Цяпер ужо ўсе, хто прысутнічаў, глядзелі на яго, адны з цікаўнасцю, другія са спачуваннем, трэція з трывогай. Ён стрэўся позіркам з Гуканам. Той, можа, адзін з усіх глядзеў амаль зларадна. Чаму? Успомніліся словы Гукана. З іх ён і пачаў упэўнена і смела. Але, Семён Парфёныч, я многа думаў пра гэта. Вельмі многа. Не толькі як бацька, але як сябра партыі, грамадзянін. Не здымаючы з сябе адказнасці за паводзіны майго сына, я хачу разабрацца, пранікнуць у сутнасць з вашай дапамогай, таварышы. Чаму сярод нашай увогуле здаровай, адданай партыі моладзі трапляюць вось такія, як ваш сын, кінуў Грыбок. Як мой сын? Хоць сын мой не самая небяспечная з'ява, як я разумею, ёсць горшыя прыклады. Гаварыце за сябе па сутнасці, сказаў сакратар чыгуначнага райкама Красоўскі, малады высокі брунет, апрануты у асляпляльна белы, мотна скроены часучовы касцюм. Шыковіч мала ведаў гэтага чалавека, глянуўшы на яго, падумаў: сам ты ў студэнцкія гады, відаць, быў хват. І адчуў непрыязнасць, адказаў раздражнёна: маё жаданне разабрацца не па сутнасці хіба? Я не буду апраўдвацца, але хачу сказаць, у тым, што мой сын вырас, на жаль, не такім, якім бы хацелася і мне, і грамадству, не толькі віна бацькоў. Думаецца, што ўсе разам мы робім у гэтай важнейшай справе сур'ёзныя промахі. Школа, камсамол. Вы не умеете выхоўваць, а вінаваты камсамол? Здорова, хмыкнуў няўрымслівы Грыбок. Шыковіч глыбока ўдыхнуў гарачае паветра, якое гнаў у адчыненыя вокны лёгкі скразняк і быццам захлынуўся ім. Тарасаў пастукаў алоўкам па стале, папярэдзіў: таварышы, не перашкаджайце. Дайце яму сказаць. Грыбок паслухмяна апусціў галаву, але Шыковіча ўзлаваў наскок гэтага маладога пеўня, і ён не стрымаўся, каб не спытаць уедліва: а вы лічыце, таварыш Грыбок, што гаркам камсамола працуе ідэальна?
Грыбок змаўчаў, адказаў Гукан. Паважна, ветліва, Кирилла Васильевич. Гаркам мы будем слухаць асобна, а цяпер слухаем вас. І ў нас во колькі яшчэ пытанняў. Ён паляпаў далоняй па стосе папер, што ляжаў перад ім, і адштурхнуўся ад стола, выпрастаўся ў крэсле, найвышэйшы ростам, як бы ўзняўся над усімі і глядзеў паверх галоў. Але, пацвердзіў першы сакратар з нечаканай строгасцю, без доўгай преамбулы, таварыш Шыковіч. Добра, Сергей Сергеевич. Як я выхоўваю сваіх дзяцей? Было б недарэчнасцю сказаць абсалютна правільна, бо абсалютна правільнае выхаванне ў маім разуменні само па сабе абсалютнае глупства. Але я адно магу сказаць. У галоўным мы, я і жонка, ніколі не давалі дрэнных прыкладаў. У чым у галоўным? Спытаў Гукан. У чым? Я быў дармаедам, несумленным перад грамадствам, перад партыяй, хітраваў, браў хабары, жыў не па сродках. Вы мяне ведаеце, Сергей Сергеевич, і вы, Семён Парфёнович. Усю вайну я быў на фронте, пасля настаўнічаў, жонка і зараз настаўнічае. Можа, хто-небудзь скажа, што праца журналіста лёгкая? Чакайце, перапыніў яго Тарасаў. Чаму вы задаеце такія катэгарычныя пытанні? Ніхто не сумняваецца, што вы працуеце сумленна. Дык у чым жа заключаецца выхаванне дзяцей? Адносіны ў сям'і? Я жыў і жыву з жонкай, далі Бог жа душа у душу. Абодва працуем, паважаем працу адно аднаго. Скандалаў нашы дзеці не чулі. Калі спрачаемся, то па прынцыповых пытаннях. Між іншым, часцей за ўсё менавіта з-за гэтага самага выхавання. Яна педагог, і, думаю, нядрэнны. Але в адносінах сваіх дзяцей робіць тую ж памылку, якую робяць многія маці у інтэлігентных сем'ях. Асцерагаюць ад фізічнай працы. Я сама зраблю. От 10 уже мы не трымаем нават хатняй работніцы. Прынцыпова. Всё робім самі. І я не сказаў бы, што сын мой Уладзіслаў гульта і лежабока. Безумоўна, занятыя працай нешта мы прагледзелі. Пасля 10годкі хлопец пачаў адбівацца ад рук. За яго ўчынкі, у прыватнасці за апошні ўчынак. Я бяру віну на сябе. Вас не виню, товарищ Грибок, хоть мог бы сказать про работу комсомольской организации телестудии. Няма там ніякай работы, але про гэта пасля. А што датычыць майго сына, то думаю, што больш, таварышы, вы нічога благога пра яго не пачуеце. Хлопец нарэшце трапіў у добрыя рукі, у брыгаду Ганчарова. Настанка будаўнічы? Здзівіўся Тарасаў і глянуў на Лукашэнку. Той нарэшце адарваўся ад сваіх формул. Да нас? Цікава. Аднак дырэктар зусім не выказваў гэтым цікава здзіўлення. Не, у яго быў свой погляд на моладзь. Пасталеюць, паразумнеюць. Але затое ажно падскочыў уважлівы Грыбок. Яшчэ як цікава, проста з турмы без перасадкі у брыгаду камуністычнай працы. Куды там глядзець клецень? Вы бачыце, Сергей Сергеевич, што робіцца? Шыковіч адчуў, што спіну яго, павернутую да акна, абадзьмуў халодны вятрыска, непрыемны, калючы. Няўжо яны супраць, каб Славік быў у брыгадзе?
больш, чым пры любой другой акалічнасці, дагэтуль спалохаўся за сына і разгубіўся. Як даказаць, што нельга выганяць хлопца з брыгады, куды ён пайшоў з радасцю, што гэта не толькі жорстка і несправядліва, зноў, каторы раз ужо. Уявілася жывое чалавечае сэрца. А слоў важкіх, пераканаўчых, каб абараніць сына, не было. Кірыла пакутліва шукаў іх. Яму сказалі раз і другі: «Сядайце». Кірыла дайшоў да сэнсу слова толькі тады, калі перад ім падняўся Гукан. Гаварыў старшыня роўна, не павышаючы, не паніжаючы голасу, націскі рабіў стукам алоўка аб стол, паўзамі. Атрымлівалася важка, пераканаўча, салідна. Шыковіч, думкі якога насіліся ад аднаго полюса да другога, успомніў, што Кушнер, намеснік старшыні гарвыканкама, камічна перадае Гуканаву манеру выступаць і не стрымаў усмешкі. «Вы думаеце, калі вы працуеце, жонка? Дык гэтага даволі? Не, Кірыла Васильевич, у нас працуюць усе, дармаеда ў нас адзінкі, але акрамя працы ёсць яшчэ маральныя прынцыпы, грамадскія паводзіны чалавека. Яны часта з'яўляюцца рашаючымі ў выхаванні дзяцей. Гляньце на сябе, уважліва гляньце на свае паводзіны. Вы аналізуеце другіх, прааналізуйце сябе. Вы здзіўляецеся, чаму ваш сын вырас такі, а я не здзіўляюся. Быццё вызначае свядомасць. Дабрабыт нашага народа расце. Я не супраць таго, што вы купілі машыну. Трэба вам машына. Але на ёй ездзіць ваш сын, я забараніў яму, ездзіў. Машына, лішнія грошы, кампанія, дзяўчаткі, выпіўкі, а ў бацькоў тым часам другія клопаты, машыны ім мала, трэба дача. Абуджаюцца дробнаўласніцкія тэндэнцыі. Шыковіч слухаў, надзіва спакойна разумеў. Гукан задае тон. Кірыла ненавідзеў гэты тэрмін «задаць тон», народжаны ў часы культу. Але ў такой сітуацыі, відаць, інакш нельга. Трэба пагаварыць з бацькамі такіх сынкоў з усёй суровасцю. Што ж, няхай сабе валяць на яго, што хочуць, всё стрывае, абы толькі пакінулі Славіка ў брыгадзе. Тарасаў таксама не любіў задавання тону. Ён, кіраўнік новага тыпу, умеў і думаць, і вырашаць па-новаму. Але і ён у пачатку прыняў выступленне Гукана як зусім натуральнае. Гукан выпраўляе сваю памылку. Яны, сябры бюро, не дамаўляліся аб парадку, як заслухоўваць бацькоў. Але відавочна, што пачынаць трэба было не з Шыковіча. Не самы небяспечны выпадак, і не той бацька. Яго разважлівы роздум, трапныя адказы на заўвагі сябраў бюро у нейкай меры згладзілі вастрыню пытання і навучылі другіх, як абараняцца. Тарасаў, назіральны і праніклівы, бачыў, што нават твар Левановіча пасвятлеў, а непаседлівы вяртлявы Гамбіцкі стаў менш выціраць лысіну і больш круціцца, шэпчучы нешта суседзям. Зазнаўся ты, Кірыла Васильевич, нечакана з разважання аб уласніцкіх тэндэнцыях зрабіў вывад Гукан, чамусьці перайшоўшы раптам на фамільярнае ты. Адрываешся ад жыцця, закапаўся в архівах. Прычым тут архівы,
падумаў Шыковіч. Лічыш, што табе ўсё можна, ўсё дазволена і ўсё даруюць. Не, дысцыпліна ў партыі адна для ўсіх, адны нормы, ленінскія. А як паводзіць сябе камуніст Шыковіч? Пытанне прагучала сурова, асуджальна, без кроплі фамільярнасці. Аловак гучней, чым звычайна, стукнуў па стале. Машына, дача, адзін бок. А паводзіны ў калектыве? Калі камуніст свайго таварыша па рабоце выкідвае з кабінета, паскардзіўся паскуда, падумаў Шыковіч пра Рагойшу. А другому, адказнаму работніку, пагражае, што выкіне праз акно, і гэты таксама скардзіўся. Ёлуб, зусім страціў пачуццё гумару. Каментарыі, як кажуць, наўрад ці патрэбны, і пагрозліва стукнуў алоўкам. Тарасаў насцярожыўся. Не, у Гукана гэта больш, чым задаць тон. Што гэта яны? Саўтары ганарару не падзялілі, ці што, падумаў ён. Аб выпадку з Рагойшам яму расказваў Тужыкаў. Ён згадзіўся з думкай сакратара па прапагандзе. Не трэба ўсё валіць в адну кучу. Рагойша, вядома, інтрыган, і можна зразумець, што ў Шыковіча пасля такога здарэння з сынам не вытрымалі нервы. Варта ўсё-такі разбірацца ў пачуццях людзей. Не з кожнага факта трэба рабіць палітыку. А калі бацька ўсё дазваляе сабе, то чаму сыну адставаць? Не, ён хоча быць наперадзе, у яго размах большы. Кулакоў яму мала, за каўнер схапіць глупства, яму атамную бомбу давай. Шыковіч бачыў, як, схіліўшыся над сталом, паківаў галавой Тужыкаў, крыва ўсміхнуўся, паправіў акуляры, сцёр далонейшчы шырокага твару усмешку Тарасаў. Мабыць, Гукан убачыў, што пра бомбу не ўхваляюць, і загаварыў больш горача і гнеўна. Больш горача і гнеўна. Як вы думаеце, таварыш Шыковіч, што вырасце з дзіцяці, якому бацькі ні ў чым не адмаўляюць? Усё падносяць на залатой талерцы, машыну, дачу, вучобу, работу. Не паступіў у інстытут? Куды жадаеш, сынок, на тэлестудыю, калі ласка. Выгналі адтуль, навошта прымушаць яго падумаць, папакутаваць, пашукаць? З помпай, як героя, на лепшы завод, у лепшую брыгаду, у брыгаду камуністычнай працы. Падумайце, таварышы, ці не выклік гэта? Цяпер словы Гукана балюча білі сваёй несправядлівасцю. Ён мог усё гаварыць пра бацькоў. Кірыла бадай зусім згадзіўся б, нічога не скажаш, выхоўваць такі не ўмеем. Але калі Гукан робіць вунь якія вывады з таго, што Славік пайшоў на завод, калі вядзе да таго, каб патрабаваць выгнаць хлопца з брыгады, з гэтым Кірыла не мог згадзіцца. Зноў хлынуў пот, стрымліваў, супакойваў, Тарасаў глядзеў добрымі вачамі, нават кіўнуў: трымайся. Мы ж добра ведаем, Шыковіч, лепшы сябра хірурга Яраша. А Ганчароў прыёмны сын Яраша, добры хлопец, а, на жаль, не вытрымаў такога націску, паддаўся. Эх
чорт, абурыўся Грыбок, і тут блат. Ну не, тут яго не будзе. Дорожку закрыем. Такіх сынкоў на вярсту не падпусцім да камуністычных брыгад. Флегматычны Тужыкаў рэзкім рухам зняў акуляры, махнуў імі, гатовы запярэчыць, але яго апярэдзіў Шыковіч. А такіх куды? Схапіўся ён з месца. У турму? Ці што? Дык няма ў кодексе. Вы чулі, Сергей Сергеевич? Таксама ажно падскочыў Грыбок. Чулі, адказаў яму Тужыкаў. А праўда? Ну, дзе такіх выхоўваць? Дзе? Сумеўся Грыбок. І асеў, з'ядаючы вачамі першага сакратара. Я мушу заявіць, таварышы, сябры бюро, працягнуў між тым Шыковіч, з усёй сур'ёзнасцю і адказнасцю сябра партыі, што абвінавачванне мяне, Яраша, Ганчарова, ўсяе брыгады ў нейкім блаце, гэта, мякка кажучы, глупства. Ганчароў і яго хлопцы самі прапанавалі Уладзіславу пайсці да іх у брыгаду. І я лічу, што яны паступілі правільна, і радуюся, што сын згадзіўся, значыцца, разумее. Мяне не здзіўляе, Сямён Парфёныч, ваш погляд на такія рэчы. Цяжка глянуць на свет па-новаму. Здзіўляе малады Грыбок. Я? Гукан стаяў, упёршыся алоўкам у стол і спакойна чакаў, пакуль выказваліся другія. Ніхто, магчыма, не прыкмеціў, як змяніўся ён пры апошніх словах Шыковіча. На шчоках выступілі сінія плямы, а карак наліўся крывёю, дзіўна неяк скрывіліся вусны. Калі ўсе нарэшце сціхлі, Гукан сказаў усё тым жа роўным голасам. Прапаную вынесці Шыковічу суровую вымову. І сеў. Прапанова з'явілася нечаканасцю для ўсіх, і сябраў бюро, і прысутных. Гамбіцкі быццам прыліп да крэсла. У Левановіча выцягнуўся і без таго доўгі твар. Не менш спалохаліся і другія бацькі. Калі Шыковічу вось так, дык што будзе ім? Ашаломлены Кірыла спытаў: завошта? За няправільнае выхаванне дзяцей. Гукан стукнуў алоўкам па стале. Раз! За грубыя паводзіны ў калектыве, за парушэнне партыйнай этыкі. І зноў стукнуў. Два! За прыватнаўласніцкія тэндэнцыі. Не стукнуў. Між іншым, мне вядома, што дача Шыковіча і Яраша збудавана незаконна. Няправільна. Зноў-такі па блату. Я не баюся паўтарыць гэтае слова «адведзены ўчастак». Лічу, што гаркам павінен высветліць усе акалічнасці. Што ж гэта ён так уз'еўся на Шыковіча, думаў Тарасаў. Праўду кажуць аўтары, што палюбоўнікі адной жанчыны. Абавязкова шчэпяцца. Трэба будзе разабрацца. Калі на пасяджэннях узнікалі вось такія складаныя сітуацыі, Тарасаў любіў паназіраць за людзьмі. Хто як рэагуе, хто каго падтрымлівае. Это лёгка чыталася па тварах, бо здаралася, што чалавек займае у пачатку адну пазіцыю,
а ў канцы зусім супрацьлеглую. Зрэдку бывае і так, што ў думках ён за адно, а на словах за другое. Такіх Тарасаў не любіў. Маўклівага для прапагандыста упартага, цяжкаватага па характару Тужыкава ён паважаў за тое, што той заўсёды трымаўся пэўнай думкі. Такога лёгкі ветер не паверне, толькі добрая бура. Мабыць, адчуваючы, што сябры бюро разышліся ў сваіх адносінах да таго, што сказаў Гукан, Тужыкаў шчыра раіў вачамі: «Скажы ты, Сергей Сергеевич». Тарасаў паслухаўся гэтай парады. «З дачамі мы разбяромся», — сказаў ён да Гукана, потым да Шыковіча. «Паводзіны вашага сына, товарищ Шыковіч, ганебныя паводзіны, і мы вас сур'ёзна папярэдзім. Не толькі вас. Увогуле будзем сурова патрабаваць ад камуністаў, каб яны адказвалі за сваіх дзяцей, за выхаванне моладзі. Это закон нашага жыцця. Я асабіста ўхваляю, што ваш сын пайшоў на завод. Калі праўда, што хлопцы з брыгады Ганчарова самі яго ўзялі, то хвала ім і чэсць. Думаю, што яны больш шырока разумеюць сваю ролю ударнікаў камуністычнай працы. Правільна разумеюць. Не замыкаюцца, змагаюцца за кожнага чалавека. Як, таварышы прапагандысты? Правільна я разумею, што такое брыгада камуністычнай працы. Ён глядзеў на Грыбка, і ў светлых вачах яго скакалі іскаркі хітрага смеху. Правільна, Сергей Сергеевич, у момант згадзіўся Грыбок. Ну і флюгер ужо без злосці і абурэння, падумаў Шыковіч, разам з усведамленнем, што пагроза быць выгнаным з брыгады ад Славіка адведзена, прыйшла дзіўная фізічная слабасць. Зашумела ў вушах, самлелі ногі, высохла ў роце. Наступіла разрадка пасля нервовага напружання гэтага багатага на ўражанні цяжкага дня. Ён нават дрэнна чуў, хто яшчэ што гаварыў пра яго і Славіка, помніў. Гукан настойваў на сваёй прапанове. Завошта, хацелася спытаць зноў, але Кірыла і гэтага не здолеў зрабіць, толькі са здзіўленнем падумаў: што мае да мяне гэты чалавек? Што яму не спадабалася? Я да яго заўсёды з адкрытым сэрцам. Адкрытае сэрца. Нутро гарэла ад смагі, але не хапіла смеласці падняцца і наліць з графіна, што стаяў на сакратарскім стале. Раптам з'явілася боязь самлець, як там у аперацыйнай. Грыбок цяпер амаль што абараняў яго і абмяжоўваў спагнанне папярэджаннем. Красоўскі падтрымліваў Гукана. Кірыла падумаў: цікава, якая сям'я у сакратара райкама? Дзеці ёсць? Трэба даведацца, хоць адчуваў, што наўрад ці будзе займацца гэтым. Не хопіць энергіі. Здавалася, што яе ўвогуле ўжо няма энергіі, што ён разрадзіўся, як акумулятарная банка, увесь ад галавы да ног. Сябры бюро пагадзіліся на вымове. Шыковіч не аспрэчваў, не апраўдваўся, абы хутчэй. Нават не запытаў, якая вымова, без занясення ці з занясеннем ва ўліковую картку. Пасля даведаўся не запісана. Калі паднялі Левановіча, Кірыла спытаў: «Мне можна ісці?» «Чаму?»
паслухайце другіх, вам будзе карысна. І цікава, сказаў Тужыкаў. А Тарасаў, які больш пільна назіраў за ім, нечакана дазволіў: ідзі. Бадай, што ён не толькі не разрадзіўся у той дзень, як яму здавалася, зморанаму фізічна і душэўна, а наадварот, зарадзіўся. Шыковіч адчуў гэта на другі дзень. У той вечар ён моцна выпіў. Этая слабасць была агідная. Всё астатняе на адлегласці в адны суткі уяўлялася зусім інакшым. Ён адразу ж падумаў пра Зосю, ці жывая. Пазваніў у бальніцу, начаваў у горадзе. Яраш да тэлефона не падышоў. Ён не выходзіў з палаты. Кірыла прарваўся ў аддзяленні, яго ведалі па ўчарашнім здарэнні і далі халат. Нясмела адчыніў дзверы. У маленькай пасляаперацыйнай палаце яна ляжала адна, і амаль так жа, як у часе аперацыі, да яе былі падключаны датчыкі прыбораў. Дзяжурылі лекары і сёстры, трымалі на кіслародзе. Шыковіч не адважыўся пераступіць парог палаты, дзе ішла нябачная барацьба жыцця і смерці. Яраш выйшаў у калідор. Магчыма, толькі пухліны пад вачамі выдавалі, што ён не спаў, а больш ніякіх прыкмет стомленасці. Нават пагаліўся, як заўсёды, раніцой. Што? Нецярпліва спытаў Шыковіч, сціснуўшы яго рукі каля локцяў паверх халата і зазіраючы знізу ў вочы. Ты думаў, аперацыяй усё канчаецца? Аперацыя толькі пачатак барацьбы. Былі крытычныя хвіліны, але, здаецца, мы перамаглі. Да, я абдыму цябе. Яраш баязліва адступіў. Мне не да тваіх жартаў. Ну, чорт з табой. Дзякую. Ты што, замочваў учора? А што табе? Ой, прэсны мараліст. Павярнуўся і пайшоў па доўгім калідоры. Можна было падумаць, што яны пасварыліся. Але Яраш глядзеў услед сябру з добраю смешкай, як часам глядзіць дарослы, шчыры і душэўна багаты чалавек на капрыз здольнага падлетка, крыкнуў: «Перадай маім, што і сёння я не прыеду». Шыковіч павярнуўся, адсалютаваў рукой. Этая кароткая, крыху дзіўная сустрэча з сябрам, як кажуць, паставіла Шыковіча на рэйкі. А ўсё тое, што ён убачыў, перажыў учора, сапраўды надало энергіі, імпэту, і Кірыла зноў кінуўся на пошукі. Тыдня два назад ён заходзіў у КДБ. Падпалкоўнік Вагін, высокі брунет, на выгляд зусім малады, відаць, толькі з камсамола, падумаў Шыковіч, прыняў ветліва. Здаецца, нават узрадаваўся знаёмству з пісьменнікам. Адразу пачаў гаворку пра літаратуру, паказваючы сваю начытанасць. Паведаміў сціпла, быццам між іншым, што сустракаўся з Шолахавым. Шыковіч у думках адзначыў, што амаль усе афіцэры, з якімі яму прыходзілася страчацца, хваліліся сваім знаёмствам з выдатным пісьменнікам. Выслухаўшы просьбу Шыковіча пашукаць у спецархівах матэрыялы аб дзейнасці патрыётаў і здраднікаў у іх горадзе ў час акупацыі, Вагін шчыра загарэўся. Расказ пра падполле, пра першы гаркам групы Мельніка і Дубецкага, пра Вараву, Ганчарова, цётку Любу, Яраша і нарэшце пра Савіча ён выслухаў з вялікай цікавасцю. Чалавек новы ў горадзе, малады і цікаўны не толькі па абавязку службы, але і па прыродзе сваёй. Ён як губка ўбіраў усё, што ўзбагачала яго веданнем людзей і абставін.
А справа Савіча, здалося Шыковічу, просто таки захапіла кіраўніка абласной дзяржбяспекі. Ён тут жа выклікаў капітана, бадай разы ў два старэйшага за сябе, пасівелага і сутуленага. Шыковіч, які стараўся запомніць усе дэталі паводзін работнікаў, пільна прасачыў, як капітан увайшоў. Не выцягваўся, не дакладваў, аднак па-вайсковаму спыніўся каля парога, сказаў: «Слухаюся, Андрэй Астахович». «Сядайце, Анатоль Борисович», запрасіў падпалкоўнік, і калі той наблізіўся да стола, спытаў: «Знаёмы?» Капітан кіўнуў Шыковічу галавой, але рукі не працягнуў. Сеў у крэсла насупраць, нязграбна неяк сеў, яшчэ больш згорбіўся і разглядваў свае вялікія мазолістыя кудрывасека далоні, сашчапіўшы пальцы. «Чаму ў яго такія рукі?» – падумаў Шыковіч. Вагін сам пачаў выкладаць сутнасць просьбы нечаканага наведвальніка. Кірыла здзівіўся, што падпалкоўнік адразу запомніў прозвішчы людзей. Зайздросная памяць. Капітан, здавалася, не слухаў, думаў пра нешта сваё, абыякавы да ўсяго на свеце. Разы два падняў вочы, але былі яны халодныя. Ніводнай іскрынкі цікаўнасці. Шыковіч ведаў гэтага чалавека, хоць знаёмы не быў. Нехта некалі яму сказаў, што гэты сівы капітан працаваў у іх горадзе яшчэ ў 37-м годзе. І Кірыла адчуў цяпер непрыязнасць да яго. Перапыніўшы начальніка, Шыковіч сказаў: «З тых, што супрацоўнічалі з акупантамі, мяне больш за ўсё цікавіць Савіч». Капітан падняў вочы і кароткім позіркам вопытнага следчага як бы прасвяціў Шыковіча. «У якім сэнсе?» «Ёсць у мяне ўпэўненасць, што доктар памёр сумленным савецкім чалавекам. Доказы, здагадкі, і тое, і другое. Трэба дакументальнае пацвярджэнне». «Вы думаеце пісаць роман ці займацца пасмяротнай рэабілітацыяй? А вы лічыце, што это несумяшчальна?» – спытаў Шыковіч. «Я хачу напісаць аповесць, якая была праўдзівым дакументам. Народ павінен ведаць і герояў, і здраднікаў». Капітан паглядзеў на свайго начальніка. Той хораша усміхнуўся. «Вы ведаеце, што ў горадзе жыве дачка Савіча?» – спытаў пасля паўзы капітан. «Ведаю». Кірыла хацеў бы расказаць, што яна ў бальніцы, і ёй будзе зроблена вельмі складаная аперацыя, якая можа скончыцца трагічна, нават яраш не дае гаранты, але капітан раптам падняўся, звяртаючыся да свайго начальніка ўжо больш афіцыйна па-вайсковаму. «Зраблю, таварыш падпалкоўнік, усё, што можна». І на развітанне зноў толькі кіўнуў галавой. У той міг Шыковіч падумаў пра яго інакш. Калісь Сербаноўскі гэтулькі год у органах і, як відаць, карыстаецца павагай маладога начальніка, то вельмі можа быць, што гэта адзін з сапраўдных чэкістаў. Шыковіч званіў Сербаноўскаму 2 разы. Той адказваў: «Пакуль што нічога цікавага няма». Кірыла не стаў больш званіць, а проста з бальніцы рушыў у камітэт. Капітан сядзеў адзін у даволі вялікім ценявым пакоі, старыя ліпы засланялі шырокія закратаваныя вокны. Калі Шыковіч увайшоў, Сербаноўскі спачатку паклаў у вялізны сейф нейкія паперы, з якімі, відаць, працаваў, і толькі тады прывітаўся за руку.
Хоць прайшло ўсяго нейкія 1,5 гадзіны рабочага дня, у яго быў выгляд стомленага і абыякавага да ўсяго чалавека. Шыковіча ён пачаў цікавіць сам па сабе. Як жыве гэты чалавек? Чаму ў яго мазолістыя рукі? Чым яго разварушыць, выклікаць на шчырую размову? Яшчэ нават не сеўшы, Кірыла паведаміў: учора Соф'і Савіч зрабілі аперацыю на сэрца. Яраш аперыраваў. Капітан неяк устрапянуўся і ўпершыню ў прысутнасці Шыковіча выявіў сапраўдную чалавечую цікавасць. Абапёршыся ўпалымі грудьмі на стол, ён неяк па-дзіцячы падпёр кулаком шчаку, гатовы слухаць, і вочы яго засвяціліся. Я толькі што з бальніцы, яны ўсю ноч змагаліся за яе жыццё. Яраш радуецца, перамаглі, будзе жыць. І будзе здаровая? Яраш кажа, што 80% такіх аперацый даюць добрыя вынікі. 80? Это нямала, калі ўлічыць, што аперыруецца? Сэрца. Але, а ведаеце, я прысутнічаў на аперацыі. Сур'ёзна? Праўда, для мяне гэта скончылася трагічна. У якім сэнсе? Я самлеў. Просто там? Не, паспеў выйсці ў перадаперацыйную. І што? Упаў. Так нічога і не пабачылі? Бачыў, як раскрывалі грудную клетку. Як Яраш трымаў яе сэрца у руках. У руках? Але на далоні. Ведаеце, маленькае сэрца. Жаночы кулачок. Ён узяў яго на далонь, а яно білася. Спалохана так. Шыковіч убачыў, што Сербановскі непрыкметна прытуліў руку да левай стараны грудзей, задумліва паўтарыў: маленькая. А ведаеце, што за суткі сэрца пераганяе 10 тонн крыві? 10 тонн? Я вас познаёмлю з Ярашам. Ён можа цэлую ноч расказваць пра сэрца. Прыязджайце да нас на дачу. Вы не рыбак? Чэкіст раптам цяжка ўздыхнуў. У мяне хворая жонка, таксама сэрца, стэнакардыя. Ледь-ледь падняў чалавек заслону над сваім асабістым жыццём і адразу увесь раскрыўся. Цяпер Шыковічу ўсё стала зразумела, і яго стомлены выгляд, і загрубелыя рукі, і смутак у вачах. Нелёгка ў яго праца, нелёгка і жыццё. Кірыла адчуў яшчэ большую прыязь, давер, добрую сімпатыю. І пачаў падрабязна расказваць, як Зося ратавала Яраша, як пасля шукала сына Ганчарова. 1 і 2 гаварыў, факты і свае здагадкі. Сербановскі слухаў уважліва, не перапыніў ніводным пытаннем ці заўвагай, а потым раптам глянуў на гадзіннік і сказаў: вы амаль пераканалі мяне, што Савіч наш чалавек. Але скажу вам шчыра, даказаць гэта будзе нелёгка. Нам прыслалі са спецархіва яго справу. Ён кіўнуў на сейф. Там ніводнага дакумента ў яго карысць. Можна паглядзець справу? Не, адмовіў чэкіст, і ў той жа міг быццам замкнуўся на 100 замкоў.
Куды дзяваўся просты стомлены чалавек, які дома абірае бульбу, мые бялізну, даглядае хворую жонку? Чаму? Вы для нас пакуль што прыватная асоба. Хто вас упаўнаважваў? Маё партыйнае сумленне? Хіба не аўтарытэтны орган? Таварыш Шыковіч, парадак ёсць парадак. Дакументы, якія з'яўляюцца дзяржаўнай тайнай, па-мойму, ніякі гэта не парадак, а ўсё тая ж бюракратыя. Не веру я ў сакрэтнасць гэтай справы. Праз 20 год вы ўсё яшчэ лічыце такія дакументы дзяржаўнай тайнай? Што там ёсць, чаго нельга паказаць камуністу? Капітан не адказаў. Ён зноў разглядваў свае натруджаныя рукі. Нічога там няма. Калі вы кажаце, што ніводнага дакумента ў карысць Савіча, Шыковіч падняўся. Пайду да Вагіна. Дарэмна. Што трэба? Адносіна партыйных органаў. Зайдзіце ў гаркам, вас там добра ведаюць. Значыцца, трэба паперка і ўсяго. Капітан развёў на стале рукі і, падняўшы вочы, усміхнуўся па-сяброўску шчыра. Што зробіш? Але усмешка гэтая ўжо больш не падзейнічала на Шыковіча. Ён не меў злосці на Сербановскага. Радавы работнік дзейнічае па інструкцыі, аднак развітаўся холадна, расчараваны, узлаваны ўвогуле. У думках лаяўся. Не можаце паказаць 2 паперкі без гаркама. Яму страшэнна хацелася хутчэй заглянуць у справу, што і як там інкрымінуюць мёртваму Савічу. Але не хацелася ісці ў гаркам пасля ўчарашняга. Каб не падумалі, што ён выстаўляе сябе і грае гэткага дзеяча, якога цікавяць матэрыі больш высокія, чым клопаты пра сына. У рэдакцыі ішла лятучка. Калі Шыковіч з'явіўся ў кабінеце рэдактара, выступаў Рагойша, разносіў яго фельетон. Прамоўца сумеўся на нейкі момант, але адбою не даў. Наадварот, пачаў крытыкаваць яшчэ больш бязлітасна і зласліва. Журналісты заварушыліся ў прадчуванні бойкі. Фельетон Шыковіча не самы лепшы, гэта так. Але ў тым жа нумары надрукаваны артыкул самога Рагойшы. Калі Рагойша гаворыць, што фельетон сумны, то ад яго артыкулу, напэўна, падохлі мухі. Многім карцела сказаць пра гэта, ды нікому не хацелася заядацца з такім інтрыганам. Лепш далей ад яго, а то ён знойдзе выпадак сапсаваць табе кроў. Цяпер спадзяваліся на Шыковіча. Ён не стрывае. Але Кірыла праявіў поўную абыякавасць да крытыкі. Нават слухаў няўважліва, думаў пра сваё. Некаторыя палічылі, што гэта своеасаблівая форма адказу. Поўная знявага да крытыка. Нецярплівы, гарачы Васіль Парэчка, загадчык аддзела культуры, шаптаў ззаду: «Плясні ты яго, Васильевич, няхай не гаўкае. Артыкул яго блытаны». Але Шыковіч не чытаў артыкула, не да газеты яму было ўчора. Ды каб і чытаў, то ўсё адно не выступіў бы. Пасля аперацыі гаркама, размову КДБ яму здавалася не то, не на тое, на што трэба. Ён часта траціў сілы і энергію. 45 год усвядоміць гэта не вельмі прыемна. Выступіў Парэчка, па-юнацку влюбёны ў свайго кансультанта. Шчапіліся з Рагойшым. Жывіцкаму прыйшлося ліць халодную ваду. Асцярожны рэдактар, добры чалавек, ён не любіў сварак у калектыве.
За гэтай дабраты з яго потай кпілі, але ўвогуле паважалі. Маўчанне Шыковіча на лятутцы ўсіх здзівіла. Звычайна ён кідаў трапныя жарты. Рэдактар тут жа, плануючы будучыя нумары, папрасіў яго з'ездзіць у раён, даць нарыс пра лепшага камбайнера. Застаўшыся пасля лятучкі, Кірыла адмовіўся ад задання. Жывіцкі разгубіўся. Ты што, нездаровы? Не, захоплены другой работай. Шкада, вельмі шкада. Я дам у суботні нумар апавядання. Жывіцкі любіў прозу і не любіў вершаў. З парэчкам, які кожны дзень адкрываў новых паэтычных геніяў, у яго ішлі бясконцыя баталіі. Кірыла паспрабаваў працаваць, правіць матэрыял, але ўсё здавалася сумным, непатрэбным, і чужое, і сваё. У галаве круціліся нейкія касмічныя думкі, далёкія ад газетных матэрыялаў і ад справы Савіча. Мабыць, ён доўга сядзеў нерухома, бо парэчка, які працаваў за суседнім сталом, раптам прапанаваў: «Давай махнём на раку, Васильевич. Будзе навальніца. Люблю навальніцу на лузе. І клёў будзе, вось пабачыш». Кірыла паглядзеў у акно і ўбачыў, што неба яснае з раніцы завалакла бела-попельная смуга. Аднак сонца да ненатуральнасці абстрактна-жоўтае, на яго можна было глядзець без акуляраў, пякло зямлю па-ранейшаму. Было ціха і душна, вяла лісце на маладых ліпах, прасіла піць, але будзе навальніца і, магчыма, пачнуцца дажджы. Заўсёды, калі ў разгары ўборка пачынаюцца дажджы. Сельскай гаспадарцы проста не шанцуе, падумаў Кірыла і пашкадаваў, што адмовіўся ад паездкі ў раён. Ён заўсёды адчуваў сябе як бы вінаватым перад людзьмі сяла і пісаў пра іх многа, з любоўю. А можа, праўда, паехаць на луг пад стагі і да ніткі вымакнуць пад дажджом. Але тут прыйшло адчуванне, што ён не зрабіў нечага вельмі важнага. Не адразу нават зразумеў, чаго, а зразумеў, кіўнуў загадчыку аддзела: «Пачакай мяне», і знік за дзвярыма. Няхай што хочуць, думаюць пра яго, абы дазволілі паглядзець справу Савіча. Вырашыў пагутарыць з Тужыкавым. Праўда, ён тугадум, як той анекдатычны фін. На пытанне, якое задалі раніцой, адкажа ўвечары, але затое аб'ектыўны і разумны. У калідоры гаркама Кірыла неспадзявана сустрэўся з Тарасавым, прывіталіся. «Ну, як, вычухаў?» – спытаў сакратар, як быццам жартаўліва, але без усмешкі. «Што? Галавамойку, не апеліруй!» Другім дасталося больш. «Я і не меў намеру апеліраваць», – адказаў Шыковіч і падумаў: «Ну вось, я так і ведаў». Дайшлі да дзвярэй прыёмнай, спыніліся. Тут Тарасов адчуў, што Шыковіч, які пры сустрэчы неяк даверліва пацягнуўся да яго, раптам пасля гэтых слоў быццам палез у панцыр. Сакратар падумаў: гэтыя ўмоўнасці з гары яны мімаволі робяць нас бюракратамі. Інстанцыя, дыстанцыя. А пасля глядзіш, усё па форме правільна, па сутнасці.
Нелёгка нам вяртацца да ленінскага стылю, і шчыра запрасіў, адчыніўшы дзверы: заходзь, пагутарым. На нейкі момант Шыковіч застыў нерашучасці, ісці ці не ісці. Пра што ён мае намер гутарыць са мной? Зноў пра сына? Тарасаў зразумеў, чаму ён вагаецца, пажартаваў: не бойся, маралі чытаць не буду. Ужо ў кабінеце, скінуўшы пінжак і расслабляючы гальштук, спытаў: каго там з тваіх блізкіх аперыравалі? Мне Ларыса Петровна сказала. І Шыковіч пачаў расказваць усё з яшчэ большымі падрабязнасцямі, чым раніцой расказваў Сербановскаму. Пра Савічаў, бацьку і дачку, пра падпольшчыкаў, імёны якіх раней нідзе не ўпаміналіся, пра свае здагадкі, меркаванні, пра суб'ектыўнасць кнігі Гукана. Вось яно што, падумаў Тарасаў, прыгадаўшы, як Гукан выступаў на бюро. Зразумела. Старому нелёгка адмовіцца ад старых поглядаў. Яму здаецца, што ён адзін усё сказаў. Не хочацца любымі сродкамі збіць з тропу гэтага няўрымслівага чалавека, свайго сааўтара, які можа ўсё перавярнуць да гары нагамі. Метад той. Але час не той, Семён Парфёнович. Я тут чалавек новы, Кирилл Васильевич. Але ведаю, што пасля вайны Гаркам разы 4, здаецца, займаўся падполлем. І кожны раз у спіс падпольшчыкаў заносілі дзясяткі новых імён. Хіба гэта не доказ таго, які размах мела барацьба нашых людзей? Хіба для выяснення і ўслаўлення гэтай барацьбы не варта папрацаваць? Шыковічу здалося, што Тарасаў супраць таго, каб яшчэ раз вяртацца да падполля, ён выказаў гэта горача з наступальным запалам. Але для гэтага варта папрацаваць, згадзіўся сакратар гаркама, шукаючы ў спісе пад шклом нумар тэлефона. Першапачаткова нават імя Яраша нідзе не ўпаміналася, а ён выконваў спецзаданні гаркама. Тарасаў павярнуўся да століка з тэлефоннымі апаратамі і набраў кароткі нумар. Алло? Вайгін? Добрый дзень, Тарасаў. Много шпіёнаў злавіў. Што? Вывеліся, кажаш. Глядзі, як бы мы не притупілі пільнасць. То-то. Андрей Астахович, што гэта ў цябе баяцца паказаць дакументы часоў вайны нашаму пісьменніку? Чалавек цікавую працу задумаў. Трэба памагчы. Што? Тарасаў змоўк і слухаў даволі доўгае тлумачэнне, кідаючы час ад часу кароткае «Ага, ага». Кирилла заўважыў, што ў нейкі момант ён шчыльней прыціснуў слухаўку да вуха. Сакрэт. Кирилла падняўся з крэсла і адышоў да акна. Неба зрабілася шэра-попельным. Сонца рассеяла свае праменні ў гэтых сухіх і высокіх аблоках, не пякло больш, але нерухомае паветра не астывала, яна як бы згушчалася, ад чаго духата нават мацнела, ажно цяжка рабілася дыхаць. Але поедем з парэчкам на луг пад навальніцу, станем на беразе і будем гукаць грому. Ого-го! Некалькі гадзін першабытнага жыцця. Васіль умее арганізаваць яго, каб ні пра што не думаць. Добра. Давай у 4. Шыковіч схамянуўся.
Узрадаваны, што гэта яму назначае Вагін сустрэчу на 4. Глянуў на гадзіннік, было без чвэрці 3. Тарасаў паклаў слухаўку. Дні праз 2 яны пакажуць табе, Кірыл Васильевич, патрэбныя дакументы. Такіх органах нельга без некаторых фармальнасцей. 2 дні, якія, напэўна, расцягнуцца ў тыдзень. Нецярплівы даследчык расчаравана ўздыхнуў. Сакратар нібы прачытаў яго думкі. Не бойся, гэта не будзе праз 2 тыдні. У 4 Вагін будзе ў мяне, і я яшчэ раз напомню яму. Жадаю поспеху. На 3-й дзень пасля аперацыі Яраш нарэшце пакінуў бальніцу і прыехаў на дачу. З'явіўся гадзіну 5 дня на таксі, акуратна паголены, у новай чэшскай тэнісцы. Дома ведалі, што пасля ўдалай аперацыі ён заўсёды нешта купляе, шампанскім, цукеркамі, падарункамі. Быў уважлівы, далікатны, ласкавы, быццам не бачыў сям'ю і суседзяў цэлы год. Аліна Адамаўна ўмела сустрэць яго ўрачыста. Калі ён затрымліваўся ў бальніцы на суткі на 2 пасля такіх вось аперацый, у яе не ўзнікала ніякіх дурных думак. Нішто не псавала настрою, і яна сама радавалася, што страчае мужа з чыстай душой. Пра аперацыі яна звычайна не любіла распытваць, але на гэты раз выпадак быў асаблівы. Па тваім выглядзе бачу, што ўсё добра? Віншую? Не трэба віншаваць, Галка, не трэба. Ты ведаеш, я не люблю віншаванняў, калі размова ідзе аб жыцці чалавека. Ды не ўсё яшчэ добра. Але калі прыбегла з лугу Наташка і павісла на шыі, спытала шэптам: «Ну як там, тата? Што?» То ён адказаў: «Добра, Наталка. Мы з табой перамаглі яшчэ раз. Раскажы!» Яна адна любіла слухаць, як бацька расказваў пра сваю работу, і даволі добра ўжо для свайго ўзросту разбіралася ў хірургічнай тэрміналогіі. А таму Яраш ахвотна пачаў перадаваць увесь ход аперацыі, амаль гэтак жа падрабязна, як расказваў бы студэнтам, трохі хіба больш спрошчана, з меншым ужываннем спецыфічна медыцынскіх слоў. Маці не падабалася гэтае дзіўнае не па ўзросту захапленне дачкі хірургіяй. Але яна маўчала, рабіла выгляд, што таксама слухае з цікавасцю. Неяк раней яна аднойчы сказала: «Антон, я зусім не хачу, каб Наташа была лекарам. Даволі ў хаце медыцыны». Наташа горача запярэчыла: «Хіба дрэнна быць такім лекарам, як тата?» «Такіх нямнога. А быць такім, як я, вырываць гнілыя зубы?» Антон тады абурыўся, закрычаў, што ён катэгарычна забараняе ёй гаварыць гэтак пры дзецях аб сваёй прафесіі, ды і наогул аб любой прафесіі. Дзеці павінны паважаць кожную карысную працу. З таго часу яна не перашкаджала іх медыцынскім размовам, толькі радавалася, што медыцына зусім не цікавіць сына, але не радавалася, што ён, як бацька, галубятнік. Віктор дапамагаў маці ставіць на стол з паважнасцю дарослага, але ў душы раўнаваў да сястры, што яна захапіла бацьку. Яму таксама хацелася пахваліцца, што ён перабудаваў галубятню. Нечакана пазнаёміўся з галубятнікам суседняй вёскі, тутэйшым настаўнікам, і выменяў у яго пару рэдкіх паштавікоў. Але
Не можаш ён вось так з бухты-барахты, як тая Наташка, кінуцца бацьку на шыі і прапанаваць хутчэй лезем на гарышча. В самым пачатку сустрэчы з бацькам Віця паведаміў толькі адну навіну. Учора, ведаеш, якая навальніца шуганула? Франтальная! За студёнкай на 3 кіламетры лес палажыла. Максим Рыгорович кажа, 1002 кубометраў буралому. Пра галубоў сказаў пасля полудня, калі выйшлі на двор. Сказаў стрымана, між іншым. Яраш усё зразумеў. Выгукнуў, нібы нават з крыўдай. Што ж ты маўчаў, а? І адразу палез на веранду. Праз колькі хвілін вясёлы, пранізлівы свіст абудзіў адвячоркавую цішыню лесу і лугу. Увечары, калі прыехаў з горада Шыковіч, яны палілі свой касцёр і на агні варылі юшку. Яраш з сынам паспелі налавіць рыбы. Мокрая яшчэ да ўчарашняга ліўня ламачча гарэла роўна і не горача. Юшка варылася доўга, елі яе ўжо ў прыцемку. Накармілі дзяцей. Наташа і Віця. Спаць, мама, спаць, спаць. Дзеці неахвотна рушылі да дачы. Ты безлітасная, Галя. Віктор збіраў дровы, лавіў рыбу. Галя лепшы педагог, чым мы з табой. Правильно, жонка. А мы з табой педагогі дрэнь. Як там Владзіслаў? Спытаў Яраш. Працуе? Ты яго бачыў? Хіба яму да сына? Ён увесь у падполлі. Не іранізуй сур'ёзнай справы. Сын пазбягае сустракацца са мной. Яму сорамна. Прыязджаў Тарас. Жанчыны сядзелі на лавацы, мужчыны па-турэцку на вільготнай зямлі насупраць адзін аднаго. Яраш адпачываў. Яму не хацелася ні гаварыць, ні думаць. Ён глядзеў у агонь, любаваўся водблескам полымя, жарам, бурштынавымі кроплямі смалы, што выступілі на тоўстым суку. Прыгожыя кроплі. Шкада было, што яны згараць. І ў гэты міг, упершыню пасля таго, як паехаў з бальніцы, варухнулася ў душы трывога за Зосю. Ды ён прагнаў яе. Нічога не здарыцца, яшчэ ўчора хворая апрытомніла, сёння глядзела на яго з удзячнасцю, яснымі вачамі. Спрабавала ўсміхнуцца, прашаптала: «Мне лёгка дыхаецца». Але цяпер і будзе лёгка дыхацца і лёгка хадзіцца па зямлі. Ярашу было радасна. Аднак выказваць сваю радасць усім не хацелася. І ён выдаў яе Наташы. Мог бы яшчэ прызнацца Шыковічу, каб яны былі адзін на адзін. Кірыла пачаў расказваць пра свае пошукі, пра размову КДБ і гаркамі. Яраш здзівіўся. Ёсць справа на Савіча? На мёртвага? Ты ж сам казаў, што ў твае абавязкі падпольшчыка ўваходзіла вывучаць тых, хто супрацоўнічаў з акупантамі. Я думаю, не дзеля спартыўнай ці мемуарнай цікавасці гэта рабілася. Ну, але, згадзіўся Яраш задумліва. Галіна Адамовна падала яму місачку з юшкай. Дзякую, сказаў як чужой, паспытаў варыва з лыжкі, паставіў місачку на край лавачкі, горачым. І да Шыковіча: слухай, Кірыла, а ці варта варушыць такія архівы, каб узняць пыл, ад якога нехта будзе чыхаць? Хто? Ты? Я? Я не буду чыхаць ад такога пылу.
Шыкоіч ажно падхапіўся, яго абурыла, што Яраш, які быў загарэўся, таксама як і ён, раптам зноў дае адбой. Чаму? Сам жа падпольшчык. Нас самога ж былі забыліся, і колькі год ніхто не ўспамінаў. Чакай, я лічу, што трэба было рабіць або раней, адразу ж па гарачых следах. Мы не здолелі тады разабрацца ва ўсім, наадварот, шмат што заблыталі. Няхай даруюць мне, але я не веру в аб'ектыўнасць спраў, якія заводзіліся ў той час. Або гэта трэба рабіць пазней, калі загояцца ўсе раны. Найдаражэйшая якасць памяці — забыўлівасць. Каб нічога не забывалася, чалавецтва загінула б. Забыўлівасць лечыць і раны душы, і раны цела. Дзіўная ў цябе філасофія. Ведаеш, з якога арсенала? Давай, Кірыла, без арсеналаў. Я думаю пра жывых людзей, пра іх сэрцы, а не пра адносіны паміж дзяржавамі. Хоць у палітыцы таксама забываюць. І варта забываць, інакш ніколі б не канчалася варожасць. Ты думаеш пра Зосю? Галіна ўстрапянулася, балюча ёкнула сэрца, але ён думае пра яе. Чаму ён так хвалюецца за яе? І ў гэты міг у душу яе ўпала зерне раўнівай падазронасці. Упершыню да пацыенткі мужа. Яраш узяў сваю місачку, пачаў сёрбаць юшку, Кірыла кінуў у касцёр ламачча, дым пацягнула на жанчын. Яны закашляліся, але з лавачкі не сышлі. Агонь прытух, і ў цемры ніхто нікога не бачыў. Дык вось што я табе скажу, гучаў быццам здалёк голас Шыковіча. Можа, ты забыўся? Ці хочаш забыцца? У цябе праца не менш гераічная, чым у падполлі. Навука, ад якой ты шкадуеш адарваць адну хвіліну на што іншае. Але май на ўвазе, што яна, Зося, нічога не забыла і ніколі не забудзе. І мільёны не забудуць, і ты не асцерагай яе ад мінулага. Яна не баіцца яго. Галлё збоку Яраша разгарэлася, агонь асвятліў яго постаць, чырвоны ад вобліску полымя, вялікі і нерухомы, з місачкай у руках. Ён нагадваў пра вадыра невядомага племя надзвычай дужых і прыгожых людзей. Галіна, убачыўшы мужа ў такой паставе, адчула новы прыступ страху ад думкі, што можа страціць яго. Валентина Андреевна глядзела на Яраша з захапленнем і патаемнай жаночай зайздрасцю. Ён варухнуўся і няўлоўным рухам чараўніка кінуў пустую місачку ў цемру. Дык і я табе скажу, слухай. Ты ж не даследуеш падполле ў поўным аб'ёме. Ты як дэтэктыў. Цябе захапіла гісторыя аднаго чалавека, яго загадкавая смерць, і ты ўзрадаваўся выпадку знайсці востры сюжэт. Яго ўвесь час хіліла да дэтэктыва, сказала Валентина Андреевна з іскрынкамі смеху ў голасе. Ёй было хораша, весела, і хацелася, каб мужчыны паспрачаліся больш горача. Але ты нічога такога не знойдзеш. Цяпер я больш чым раней упэўнены, што Савіч не быў ні ворагам, ні героем.
Ён звычайны стары лекар, які хацеў памагаць людзям у любых абставінах. Інфекцыяніст, ён баяўся эпідэмій, якія заўсёды прыносіць вайна. Каб сачыць за санітарным станам роднага горада, пайшоў на службу да акупантаў. Вось табе увесь твой дэтэктыўны сюжэт. Касцёр разгараўся, ужо добра разгарэўся, святло яго выхапіла з цемры ладны круг, колькі дубоў, сосен, і дзіўна пафарбавала іх. Кара сосен пачырванела, а мох на старых дубах стаў, што снежны іней, сівы-сівы. Над галавой зашамацяла лісце ад гарачага паветра, страляў залатымі кулькамі вугольчыкамі касцёр. Яраш яшчэ больш пачырванелы, прыўзняўся на руках і адсунуўся далей ад агню. Шыковіч стаяў з другога боку вогнішча, шырока расставіўшы ногі, заклаўшы рукі за спіну. Тое, што ты расказаў, доктар, ёсць найлепшы сюжэт. Але я сюжэтаў не шукаю, май на ўвазе. Савіч абвешчаны здраднікам. А ты сам сцвярджаеш, што ён сумленны чалавек, няхай сабе і не герой. Дык што ж, па-твойму, пакінуць яго ворагам? Не паварушыцца, каб даказаць яго сумленнасць, рэабілітаваць яшчэ адно добрае імя, як рэабілітаваны імёны тысяч ні ў чым невінаватых людзей? Шыковіч пачакаў пярэчанняў, але Яраш маўчаў. Ён згаджаўся. Больш таго, ён не разумеў самога сябе. Чаму раптам здумалася адгаворваць сябра ад такой пачэснай высакароднай справы? Не, ён бадай што разумеў, чаму, бо думаў пра гэта яшчэ ў бальніцы. Цяпер, калі Зосі зроблена, ён упэўнена ўдалая аперацыя, і яна па сутнасці пачне новае жыццё, новае ва ўсім. Аб гэтым ён паклапоціцца, яму чамусьці не хочацца, каб хто-небудзь ці што-небудзь вяртала яе да мінулага. Добра, калі Шыковічу ўдасца даказаць тое, што хочацца даказаць. Ён, Яраш, упэўнены, што Савіч сумленны чалавек, сумленны лекар. Але калі не будуць знойдзены дакументы, якія пацвердзілі б яго сувязь з падпольшчыкамі, з партызанамі, гэта застанецца толькі яго прыватным перакананнем ці гэткай жа прыватнай думкай Кірылы. Зосі наўрад ці будзе лягчэй ад гэтага. Маўчыш? — спытаў Шыковіч. Май на ўвазе, што абыякавасць да лёсу людзей, якіх мы ведалі, з якімі працавалі, якія вучылі нас, прынесла вялікую шкоду у пэўны час. Так, я паставіў у цэнтры справу Савіча, бо нельга ахапіць усяго адразу. Але, знаёмячыся з дакументамі, я выяўляю ўсё новых і новых герояў. Хіба для гэтага не варта пачыхаць ад архіўнага пылу? Хіба пыл гэты такі шкодны? Наступаў Кірыла так напорыста і рашуча, што ледзь не ўлез у агонь, наблізіўся да кастра так блізка, што яму прыпякло калена. Адступіў, нахіліўся, каб пагладзіць калена, але як толькі прытуліў нагрэтую штаніну да цела, заенчыў: «Ой, гару, ратуйце!» Жанчыны засмяяліся, Антон ледь прыкметна усміхнуўся. Такая раптоўная задумлівасць яго сур'ёзна ўстрывожыла Галіну. Залішне ён думае пра гэтую Зосю, падумала яна. У папцы
было нямнога дакументаў. Фота у памер паштоўкі. Спакойны і просты, шырокім лбом і глыбокімі залысінамі, хударлявы твар чалавека, год 60. Вось ён які, Савіч. Шыковіч доўга ўглядаўся ў рысы гэтага твару. Данясенне безыменнай разведгрупы аб здрадніках і нацыяналістах, якія займалі кіруючыя пасады ва ўправе і паліцыі. Бургамістр Тішченка стаяў у гэтым спісе першым, Лучынскі другім, Савіч 9-м перадапошнім. Відаць, данясенне перадавалася групай па радыё, а таму характарыстыкі былі вельмі лаканічныя. 1-2 факты, толькі факты, без усялякіх тлумачэнняў. Тішченка Мікадзім Фёдорович, бургамістр, пры арганізацыі гета ўласнаручна страляў у жыдоў, забіваў дзяцей. Лучынскі, Склота, Усаў Іван Селівонович, начальнік паліцыі, шпіён, агент СД, катуе арыштаваных, кіруе расстрэлами, павесіў 9 калгаснікаў села Вялоцічы і заложнікаў. Самая разгорнутая характарыстыка давалася рэдактару фашысцкага лістка, нацыяналісту Хмару, на добры абзац. Супроць прозвішча Савіча стаяла: загадвае аддзелам управы, заражае людзей інфекцыйнымі хваробамі. У той суровы ваенны час, пры той падазронасці, якая мела месца, і такое агульнае абвінавачанне пераконвала, безумоўна, што і лейтэнант Шыковіч тады паверыў бы яму. Всё можа зрабіць чалавек, які пайшоў на службу да фашыстаў. Але цяпер, ведаючы па расказах Яраша і другіх Савіча, Шыковіч адразу зразумеў, што ў разведчыкаў не было ніводнага факта злачыннай дзейнасці лекара-інфекцыяніста, акрамя таго, што ён загадвае аддзелам управы. І яны яўна выдумалі гэтае, заражае людзей інфекцыйнымі хваробамі. Якіх людзей? Якімі хваробамі? Шыковіч не вытрымаў і выказаў сваё меркаванне капітану Сербановскаму. Той адарваўся ад нейкіх папер, якія перачытваў, уважліва выслухаў, неазначальна гмыкнуў, сказаў: «Чытайце далей». Шыковіч не проста чытаў, ён вывучаў дакументы як сапраўдны дэтэктыў, звяртаючы ўвагу на кожную дэталь. Данясенне было напісана на машынцы і, безумоўна, з'яўлялася копіяй, але на ім стаяла ажно 6 нумароў і шыфраваных літар. Супроць прозвішчаў Лучынскага і Хмары былі пастаўлены крыжыкі сінім алоўкам, наперадзе Савіча чырвоная птушка. Другі дакумент збянтэжыў Шыковіча. Заява самога Савіча на імя нямецкага фельдкаменданта оберштурмбанфюрера Ютнера. У верасні 1941 года Савіч запэўніў фашыстаў сваёй вернасці новаму парадку і прасіўся на службу. Паклёпу на савецкую ўладу не рабіў, аднак фактамі ўласнай біяграфіі даводзіў, што мае на бальшавікоў даўнюю крыўду. Ён, Савіч, дарэвалюцыйны інтэлігент і паходзіць з інтэлігентнай сям'і. Бацька быў выкладчыкам гімназіі, ён, Сцяпан Савіч, быў жанаты на дваранцы. Рэвалюцыя пазбавіла яго жонку ўсіх правоў, адняла багатую маёмасць. З-за гэтага першая жонка яго заўчасна памерла. Другая яго жонка была пралетарскага паходжання, з рабочай сям'і,
Але, магчыма, з-за яго бальшавікі яе праследавалі. Выключалі з інстытута, калі яна вучылася. У 37-м пасадзілі ў турму, а можа і расстралялі, ніхто не ведае, яе брата, хоць ён быў сябрам партыі і займаў адказную пасаду на чыгунцы. І самую яе 3 месяцы трымалі ў турме. А ў пачатку вайны забралі зноў нібыта ў армію, але ён, Савіч, не вельмі ўпэўнены ў гэтым. Ён цяпер, мусіць, здзіўляецца, чаму не зачапілі яго. Відаць, бальшавікам патрэбны былі яго веды, яго спецыяльнасць, бо лекараў у іх не хапала. Заява канчалася словамі: «Пан фельдкамендант, сваёй прафесіяй і грамадскай дзейнасцю я жадаю паслужыць стварэнню ў маім родным горадзе новай цывілізацыі і новай культуры, якую прынесла вялікая армія фюрэра. Сцяпан Савіч, лекар». Чалавек эмоцый Шыковіч не стрымаўся і ў голас вылаяўся, калі прачытаў гэта. Сербановскі паглядзеў на яго з дзіўнай ухмылкай, здавалася, здзекліва пытаў: «Што ты будзеш даказваць цяпер?» Кроў ударыла Кірылу ў твар, ён пачырванеў. З'явілася адчуванне, што мёртвы Савіч груба і нахабна ашукаў яго жывога, каб той, як другія здраднікі, галаслоўна і агульна паклёпнічаў на савецкую ўладу і кляўся ў вернасці акупантам, гэта пераконвала б менш, чым вось такая біяграфія. Бо калі ў ёй усё праўда, то зусім натуральна, што стары інтэлігент мог мець крыўду на савецкую ўладу. І гэтая крыўда павяла яго да ворага. Але ў наступную хвіліну Шыковіч падумаў пра Заслонава, пра Кузнецова, потым пра Яраша. Колькі ў таго было падпольных біяграфій, і якую заяву ён пісаў, калі па заданню гаркама паступаў у пажарную? Сын кулака, асуджаны і ўсё, што хочаш, а? Не, адступаць нельга. Яраш не жадае, каб ён узнімаў архіўны пыл. Баіцца за Зосю, гуманіст. Ён і Зося ўпэўнены, што бацька яе сумленны чалавек. Не герой, але і не вораг. Яраш баіцца, раптам дакументы дакажуць другое. Пакуль што пра здраду Савіча напісаў адзін чалавек — Гукан. Напісаў адзін сказ, на якім наўрад хто з чытачоў затрымлівае ўвагу. Прайшло шмат год, вырасла новае пакаленне, якому няма ніякай справы да нейкага доктара Савіча. Лёс яго нікога не цікавіць. Дык навошта выцягваць яго з небыцця? Так, напэўна, разважае Яраш, але ён, Кірыла, трымаецца іншай думкі. Нарэшце, гэта справа яго гонару завяршыць пачатую працу. І Шыковіч пачаў вывучаць гэты бадай што галоўны дакумент абвінавачвання. Цікавы дакумент. Ён чытаў пераклад, надрукаваны на машынцы, але тут жа быў падшыты і арыгінал. Савіч вырашыў паказаць сваё веданне нямецкай мовы. Відаць, сам камендант з нямецкай акуратнасцю зялёным чарнілам выправіў у заяве ўсе памылкі, іх было многа, падкрэсліў няправільныя выразы і напісаў рэзалюцыю ўнізе пад подпісам Савіча. Пану Тішчанку рэкамендую
даручыць пану Савічу ахову здароўя цывільнага насельніцтва. І вельмі неразборлівы подпіс, замест якога ў перакладзе стаіць пытальнік. Ахову здароўя? Які цынізм, падумаў Шыковіч, перачытваючы пераклад заявы яшчэ раз. Наступны дакумент — пастанова ўправы ў сувязі з эпідэміяй брушнога тыфусу, якая ўспыхнула ў горадзе ўлетку 42-го года. Доўгі тэкст на штучнай беларускай мове. Аднак чамусьці ў друкарні замест «Н» кірыліцы часта набіралі «П» лацінскае. Слова «насельніцтва», напрыклад, было надрукавана як «пасельніцтва». Подпісы Тішчанкі і Савіча. Параграф, у якім гаварылася, што кожны, хто парушыць вышэй пералічаныя санітарныя правілы, будзе асуджаны па законах ваеннага часу, абведзены сінім алоўкам. Яшчэ адзін доказ віны Савіча. Але тэкст пастановы сведчыў, што напісаная на чалавекам, які ведаў, як змагацца з эпідэміяй, і сапраўды дбаў пра ахову здароўя цывільнага насельніцтва. На месцы вашага калегі я не далучаў бы такі дакумент да справы. Ён апраўдвае Савіча, сказаў Шыковіч капітану. Сербановскі адказаў холодна, амаль непрыязна, не адарваўшыся нават ад папер. Тут падшыты ўсе дакументы, якія знойдзены. Мяркуючы па заяве, захоплены архіў управы, так? Не ведаю. Няўжо там больш нічога не знайшлося, што характарызавала б дзейнасць Савіча? Не ведаю, прачытайце выразкі. Выразак з газет было некалькі з розных нацыяналістычных, нямецкіх, партызанскіх. Фота у прэзідыуме сходу беларускай інтэлігенцыі Савіч. Над галавой яго пастаўлены крыжык. Здымак цьмяны, невыразны, твары расплыліся, але ўсё-такі пазнаць можна, што чалавек, адзначаны крыжыкам, той самы, што і на фота, якім адкрываецца справа. Вельмі прыкметны лоб. Узнагароджанне шчырых служках новага парадку ордэнамі рэйха. У спісе ўзнагароджаных Савіча няма. Але на фота, на якім адбіта цырымонія ўручэння фашысцкім генералам узнагарод, на заднім плане, праўда, зноў той жа лоб выглядвае з-за галоў другіх. Нарэшце, доўгі слязлівы некралог, які Шыковіч чытаў яшчэ тады, калі пісаў кнігу гуканам. Спачуванняў нацыяналістычнай і нямецкай газетах. Паведамленне аб пахаванні актыўнага дзеяча беларускага вызваленчага руху, праслаўленага доктара медыцынскіх навук Сцяпана Савіча, які загінуў ад рук бандытаў. Кароткая інфармацыя ў газеце партызанскай брыгады за радзіму. Падпольшчыкі горада выканалі прысуд народа над здраднікам радзімы доктарам Савічым. Такая кара чакае кожнага фашысцкага сабаку. Шыковіч загарнуў папку, моцна пляснуў па ёй далоняй, настрой яго быў такі, што хацелася з кім-небудзь пасварыцца. З Сербановскім ці што? Яго ўзлавала, што капітан ніяк не зрэагаваў на тое, як ён скончыў сваю працу. Нават не ўзняў галавы. І гэтыя дакументы вы баяліся паказаць мне? Ва ўсіх інстанцыях узгаднілі? Фармалісты. Нічога цікавага для вас няма? Як бы шкадуючы, спытаў Сербановскі, адкінуўшыся на спінку крэсла і праціраючы пад акулярамі стомленыя вочы. Апроч прашэння Савіча.
Всё гэта я чытаў 12 год назад, без усялякай гульні ў хованкі. Капітан Міжыншын падумаў, а следчы з цябе не надта, каб ты быў больш уважлівы, то ўбачыў бы, што папка расшывалася, і адзін дакумент з яе вынялі. Не сакрэт, што вы намерваецеся рабіць далей? У маёй працы сакрэтаў няма. Плюну на архіўны пыл, як раю мой сябра Яраш. Буду шукаць жывых людзей, якія ведалі Савіча, працавалі з ім. Шыковіч падняўся, пацягнуўся, каб распрастаць самлелае цела, і раптам павярнуўся да капітана, спытаў ва ўпор: «Скажыце, Сербановскі, па-чалавечы, шчыра, а што вы думаеце, пазнаёміўшыся са справай Савіча? Што падказвае вам чуццё старога чэкіста?» Сербановскі падняўся, падышоў да сейфа, дастаў з кішэні ключы, адчыніў тоўстую дзверку. «Я пакажу вам маленькі дакументик, які мне ўдалося адшукаць». І дастаў з верхняй палічкі блакнотны пажоўклы лісток, доўгі і вузкі, працягнуў Шыковічу. Той в адзін позірк прачытаў: «Хведя, я абсолютно уверен, что ограбление аптечного склада не обошлось без Савича. О, ты не знаешь, какая-то хитрющая лиса. Гарантируй 1000 марок, и я тебе раскушу этот орех. Имею ключик тебе, слава и спасибо гестапо, мне гроши. Давай согласие, не тяни, твой кравец». Написано алоўкам, па-расейску, з памылкамі. Шыковіч прачытаў другі раз, трэці, здзіўлены, узрадаваны. Потым з удзячнасцю паглядзеў на капітана. Зачыніўшы сейф, Сербановскі круціў на пальцы ключы і тлумачыў: «Гэта з архіва следчага паліцыі Хведара Швагерова. І яго судзілі в 45-м, далі 15 год. Я вось разбіраю судовыя матэрыялы. На жаль, тады ніхто не расшыфраваў гэтай запіскай. Хто пісаў? Калі? З якой прычыны? Відаць, палічылі, што намёк на Савіча непаразуменнем. Прыйдзецца расшыфроўваць цяпер?» Яны глядзелі ў вочы адзін аднаму, глядзелі з той шчырасцю і разуменнем, якое яднае людзей, робіць сябрамі. Сербановскі адчуў, зразумеў, як раптам змяніў сваю думку аб ім пісьменнік, і парадаваўся, хоць лічыў, што яму не да твару выяўляць, якія б там не было пачуцці. А Шыковіч, наадварот, адчуваў, што ён не можа, не мае права апусціць вочы, пакуль не скажа гэтаму, на першы погляд, сухому чалавеку нейкія асаблівыя словы. «Слухайте, Анатоль Борисович, как мы з вами былі ў больш блізкіх адносінах, ух, як я зараз вылаяў бы вас, а? Ведаеце, ёсць такія нецэнзурныя словы, якія пры адпаведнай інтанацыі лепш і мацней за любую пахвалу». «Мне не трэба пахвалы, Кирилла Васильевич. Толькі, калі ласка, не думайце, што я і мае калегі заўсёды падбіралі толькі тыя дакументы, якія абвінавачваюць. На месцы вашага калегі, Кирилла Васильевич, поверьте, что для меня самая радостная работа доказать, подтвердить сумленность советского человека». Шыковіч працягнуў яму руку. Яны застылі ў моцным сяброўскім поціску рук. «Памажыце нам.
а я помогу вам. Дякую, Анатоль Борисович. Шматтонная станіна павольна плыла ў цесным праходзе паміж станкамі, паўсабранымі гатовымі шэрымі і ярка пафарбаванымі для экспарту. Высока над дахам цеха сунулася шкляная будка крана. Дзяўчына ў сінім чыстенькім камбінезоне, стракатай, як вясновы луг касынцы, пільна сачыла за рухам станіны, за людзьмі ўнізе, занятымі працай. Зараз нехта са зборшчыкаў возьме гэтую дэтальку, павядзе па праходу і пакажа месца, дзе яе паставіць. Павіснуць аслабленыя тросы, лёгка адчэпяцца крукі, яна падцягне іх на небяспечную для людзей вышыню, і тады кран з грукатам і звонам ад'едзе назад. Часам ёй доўга прыходзіцца сядзець без працы, чакаць, пакуль механікі і зваршчыкі дадуць новую цяжкую дэталь. Яна азірае цэх з вышыні і зайздросціць слесарам. Яны працуюць увесь час ад гудка да гудка. Сярод вялізных машын маленькія людзі, як мурашкі, але машыны гэтыя, прыгожыя і разумныя, збіраюцца іх рукамі. Праўда, без яе працы, без крана яны нічога не сабралі б, бо не здолелі б падняць нават невялікі вузелок. Гэтая думка заўсёды суцяшае Ніну. Не апошні вінцік і яна у цеху. Ніна пазваніла: «Прымайце сваю дэтальку». З-за станка вынырнула знаёмая постаць. Хлопец у береце спыніўся ў праходзе, спіной да яе, глядзіць некуды ў канец цеха, дзе працуюць упакоўшчыкі, быццам не чуе і не бачыць, што на яго паўзе 200-пудовая аграмадзіна. Ніна рэзка затармазіла кран, станіна небяспечна гайданулася, кранаўшчыца пазваніла гучна, злосна. Хлопец ні з месца. Ніна высунулася з будкі, закрычала: «Эй, ты! Доўга варон будзеш лавіць, раззява!» Тады Славік павярнуўся, ухмыльнуўся на ўвесь замурзаны твар, бліснуў прыгожымі зубамі, сарваў берет і прыветліва махнуў іх: «Ах, гэта вы, лэдзі! Рады вас вітаць і пачуць анёльскі галасок і арыстакратычны стыль!» Але ў гэты момант нехта са слесараў заляпаў малатком так, што зазвінеў увесь метал у цеху. Ніна не разабрала ніводнага слова, а Славік пачуў, як яна кінула з вышыні, як камень: «Піжон! Запішам і гэта на твой рахунак, дарагі дятлік!» падумаў Славік і, нахіліўшыся, спрытна нырнуў пад станіну, што па тэхніцы бяспекі таксама забаранялася. З'явіўшыся на другім баку, надзеў парусінавую рукавіцу і павёў станіну на месца. Рабіў ён гэта спачатку лёгка і няўважліва, як вопытны майстар, але паставіць дэтальку на месца, на другую станіну, аснову станка, не так проста, як Славіку здавалася спачатку. Пры ўсім уменні і спрытнасці кранаўшчыцы станіна гойдалася, адыходзіла то ў адзін, то ў другі бок. Пасля 2-3 спроб Славік зразумеў, што яму не вытрымаць гэтага па сутнасці першага экзамену, і вырашыў, што ва ўсім вінавата чортава дятліха. Там у будцы яна знарок робіць так, каб паказаць яго няздатнасць, здзекуецца. Ну, чакай жа, ён задраў галаву і крыкнуў: «Эй, ты, варона!» Але Ніна была такая засяроджаная,
што востры тварык з доўгім носікам, за што Славік адразу ахрысціў яе дятлікам, яшчэ больш завастрыўся і выцягнуўся. Славік азірнуўся, каб паклікаць Тараса. Гонар дазваляў яму ў цяжкіх абставінах звяртацца за дапамогай да Тараса і да Косці, больш ні да каго. Але ў той міг з'явіўся Іван Ходас. Славіка ажно перасмыкнула. Зноў Ходас, а? Гэты востры на слова, зласлівы, непрымірывы Іван заўсёды оказваецца побач, калі ён, Славік, трапляе ў няёмкае ці цяжкае становішча. Быццам назірае за ім. Ходас ледь прыкметнымі дырыжорскімі рухамі левай рукі паказаў Ніне, у які бок скрануць станіну, павёў яе на сябе, глянуў па зрэзу бакавой пліты, нібы прыцэліўся і, даўшы каманду кранаўшчыцы ад'язджаць, лёгка і проста паставіў станіну на месца, пас у пас, шчыльна, шчыліна ў шчыліну. Калі кран з грукатам ад'ехаў, Ходас, аглядаючы аснову будучага магутнага станка, спытаў быццам між іншым: «Ты працаваць сюды прыйшоў? Ці забаўляцца?» «А што?» — адразу натапырыўся Славік. «А тое, што ў цэху працуюць, а крыўляцца можаш у парку. Калі я не здолеў паставіць гэтую штуковіну, значыцца, я крыўляюся? Добранькая дапамога!» Іван узняў галаву, і вочы яго, звычайна блакітныя, як два лясныя азяркі ў ясны дзень, пацямнелі, быццам на іх упаў цень ад навальнічнай хмары. Славік ужо і раней прыкмеціў незвычайную зласлівасць колеру яго вачэй і забаўляўся гэтым. Крыўляўся пад кранам, вытанцоўваў перад станінай, як дурань перад труной. «Дзякую, маэстра, вось гэта зусім Славік пракаўтнуў слова, бо Іван неспадзявана схапіў яго за нагруднік камбінезона і гневна прашаптаў: «Ты! Не кідайся гэтым словам, дзе папала. Для мяне яно святое, зразумеў, піжон!» І, расчапіўшы пальцы, сказаў звычайна: «Замацуеш асноўныя балты, прывінціш кранштэйны». І вочы яго сталі блакітнымі. Знешне грубаваты і цынічны, Славік быў уражлівы і па-дзявочы сентыментальны. Застаўшыся каля станка адзін з цяжкім ключом у руках, ён раптам адчуў сябе прыніжаным і абражаным. Рукі дрыжалі, ключ зрываўся з гайкі, і яму хацелася плакаць. І работа здалася ненавіснай, прыніжаючай яго чалавечую годнасць. Які здзек лёсу, столькі найвышэйшых мар, і раптам завінчваць гайкі. З'явілася жаданне кінуць усё да д'ябла, пайсці з завода і ніколі больш не вяртацца. Але за апошні тыдзень, як ён працуе ў брыгадзе, у яго з'явілася новая рыса. Нейкі своеасаблівы гонар. Дакажу, што і я не горшы за вас, за Тараса і яго брыгаднікаў, за бацьку, за Яраша. Разам з тым ён працягваў сваю ранейшую лінію, пераконваў самога сябе, што ўсе другія не лепшыя за яго, што яны проста па-ханжаску прытвараюцца, іграюць як акцёры, высакароднасць і высокую свядомасць. Сябра брыгады, ён радаваўся, калі ў брыгадзе нешта не ладзілася, ці нехта дрэнна гаварыў пра яе. У першы дзень да яго падышоў стары рабочы. Славік адразу адзначыў, што чалавек худы, і падумаў:
Не дужа сыта, відаць, харчуецца. Рабочы спытаў з хітраватай усмешкай, кінуўшы ў той бок, дзе хлопцы збіралі станок. У брыгадзе будзеш? Ага. Вучнем? Хацеў за інжынера. Не бяруць? Як пралез? Па блату? Куды? У брыгаду? Ага. Значыцца, і ў гэтую брыгаду могуць пралазіць па блату. Амаль узрадаваўся Славік і адказаў: па блату, я сваяк Ганчарова. Ясна, сваяк сваяка. Ага. Славіку хацелася, каб рабочы пачаў ганіць брыгаду і нават Тараса, хоць у душы быў удзячны Тарасу за сяброўскую падтрымку. Але рабочы сказаў іншае. Ганчароў чалавек правільны, але дзівак, лепшы зборшчык, 5 разрад, працуй, заганяй манету, дык не. Ну, хочацца яму вучыць такіх смактункоў, як ты. Няхай у фазаў ідуць, а ён у брыгаду. Не было на зборцы брыгад. Яны перайначылі, даюць 150%. Але што ён мае ад гэтага, Ганчароў? Вось чаго я не магу зразумець. У яго 5 разрад, у Косці другі, а прагрэціўку дзеляць пароўну. Дзівак? У Тараса бацька багаты, вырашыў падыграць Славік. Яраш? Ён жа не родны. Але ўсё адно грошай дае колькі хочаш. Маніш, усміхнуўся рабочы. Навошта ж яму тады жыліцца так на зборцы? Свядомасць. Але ёсць такія людзі, уздыхнуў чамусьці стары. Можа, пашкадаваў, што ён пражыў сваё жыццё. Не зусім так, сказаў. Ну, Ярашу не шкада. Залатыя рукі мае чалавек. Люблю людзей умелых. Такім і 1000 можна плаціць. А колькі вы выганяеце? Ды як калі? 1,5, 2. Славік свіснуў. Што ж гэта па вас не відно? І, уцягнуўшы шчокі, сціснуў іх пальцамі, разявіў рот, мовляў, чаму ж такі худы? Рабочы в адказ мазануў Славіка па твары намасленай веташшу. Вытры нос! Стары, відаць, пакрэўдзіўся. І Славік абразіўся таксама. Каб хто ў іншым месцы гэтак зняважліва пэцнуў па твары, не паглядзеў бы не на ўзрост, не на пасаду, ні на што, а тут прыйшлося змаўчаць. Увогуле, ў першы дзень яму не пашанцавала. Як пэцнулі па твары, гэта хоць ніхто не бачыў. А вось другое яго ўніжэнне бачылі многія. Ён стаяў і з цікавасцю разглядаў вялізныя станкі. Раптам званок угары. Ён задраў галавой, жахнуўся, на яго паўзла агромністая станіна. Ён не ведаў яшчэ тады, якая паслухмяная машына-кран, і як спрытна і лёгка можа праносіць па цесным праходзе шматтонныя дэталі беленькая хударлявая дзяўчынка-кранаўшчыца. Здалося, што ніхто не здолее спыніць інерцыю гэтай макіны, і яна вось-вось раздавіць яго, і ён адскочыў, як спалоханы заяц. Моцна выцеўся аб станок ногой і ледь не распластаўся на чорнай прамасленай зямлі. Калі ж убачыў, што станіна нерухома павісла, а з вышыні, з будкі выглядае дзюбаты тварык і весела смяецца, Славіку захацелася праваліцца скрозь зямлю. У той момант ён узненавідзеў кранаўшчыцу. І вось цяпер бравіруе смеласцю да парушэння правілаў тэхнікі бяспекі.
За гэта яго не раз ужо лаялі майстар, Тарас, хлопцы. Всялякія маральныя павучанні Славіка раздражнялі. Лаянка майстра Галыгі яму спадабалася. Той пакручаста мацюкнуўся і пагразіў, што выганіць з завода без лішніх слоў і настаўленняў. Славік, сам балбатлівы, паважаў людзей немнагаслоўных і рашучых. Сказаў, зрабіў. Пагроза майстра крыху падзейнічала. Дні два ён не выкідваў ніякіх конікаў. Увогуле, взаемаадносіны паміж людзьмі на заводзе яму падабаліся. Няма той інтэлігенцкай ветлівасці, як на студыі. Але няма і прытворства. На студыі Славік бачыў, як асобныя рэдактары, акцёры часам нават падхалімнічалі перад дырэктарам, перад галоўным рэжысёрам. На заводзе людзі ўвесь час заняты працай. Не збіраюцца, каб расказаць новыя анекдоты ці пагуляць у шашкі, як на студыі, не пляткараць. Калі часам лаюцца, дык вось так, як Галыга, на ўсю моц, адкрыта і шчыра. А галоўнае, падабалася прадукцыя. Это табе не асвятляльны штатыў, а спецыяльны, па асобаму заказу Балгарыі, гарызантальна працяжны аўтамат з цягай у 60 тонн. Ці вунь другая штучка. Вертыкальны станочак вышынёй з добры дом. Відаць, павінна з'яўляцца нейкае асаблівае пачуццё, калі ўласнымі рукамі збярэш такі станок. Электрыкі ўставяць яму душу, прыйдуць інжынеры і пачнуць выпрабавання. Хлопцы здалі ўжо адзін такі станок, і Славік прысутнічаў на выпрабаванні. Ён прыдзірліва назіраў за брыгадай, упершыню тады сур'ёзна падумаў, што недарэмна пішуць у кнігах пра асобую рабочую гордасць. Гэтыя мурзатыя чэрці могуць ганарыцца. Не станок, цэлая паточная лінія. Аўтаматычная загрузка і разгрузка дэталей, аўтаматычная ачыстка стружкі і 300 трактарных утулак за гадзіну. Няхай радуюцца браты-балгары. Добра было б, каб пісалі дзе-небудзь у пашпарце, хто збіраў станок. Глядзі, неўзабаве магло б з'явіцца Уладзіслаў Шыковіч. Славік падумаў пра гэта зусім сур'ёзна. Без звычайнай іроніі над уласным жаданнем. Гэтак жа сур'ёзна прапанаваў у канцы змены. За такі станок не пашкодзіла б, і пацёр падбародак. Брыгада, як адна сям'я, ішла па заводскім двары, любуючыся мяцеліцай тапалінага пуху. Славіка быццам не пачулі. Гэта кранула яго самалюбства. На мяне, значыцца, можна не звяртаць увагі. Чакайце, чакайце ж. Але праз хвіліну адгукнуўся Лапацін. А можа, праўда, хлопцы? Ты забыўся на ўмову? Тарас спытаў. Як лёгка ты ідзеш на спакусу, зласліва кінуў Лапаціну Ходас. Не спакушай мяне, галубка, жартаўліва праспяваў Костя. Мяне чакае Зоя, па-прафесарску паправіў акуляры Генрых. Глядзі, як бы ён не перавярнуў цябе ў сваю веру. Хто ён? Якую веру? Хто ён? Я? Дык я тут, жывы, здаровы, імя Уладзіслаў Шыковіч. Хлопца заела, што Ходас сказаў ён,
нібы яго Славіка няма тут, ці ён няроўны ім. Але раскрычаўся ён знарок, каб другія рабочыя каля прахадной пачулі, што не такі ўжо лад і дружба ў гэтай камуністычнай брыгадзе. Тарас балюча сціснуў яго локаць. Славік, сціхні. А чаму ён увесь час глядзіць на мяне з-за воблачных вышынь? Я што, ніжэйшая істота? Што ты мелеш? Як я на цябе гляджу? Калі чалавек залішне высока ставіць сябе, яму ўвесь час здаецца, што другія хочуць прынізіць яго. Гэта манія, сказаў Генрых, прыветліва махаючы камусьці рукой. Варэнік быў заўсёды падкрэслена ветлівы, і нечаканы філасофскі вывад яго збянтэжыў Славіка. Ён не адразу знайшоў, што адказаць, а тут яшчэ напорыста даводзіў Тарас: не будь ты такім пеўнем, не прыдзірайся да слоў. Свае ж хлопцы ўсе, і, як ты кажаш, жывыя, здаровыя. Не гаварыць жа нам з рэверансамі. Хлопцы, кампраміснае рашэнне. У сталоўцы чыгуначнікаў п'ём піва, прапанаваў Вася Лапатін. А як ты абыдзеш свой дом? Вера даўно пільнуе, засмяяўся Костя. Размова пайшла ў другім кірунку, і Славік хутка забыў сваю крыўду. А вось сёння, пасля новай сутычкі з Ходасам, успомніў усё да драбніц, пачынаючы з першай сваркі за сталом на дачы. Чаму ён чапляецца? Што яму трэба? Кіну да д'ябла, ну іх! Не, так лёгка я не кіну. Я вам наладжу салодкае жыццё. А пайду, дык з музыкай, пагражаў ён усёй брыгадзе. Але падышоў Тарас, паглядзеў, як ён працуе, сказаў па-сяброўску шчыра: Слава, ты неправільна трымаеш ключ, таму ён у цябе зрываецца. Вось так трэба. І паказаў, як трэба. Маленькая ласка, і знікла злосць на ўсіх. Засталася на аднаго хіба Ходаса. Панядзелак, кажуць, цяжкі дзень, але той панядзелак быў незвычайны. Пачынаўся ён амаль святочным настроем, асабліва ў Тарасавай брыгадзе. Сам Тарас, Генрых і Костя прыйшлі на завод з газетамі і віталіся словамі. Чытаў? Ого, а ты, Костя? Усяго не паспеў. А я, браткі, да цешчы ездзіў. Галава балець, шчыра прызнаўся Лапатін, вінавата зморшчыўшыся. Няхай жывуць цешча і шчырасць, весела выгукнуў Славік. Нават я пра галаву не прызнаўся б. І гарэзліва аглянуўся. Ша, каб ніхто не пачуў. Не блазнуй, калі гавораць пра такія рэчы, асек яго Іван. Ужо тады Славіку хацелася шчапіцца з ім. Але размова сапраўды ішла занадта сур'ёзная. Славіка яна таксама цікавіла, праўда, больш з іншага боку. Всё з таго, шчыра хлопцы так зацікаўлены і так блізка бяруць да сэрца ўсё, што запісана ў надрукаваным учора праекце праграмы, ці па звычцы выказваюць газетныя пачуцці? Гэтае пытанне ўзнікла ў яго яшчэ учора у адносінах да бацькі і Яраша. Класік, так Славік называў бацьку ў яго адсутнасць, прыліп да дачы. Калі не трэба на работу, яго немагчыма сілком выпіхнуць у горад. Гатовы сядзець на адной цыбулі і грыбах, абы не ехаць лішні раз. Но тут раптам
У добрую спякотную нядзелю паляцеў пасярод дня знарок па газеты. А Яраш адмовіўся нават пайсці на раку. Так нецярпліва чакаў гэтых газет. Яны абодва зачыніліся ў пакоях і чыталі да самага вечара. А потым да позняй ночы спрачаліся каля кастра. Славік спачатку паставіўся да павышанай цікавасці бацькі Яраша даволі скептычна. Ён чуў размову, што ў праграме будзе запісана наконт прыватнай уласнасці, дач, машын. Ці не гэта пагнала старога па газеты? Адвячоркам бацька загадаў яму катэгарычна і не дужа прыязна: прачытай. Можа, паразумнееш? Ён разгарнуў правду і ў потай свіснуў. Гэтулькі чытаць? 10 газетных полос. Але асобныя раздзелы прачытаў. І адразу ж з першых радкоў зразумеў, якое ў яго было вузкае і прымітыўнае ўяўленне аб будучай праграме, пра якую многа гаварылі. Партыйны дакумент захапіў юнака незвычайнай шырынёй філасофска-палітычных і эканамічных палажэнняў, грандыёзнасцю практычных планаў. Быў яшчэ адзін нечаканы вынік — азнаямленне з праграмай. Бадай упершыню Славік зразумеў, як мала ў яго тэарэтыка новай маралі ведаў. Да ўсяго ён ставіцца скептычна, нігілістычна, а сам што ведае, што адкрыў, што зрабіў, пасвяціў на тэлестудыі, звінціў 100 гаек? Гэтыя думкі спалохалі і засмуцілі. Пачынаю здаваць пазіцыі. Уступаю пад напорам прапаганды, падумаў ён і акуратненька, без паказной, а з сапраўднай пашанай згарнуў газету. Маці, якая не спускала з яго вачэй, сказаў: «Не для майго маленькага розуму такія высокія матэрыі». Самакрытычнасць сына, які раней быў даволі высокай думкі пра свой розум, спадабалася Валентине Андреевне. Яна лагодна сказала: «Але всяго адразу не ахопіш. Это трэба вывучаць паступова, удумліва». Калі хлопцы спыталі, ці чытаў праграму Славік, ён прыгадаў словы маці і тут жа перакруціў іх, як кажуць, дагары нагамі. Всё тое ж недарэчнае жаданне вызначыцца, не быць падобным на другіх. А навошта? Прымусяць вывучаць? Вось тады прачытаю. А без прымусу ты не можаш, зноў не стрымаўся Ходас. Была другая прычына пасварыцца з ім. Але Тарас умеў спрытна адвесці размову ад Славікавых, часам залішне гарэзлівых, часам празмерна сур'ёзна песімістычных і амаль заўсёды недарэчных заўваг і адказаў. Хлопцы гаварылі аб праграме так, што ў Славіка зноў з'явілася захапленне яе велічнасцю. Ён слухаў моўчкі і сур'ёзна. Ды раптам выявіў, што Іван Ходас не чытаў праграмы. Нават газету не бачыў. Славік зразумеў гэта па тым, як ён разглядаў Тарасаву газету, а робіць выгляд, што чытаў. Паўтараю ўсё, што гаворыць разумны Генрых Варэнік. Ой, вось ты які мараліст, ханжа! Узрадаваўся Славік,
падзенню свайго ворага. Чакай жа, я зараз цябе злаўлю. І ўжо пачаў успамінаць тыя раздзелы, якія прачытаў учора, каб на іх выкрыць Ходаса. Але перашкодзіў гудок. Праз якую паўгадзіну яны сутыкнуліся ля станіны. Страсці накаляліся. Славік гарэў помстай. У часе абеду ён знарок сеў за той жа стол, што і Ходас. Але ад іх не адступаў Тарас. Брыгадзір хітра нейтралізаваў усе прычэпкі і наскокі вучня. Ды і ад Івана все славікавы словы, што гарох ад сцяны. Пакуль Косця яго чарга выбіваў чэкі і падносіў талеркі з супам, Іван густа намазваў хлеб гарчыцай і еў. Гарчыца, відаць, была пякучая, хлопец крывіўся, чмыхаў, з вачэй сыпаліся слёзы, але еў са смакам. Славіка давяла да шаленства такая Іванова абыякавасць да яго прычэпкі. Ты за ўсю брыгаду жарэш хлеба, а ён бясплатны. Не бясплатны, уваходзіць у кошт страў. Пабудуеш з такімі камунізм, слава. Як не сорамна, абурыўся Тарас. Табе хлеба шкада? Няхай есть на здароўе. Хлеб застаецца на сталах. Гэта крык душы індывідуаліста, які не можа дараваць, што нехта з'еў больш за яго. Спакойна, быццам аб нечым пабочным, сказаў варэнік з суседняга століка. А для Славіка яго словы, што плявуха. Ён зразумеў, наколькі недарэчны папрок, які ён кінуў Івану, ганебны. Як не сорамна яму, сыну інтэлігента, які рос у выгодзе, папракнуць за кавалак хлеба рабочага чалавека. Пры ўсёй сваёй развязнасці Славік збянтэжыўся і змоўк. Раптам адчуў, што цяпер самому страшна працягнуць руку за хлебам. А хлопцы ўжо гаварылі пра другое. Кінулі дзве рэплікі і далей ніколі не перажоўваюць адно і тое ж. У размовах, як у працы, у жыцці не спыняцца, імкліва рухацца ўперад. Такі дэвіз іх. Славік сербануў гарачага супу і адставіў талерку. Ты што? Заклапочана спытаў Тарас. Хлопец зморшчыўся. Не смачна? Ды не, сёння якраз што трэба, малайцы кухары. Еш! Суп Славіку падабаўся, есці хацелася. Яму зноў стала ледзь не да слёз. Шкада сябе. Следам за гэтым прылівам жаласці да сябе, злосць на ўсіх, нібы яны вінаваты, што з-за сваёй упартасці ён застанецца галодны. А Ходас, накідаўшы ў суп гарчыцы, сёрбаў з такім смакам, што аж наварушыліся паружавелыя вушы і раздзьмуліся ноздры. Чэўкае, як свіння, падумаў Славік, каб хоць як-небудзь прынізіць свайго непрыяцеля. Да іх падышоў сакратар парткама завода Гарачкін. З тонкімі рысамі твару, белымі валасамі сакратар здаваўся маладзей сваіх год. Але на заводзе ведалі, што ён 25 год праслужыў у арміі палітработнікам. Чалавек ён памяркоўны, далікатны, але на пачатку спрабаваў заводскую дэмакратыю ператварыць у вайсковую. Я вам прынесу супу, Петро Савельевич, прапанаваў Косця, калі сакратар падсеў да іх стала. Дзякую, няма калі, 1000 спраў. Я пазней паабедаю. Калі ў сталоўцы не будзе рабочых, хацеў уедліва спытаць Славік, але стрымаўся. Хлопцам, пасля змены правядзём мітынг. Скажам наша рабочае слова аб праграме. Трэба
каб хто выступіў ад вашай брыгады. Тарас: ды ну, хлопцы, ну неёмка, ўсё я ды я. Правільна. Лепш, каб хто з сябраў брыгады. Тады Іван, ён народжаны прамоўца. Значыцца, дамовіліся. Ходас, звярнуўся сакратар да рабочага. Іван кіўнуў галавой. Падумайце, што вы можаце яшчэ зрабіць да з'езда, сказаў сакратар да Тараса. Паглядзіце свае абавязательствы. Тады Славік гучна, здзекліва і зларадна хмыкнуў. Ха! А што ж ён скажа, Ходас? Ён жа газеты ў вочы не бачыў. Іван падскочыў. Твар яго ўміг наліўся крывёю. А ты бачыў? Я не толькі бачыў, я чытаў. А ты ўпершыню Тараса пабачыў, а збіраешся выступаць. Балбатун ты, сам ты балбатун, большага за цябе. Ах, я балбатун. Тады скажы шчыра і сумленна, чытаў? Ага, маўчыш. Ты ж з Валькай на пляжы пракачаўся. Ну, ты... Іван сціснуў кулак. Слава! Што слава? А я выкрываю няшчырасць і ханжаства. Славік знарок амаль крычаў, каб пачулі другія рабочыя, каб прыцягнуць іх увагу. Ён бачыў, як Тарас і ўсе хлопцы стараюцца спусціць на тармазах гэтую непрыемную размову. Тарас пацягнуў за палу пінжака Івана, прымусіў яго сесці, сціснуў локаць і сказаў да сакратара: мы абмяркуем, Петро Савельевич, выступленне ад брыгады будзе. Гарачкін стаяў і моўчкі слухаў, пільна разглядаючы Славіка. Праніклівы позірк сакратара і бянтэжыў, і яшчэ больш раздражняў няўрымслівага юнака. Славік, дай папіросу, працягнуў руку Лопатін. Люблю грозу в начале мая, декламаваў у талерку Генрых. Что вы загаворваеце зубы? Не стихаў Славік, яшчэ больш павышаючы голас. Вам хочацца быць добранькімі? Чаму ты змоўк, прамоўца? Няма чого сказаць? Дэмагогі! Гарачкін раптам ляпнуў далоняй па стале. Даволі! Мітынгаваць, Шыковіч. Абед канчаецца, сказаў і пайшоў другі канец залы. Славік, як бы дэманстратыўна выконваючы загад сакратара, пачаў на поўны рот есці котлеты. За сталом сталявалася цяжкая цішыня. Нават жавалі бесшумна, не ўзнімалі вачэй. Толькі Генрых, разглядаючы шклянку з рэдкім ружовым кісялём, ціха декламаваў. Дорогая, сядем рядом, поглядим в глаза друг другу. Сакратар парткама выклікаў Тараса. Але і экземплярчык ты прыцягнуў. Мне казалі, я не верыў. Ох, разваліць ён табе брыгаду. Калі ён можа разваліць брыгаду, то грош нам цана. Чаго мы варты? Ты самакрытычны. Але май на ўвазе, Славік твой не такі наіўны, як табе здаецца. У яго даволі цвёрдыя перакананні. Не Ходасу ён крычаў, а ўсім, хто абедаў, хацеў памітынгаваць раней. Ходас, зачэпка. Тараса здзівіў такі нечаканы паварот у разважаннях сакратара. Баяцца Славіка? Смешна. Ты чуў, што ён крычаў? Дэмагогі. Хто дэмагогі? Хто не прачытаў?
шмат хто не паспеў прачытаць. Але не меў ходас маральнага права згаджацца выступаць, запярэчыў Тарас. Тут Шыковіч праўду казаў. Іншая рэч, як ён гэта сказаў. Непрыязь у іх адзін да аднаго, во што дрэнна. Што ж, глядзі на тваю адказнасць, калі што, будзеш адказваць перад парткамам. Мітынг уразіў Славіка перш за ўсё сваёй масавасцю. Звычайна пасля змены рабочыя спяшаюцца хутчэй дадому, асабліва жанчыны. Іх цяжка затрымаць на 5-10 хвілін. Савік знарок праціснуўся да прахадной, каб пабачыць, як рабочыя будуць уцякаць, сварыцца з вартаўніком. Але нічога гэтага не было. Тыя ж самыя жанчыны, наадварот, ціснуліся бліжэй да трыбуны, выкарыстоўваючы сваё жаночае права быць наперадзе. Людзі засяроджаныя, сур'ёзныя, уважлівыя, і старыя, і моладзь, і што дзіўна, не было нудных прамоўцаў. Это таксама ўразіла Славіка. Все гаварылі з такой палымянасцю, што ў хлопца зноў з'явілася тое пачуццё захаплення, якое ён адчуў учора, калі чытаў праект. Толькі выступленне Тараса яго насцярожыла. Брыгадзір гаварыў пра маральны кодэкс будаўніка камунізму. Славіку здалося, што гэта знарок для яго. Ён страшэнна не любіў, калі хто-небудзь пачынаў чытаць яму мараль з мэтай перавыхаваць. Тады ў яго з'яўлялася жаданне зрабіць всё наадварот. Разам з насцярожанасцю ён адчуваў задавальненне, што не даў ходасу пакрасавацца перад народам. Хацелася глянуць пераможанаму ворагу ў твар. Славік пачаў прабірацца наперад, на яго зашыкалі, каб не перашкаджаў слухаць, і ён не адважыўся хваляваць ціхае людское мора, застыў на месцы. Ён адчуў, усвядоміў веліч гэтага мора, яго магутную сілу, разумную сілу, якая не разбурае, а стварае. І, можа, упершыню адчуў сябе часцінкай гэтай сілы. Аднак разуменне таго, што ён часцінка, вельмі маленькая яшчэ на гэты раз, не здалося яму зневажаючым яго чалавечую годнасць. Ён выходзіў з завода цераз шырока адчыненыя вароты ў натоўпе рабочых з нейкім асаблівым гонарам. Чамусьці яму хацелася, каб у гэты міг яго ўбачыў бацька. Шафёр гнаў па лясной дарозе як ашалелы. Ой, глядзі, разаб'е, а дарогі такой кіламетраў 20. У некранутым сасновым бары тоўстае карэнне, цэлыя карнявыя вузлы, як добрыя камяні. У дубовых гаях старыя грэблі, на якіх мала засталося насцілу, адны ямы, палітыя ўчарашнім дажджом. Шафёр ні на што не зважаў, а побач з ім у кабіне бестурботна спаў старшыня. Шыковіч праз шкло ў задняй сценцы бачыў, як збоку ў бок матлялася пляшывая галава. Яго і 2 дзяўчат-калгасніц кідала ў кузаве, як тыя кавуны, ад борта да борта. Дзяўчаты смяяліся, хапаліся адна за адну. Потым, асмялеўшы, пачалі хапацца і за яго. Кірылу падабалася такая непасрэднасць і тое, што яго не лічаць яшчэ за старога, калі падбіваюць на жарты.
Неяк асабліва хваляваў дотык маладых дужых рук, ад якіх пахла зямлёй і зернем. Ад мяшкоў, на якіх яны сядзелі, патыхаў цёплы водар збажыны. Але хутка Шыковіч адчуў, што ад такой вясёлай язды пачынае балець усё нутро. Не тыя гады, каб так трэсціся. Нарэшце выехалі з лесу на асушанае балота. Дарога праз тарфянікі, што коўдра, роўная, мяккая і дзіўна. Ці так здалося на раўніне, дзе няма за што зачапіцца воку, ці на самай справе. Шафёр павёў машыну асцярожней і павольней. Сціхлі дзяўчаты, як бы засароміліся сваёй лясной гарэзлівасці. Нават прачнуўся старшыня. З яго боку з кабіны пацягнула папяросным дымком. Кірыла прылёг на мяшкі і паглыбіўся ў разважанні. Трэба будзе выясніць, колькі служыць машына пры такіх дарогах і такой яздзе. Варта ўставіць дзе-небудзь пра тып старшыні. Як з гадамі мяняецца іх знешні выгляд. Такіх, як гэты грак, я даўно не сустракаў. Вынырнуў быццам з 45-го года. Немалады, год пад 50, старшыня больш за ўсё нагадваў калгасных кіраўнікоў таго далёкага пасляваеннага часу, непаголены ў зашмальцаванай даўно відаць нямытай гімнасцёрцы з чорнага грубаватага сукна, у старамодным дыяганалевым галіфе, у пажоўклых ботах і, галоўнае, з кірзавай палявой сумкай, невядома чым туга напакаванай. Гэтая пацёртая на вуглах сумка проста такі прываражыла Шыковіча. Няўжо з ваеннага часу, карцела спытаць. Убачыўшы каля складоў закуп зерня старшыню з загалля, Шыковіч зразумеў, чаму сакратар райкама спрабаваў адгаварыць яго ад паездкі ў гэтую далёкую вёску, куды нават раённыя работнікі рэдка заглядваюць. Беразоўскі, стары знаёмы Шыковіча, некалі працаваў у абкаме камсамола. Малады энергічны сакратар сустрэў Шыковіча з радасцю. Нарэшце ты заглянуў у наш забыты творцамі раён. Цяпер я тебе не выпушчым. Мне трэба перш за ўсё дабрацца да загалля. Сакратар насцярожыўся. Чаму адразу ў загалля? Ды так, кажуць, цікавая вёска, ухіліўся ад тлумачэння Шыковіч. Вёска за 7 лясамі, 9 балотамі, этнаграфічны куток. Гэтым і цікава, але, скажу табе шчыра, калгас там не самы лепшы. А мне і трэба не самы лепшы. Значыцца, маеш намер пісаць разгром. А ты баішся. А хто не баіцца? Ваш брат настрочыць, а нас на бюро абкама па сігналу газеты. Каму-каму, а табе вядома, што пры ўсёй той велізарнай рабоце, якую вядём у апошнія гады, і пры пэўных поспехах хапае і прарэхаў. Шмат якія намаганні тонуць, як у бяздоннай бочцы, то засушыла, то падмачыла. Працуеш, а вынікі... Незадаволены вынікамі. Якая можа быць задаволенасць? Вышэй 9 цэнтнераў, ніяк не можам узняцца. А кукуруза? О, кукуруза якраз добрая. На круг цэнтнераў па 300. Лепшая, чым летась? Лепшая. А летась у вас, здаецца, было па 600. Беразоўскі засмяяўся. Гэта твой друг Раманаў.
у кабінеце на паперы вырошчваў пагэтулькі. Ты ў яго быў трэці, маеш вопыт. Цяпер за такі вопыт будзеш глядзець на неба, вось пра што. Сакратар склаў пальцы ў выглядзе крат. А не здаецца табе, Барыс Петрович, што нежаданне пусціць журналістаў слабы калгас — гэта сцэна з той жа оперы «Паказуха»? Беразоўскі пакрыўдзіўся. Я хацеў памагчы табе напісаць такі нарыс, за які цябе пісаку пахвалілі б, а ты гонь як вытлумачыў. Ну дык каціся ты ў сваё загалле. А як туды дакаціцца? Добра, не будзем крыўдзіцца адзін на аднаго, то яшчэ пасварымся. Пачакай гадзіны 2, я правяду нараду дырэктараў школы і пасля завязу цябе сам. Але, блукаючы па райцэнтры, Шыковіч падышоў да склада, дзе стаяла чарга машын са збажыной, і натрапіў у канторы на загальскага старшыню. Грак, калі Шыковіч звярнуўся да яго, акінуў падазроным позіркам, спытаў коротка: «Хто?» «Лектар». Шыковіч не хлусіў. Кожны раз, выязджаючы ў раён, ён браў у абкаме партыі лектарскую пуцёўку. Часцей за ўсё рабіў даклады пра літаратуру. Але цяпер яму хацелася расказаць сялянам аб праекце праграмы, пачуць іх думкі. «Лектар — рэч патрэбная», — паблажліва дазволіў пад'ехаць супакоены старшыня. Але, пераканаўшыся, што едзе ў калгас птушка невялічкая, ніякі не рэвізор, ён тут жа страціў сялякую цікавасць да гэтай рэчы патрэбнай. Шыковіча такое вызначэнне лектара спачатку абурыла, а пасля рассмяшыла. Прыгадаўшы ў машыне, што ён рэч патрэбная, не стрымаўся, усміхнуўся, пакруціў галавой. Дзяўчаты глядзелі на яго, як на дзівака. Зноў лес, зноў балота, неасушанае, з дзедаўскімі грэблямі. І вось яно, загалле. Вялікае сяло ў падкове дубовых гаёў. Не вызначаюцца яшчэ асаблівай навізной нашай вёскі. Пра гэта многа гаварылі і пісалі, пісаў і Шыковіч. Але амаль усюды, дзе ён не ездзіў, то бачыў побач са старымі хатамі новыя збудаванні, ці то тыповая школа, бальніца, клуб, ці новыя дамы, светлыя, прасторныя, хоць і не тыповыя, кожны будаваў па ўласнаму праекту, шмат дзе цагляныя, пад гонтай і шыферам, і бадай, што ва ўсіх калгасах новыя гаспадарчыя пабудовы. Кароўнікі, свінарнікі, над якімі ўзвышаюцца воданапорныя вежы, ветраныя рухавікі, всё гэта надае вёскам новы выгляд. Нічога новага у загаллі не было. Сяло ў вайну не гарэла, і ўсё тут было старое. Хаты, бадай што дарэвалюцыйныя, прыплюснутыя, з нізкімі і маленькімі акенцамі, з замшэлымі стрэхамі. Быццам і не раслі тут людзі, не жаніліся, не аддзяляліся ад бацькоў, не заводзілі свой куток, не дбалі, каб ён быў больш прыгожы, чым дзедаўскі. Калгасныя патрэбы, відаць, задавальнялі тыя хлявы і свірны, якія злеплены былі пасля калектывізацыі забагуленых гумнаў. На доўгай травяністай вуліцы гуляла многа малых, пасвіліся шматлікія чароды гусей. Відаць, праз гэта шафёр вёў машыну з асцярожнасцю вучня.
Куды знік той ліхач, які ляцеў па лясной дарозе з хуткасцю ветру. Больш, чым выгляд хат, Шыковіча ўразілі андаракі на старых жанчынах. Даўно ўжо ён не бачыў андаракаў. Сапраўды, этнаграфічны куток. Кірыла чамусьці падумаў пра адзенне старшыні і яго пацёртую кірзавую сумку. Андаракі хоць прыгожыя, квяцістыя, трэба купіць адзін для экзотыкі. Машына спынілася насупраць дома, які стаяў у глубіні старога і пэўна здзічэлага саду. Пладоў на яблынях і грушах не было. У суседніх сялянскіх садках чырванабокія яблыкі былі відны здалёк. Старшыня выскачыў з кабіны і, нічога не сказаўшы Шыковічу, не запрасіўшы нават управлення, хутка пайшоў па сцежцы дадому, памахваючы сваёй сумкай. Калі машына адышла, Шыковіч застаўся адзін на вуліцы. Я нават не паспеў спытаць у дзяўчат, якія таксама выскачылі з кузава, што ж там у садзе, кватэра старшыні ці калгасная канцылярыя. Ён толькі беспамылкова вызначыў, што гэта былы папоўскі дом. На другім баку вуліцы, ці хутчэй цэнтральнай плошчы, тут перакрыжоўваліся вуліцы, узвышалася былая царква. Шыковічу хацелася адгадаць, што ў гэтай недарэчнай будыніне — клуб ці склад. Ды раптам з'явіўся грак, без сумкі, з прыветлівай усмешкай на ўвесь шырокі загарэлы твар. Таварыш Шыковіч! Кірыл адразу здагадаўся, што адбылося. Пакуль яны ехалі, пазваніў Беразоўскі, усміхнуўся в адказ. Кірыла Васильевич. Всё было высветлена. Як жа можна так? Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Старшыня дакорліва ківаў галавой, цмокаў языком, быццам дакараў малога. Я разумею, ваш брат, інжынер нашых душ, хоча глянуць на людзей так, каб яны не ведалі, хто на іх глядзіць, а? Але мне вы павінны былі сказаць, калі трэба, я не гугу. Ды не, я хавацца не думаю. Даклад буду рабіць. Можна сёння сабраць людзей? На ваше імя прыляцяць, як матылі на агонь. О, падумаў Шыковіч, ды ён галантны мужчына. Можа, і кампліменты выдаваць. Ветліва адчыніўшы перад госцем дзверы ў кантор управлення, грак закрычаў з парога: «Трышка! Абвясціць па ўсяму сялу! Да нас прыехаў вядомы пісьменнік Шыковіч. У 9 гадзін все як адзін у клуб слухаць лекцыю!» Хлапчына з надзвычай прыгожай чупрынай, белай, хвалістай, лепшы парыскі чарульнік не зрабіў бы такой прычоскі, як зрабіла прырода. Раней, чым кінуцца выконваць загад старшыні, шчыра і моцна паціснуў Шыковічу руку і паведаміў: «Я чытаў вашу аповесць і фельетоны». Жанчына-бухгалтар, наадварот, чамусьці скептычна усміхалася. Відно было, што гэтая маладая маці кофтачку на кнопках распіралі поўныя грудзі. З белага твару не сышлі яшчэ плямы. Пры паўнаце постаці твар гэты здаваўся худым, хваравітым і бадай што быў бы непрыгожы, каб не вочы, вялікія, чорныя, хітрыя і разумныя. Да яшчэ валасы, такія ж чорныя, скручаныя на патыліцу ў вялікую куксу, рабілі жанчыну прыгожай. Неспадзявана для Шыковіча агульны пакой канцылярыі аказаўся даволі
чыстым і утульным, нават вазоны на падаконніку. А сцены абклеены сельскагаспадарчымі плакатамі, падабранымі больш па яркасці і прыгажосці, чым па іх прапагандысцкаму значэнню. Плакат, на якім з кукурузнага пачатка сыплюцца, як з мяшка, каўбасы, сала, масла, сыр, тканіна, гума і іншыя каштоўныя рэчы, аказаўся не на самым цэнтральным месцы, а ў куце каля грубкі. Грак адчыніў дзверы шыльдачкай: «Старшыня праўлення». Але Шыковіч зрабіў выгляд, што разглядае табель выпрацоўкі працадзён і не пайшоў у кабінет. Старшыня пачаў шаптацца з жанчынай. Шыковіч здагадаўся, пра што, і перапыніў іх: «Товарыш Грак, калі вы наконт абеду, то не турбуйцеся. 3 гадзіны назад я абедаў раённай чайной, за вячэру буду удзячным. У нашыя з вамі гады і пры нашай камплекцыі многа есці самагубства». Грак засмяяўся: «Я думаю, ад яды ніхто не памёр. Можа, памідорчыкаў, урочкаў маласольных, а? З прыемнасцю, але пазней, на вячэру. А палуднічак павінен быць». Цяпер ужо засмяялася жанчына. «Энергія траціцца ад усялякай работы», глыбакадумна зазначыў старшыня, каб апраўдаць сваё жаданне паабедаць. «У мяне, ведаеце, акрамя даклада, яшчэ адна справа ёсць. Скажыце, Суходол Клаўдзя Сідараўна жывая, здаровая?» «Баптыстка гэтая, яна 100 гадоў пражыве», кінуў амаль злосна Грак. «Баптыстка?» — здзівіўся Шыковіч. «Ды не баптыстка яна», — запярэчыла бухгалтар. «Ну, не ведаю, якому яна ідалу там кланяецца, але што шаманка, то шаманка. Больш хітрая, чым тыя, якіх я бачыў у якутаў. Адным словам, дармаедка». Абвясціла сябе знахаркай, варажбіткай. Ды не варожыць яна, травамі лечыць. Ты, Кацярына, не абараняй, ты сама туды ж, сорам, культурная сіла. Кінуў ён жанчыне з дакорам. А што? Яна вылечыла мяне? Вылечыла. Лекарка, прафесор, дурнота ваша бабская ёй кішэню набівае. Хочаце напісаць пра яе, товарыш Шыковіч? Ага. Дайце добранькі фельетон, я вам фактикаў падсыплю. Можа, прокуратура тады дацягнецца, а то я колькі разоў казаў нашаму прокурору, да ён усё руками разводзіць. Няма падстаў, трэба блюсці законнасць. Я іх, праўда, крыллі падрэзаў, сядзібку па самыя вуглы адшахаў. Але не такое уяўляў Кірыла гэтую жанчыну, калі пасля доўгіх пошукаў з дапамогай Яраша даведаўся нарэшце, куды знікла з горада былая сястра інфекцыйнай бальніцы Клаўдзя Суходол. Медсястра і раптам знахарка, сектантка нейкая. Ліха ведае, што такое, разважаў ён, незадаволены, ужо трохі расчараваны, ідучы па доўгай вуліцы ў край сяла. Прыгадваў, як адразу варожа насцярожылася бухгалтар, калі пачула, што ён хоча пісаць пра Клаўдзю. Што пісаць? Тлумачыць не стаў, бо раптам страціў веру, што ўвогуле прыйдзецца нешта пісаць у выніку размовы з гэтай жанчынай. Знайсці яе хаціну было лёгка. Па-першае, яна стаяла трэцяй з краю, каля самага лесу, а па-другое,
адзіная такая ў сяле. Маленькая мазанка, пабеленая на ўкраінскі лад. Высокі лазовы пляцень, якім з усіх бакоў быў абгароджаны цесны дворык, здаўся Шыковічу крапасной сцяной, за якой нехта як бы хацеў схавацца ад людзей свету. Дзе ў суседзяў былі садкі і агароды, тут адразу за плятнём шапацела на дзіва высокая кукуруза. Каралева палёў, дзіця сонечнай Украіны як бы цягнулася да мазанкі. Спалучэнне натуральнае, нават прыгожае, але Шыковічу успомніліся словы грака. Я ёй крыллі падрэзаў. І ён упершыню падумаў аб крыўдзе, якую, напэўна, мае жанчына на мясцовую ўладу і вельмі можа быць нават на гэтую цудоўную кукурузу. Ад весніц паўз хату ішла вузенькая і чыстенькая, пасыпаная жоўтым пясочкам сцежачка. Вся астатняя плошча дворыка была разбіта на малюсенькія акуратныя градкі, засаджаныя гароднінай і кветкамі. Безумоўна, не хадзіла па гэтым двары ні карова, ні каза, нават слядоў курэй не было відно, хоць невялічкі хляўчук, таксама абмазаны і пабелены, туліўся ў кутку за хатай. Шыковіч разгледзеў усё гэта, пакуль, прасадзіўшы руку ў шчыліну, шукаў адмысловую зачынялку, каб адчыніць весніцы. Ды так і не знайшоў, хоць дасканала ведаў усе старажытныя канструкцыі сялянскіх замкоў, круцёлак, засовак, зашчэпак. І тут з'явілася сама гаспадыня. Яна, нахіліўшыся, выйшла з дзвярэй, шырокімі крокамі падышла да агароджы, цераз пляцень глянула, хто там, адчыніла весніцы, але загарадзіла сцежку сваёй постаццю, акідваючы няпрошанага госця дапытлівым позіркам. Што ты за птушка? Шыковіча адразу уразіў яе выгляд. Жанчына была на добрую галаву вышэйшая за яго і значна старэйшая, чым яму ўяўлялася, зусім сівая ўжо. По-мужчынску кастлявая, крыху ўжо сутуленая, але, відаць, даволі дужая. Яшчэ яна стаяла з пучком сухой травы у руцэ, як вартавы са зброяй. Глядзела так, што Шыковічу здалося, вось-вось сцябане яго гэтым венікам па твары. Ён адчуваў, што не вытрымае яе позірку і паспяшаўся загаварыць першы. Клаўдзя Сідаровна, «Што вам?» – спытала яна. «Я хацеў пагутарыць. Пра што? Хто вы?» «Я растлумачу. Я з рэдакцыі. Опытны журналіст, ён, можа, упершыню адчуў сябе неякавата, знаёмячыся з чалавекам». У старой гневна бліснулі вочы. «Што вам трэба ад мяне? Я не займаюся знахарствам, няхай не брэшуць. Я збіраю травы, граю іх людзям. Няма такога закону, каб забараніць мне. Няма!» Яна круто павярнулася і пайшла ў хату. Шыковіч зусім разгубіўся. Чорт мяне пацягнуў за язык сказаць, што я з рэдакцыі. Калі яна зачыніцца і больш не выйдзе, тады хоць крычы пад акном, што мне трэба ад яе. А з-за плятня ўжо зыркалі цікаўныя вочы суседкі. Ляпнула акно за спіной, у хаце на другім баку вуліцы. Яго бралі пад скрыжаваны абстрэл. Мабыць, другіх сваіх наведвальнікаў сухадоліха сустракала інакш. Але паколькі весніцы засталіся адчыненыя, Кірыла рашуча ступіў у двор і спыніўся перад акном. Няхай бачыць, што ён не адыдзе, пакуль не пагутарыць. Ды жанчына праз хвіліну выйшла. У выцягнутых перад сабой доўгіх руках яна несла тоўстую кніжку ў палатнянай вокладцы.
Няўжо Біблія? Амаль са страхам падумаў Кірыла, не хапала клопату. Чаго ён не ўмеў? Дык гэта весці антырэлігійную прапаганду сярод веруючых. Суцішаў сябе тым, што гэтага не ўмее рабіць большасць прапагандыстаў, а таму і чытаюць свае лекцыі не перад веруючымі, а перад тымі, хто даўно ўжо ні ў Бога, ні ў чорта не верыць. Яна злосна сунула яму кніжку. Во! Ён адгарнуў вокладку і ледь не засмяяўся. Гэта быў том «Лекарственные растения». Во, паўтарыла яна. Всяго 5 гадоў назад выпусцілі Савецкі інстытут, медыцынскі, вучоныя, і ўсе пішуць: збірайце травы. Дык пакажыце мне закон, каб забаранялі іх збіраць. Дзе такі закон? Наступала яна. Шыковіч глядзеў на яе знізу ўгору і не адразу здагадаўся, чаму змяніўся яе суровы твар, што яго быццам памаладзіла за тыя хвіліны, якая яна была ў хаце. Жанчына паспела павязаць белую хусціну і павязала своеасабліва, не так, як тутэйшыя сялянкі, хаткай, а так, як павязваюць касынкі сёстры-санітаркі ў бальніцах. Шыковіч вырашыў не перапыняць яе. Няхай выкажацца. Не думайце, што я дурная цёмная баба. Я не маю дыплома, але я 15 гадоў рабіла сястрой у бальніцы. Былі людзі, якія верылі мне без паперак. Цяпер не вераць. Лепш за яе, нашу дурную фельчарыцу, што заявы на мяне піша. Ну, і грошы беру, а? Беру? А што мне, паміраць? Гародчык, і той абрэзалі. Клаўдзія Сідаровна, перапыніў яе Шыковіч, я прыехаў да вас зусім па іншай справе. Яна змоўкла, не разумеючы. Я хацеў спытаць у вас пра Савіча, доктара Савіча, Степана Андреевича. Як яна адразу змянілася. Адступіла на крок. Нібы спалохалася. Сцялася неяк уся, ажно ростам паменшала. Аднак твар асвяціўся нейкім унутраным агнём. Адны маршчыны разгладзіліся, другія сталі глыбей, але сказала яна яшчэ даволі сурова: Савіч 18 гадоў у зямлі, навошта ён вам? Я хачу напісаць пра яго і пра вас. Што пра нас пісаць? Што? Я хацеў бы напісаць, што Савіч быў савецкім чалавекам. І тады, калі служыў у немцаў. Але для гэтага мне патрэбны доказы, факты, сведкі. Яна зірнула на суседскі падворак і раптам запрасіла ветліва ціха: «Хадземце у хату». З дзвярэй патыхнула не кіслым і цвілым, як амаль з усіх сялянскіх сенцаў, а ліпеньскім вячэрнім лугам, густым водарам сухіх траў. У хаце таксама пахла травамі, але неяк зусім інакш. Ні сцяблін, ні пацярухі насення нідзе не было відно, хіба толькі ў тых мяшочках, што віселі на жэрдачцы над печчу, ды ў тых пляшках і шклянках, што стаялі ў куце пад лавай. А так усюды чысціня, старанна пабелены сцены і нізкая столь,
Да жаўцізны адмыта падлога, засланы квяцістай даматканай посцілкай драўляны ложак, на стале пад настольнікам круглая паляніца хлеба, абразы ў куце, два невялічкі, упрыгожаныя вышываным ручніком, самаробная рамка на сцяне, у якой пад шклом некалькі фатаграфій. Гаспадыня выцерла пярэднікам і без таго чысты ўслончык падсунула яго да стала, без слоў запрашаючы госця сесці. Сама стала пасярод хаты, сашчапіўшы рукі на грудях. Спытала ўсё яшчэ з тайнай падазронасцю. «Дык вы з рэдакцыі?» «Не верыце?» — усміхнуўся Кірыла і дастаў з кішэні пасведчанне. «Калі ласка, маё прозвішча Шыковіч». Ён пашкадаваў, што не захапіў кніжкі. Але жанчына не кранулася з месца, каб паглядзець дакументы. Яму нават стала неяк няёмка. Ён паклаў пасведчанне на стол. «А што вы ведаеце пра Савіча?» «Шмат чаго, але пакуль што рознае. Па некаторых дакументах Савіч вораг, а людзі кажуць, што да апошняй хвіліны свайго жыцця ён змагаўся з фашыстамі. Хто кажа? Хто ведаў яго? У тым ліку дачка? Зося?» Уся ўстрапянулася жанчына, хіснуўшыся наперад, і ў голасе яе чуліся здзіўленне, недавер, радасць. «Зося? Зоська жывая? А дзе яна?» «У горадзе». Шыковіч не стаў адразу тлумачыць, што дачка Савіча яшчэ ў бальніцы пасля цяжкай аперацыі. «Зося жывая. Божачка мой!» Пастарэчы неяк не то ўсхліпнула, не то засмяялася Клаўдзя Сідараўна і зарабіла круг па хаце, як бы нечага шукаючы. Дакранулася рукой да печы, паправіла занавесачку на акне. Потым раптам села з другога боку стала, падперла далоняй шчаку і пільна угледзелася ў Шыковіча. Сабраліся, безумоўна, пазней 9. Шыковіч не здзіўляўся. Летні дзень, пакуль людзі вярнуліся з поля, памыліся, павячэралі, жанчыны падаілі кароў, паклалі дзяцей, але гадзіне о 10, калі добра ўжо сцямнела, прасторная зала клуба былой царквы была паўнюткая, не праціснуцца. Перад самай сцэнай на падлозе размясціліся хлопцы-падлеткі, дзяцей не пускалі. На пярэдніх лаўках пажылыя калгаснікі і вясковая інтэлігенцыя. Далей все тыя без падзелу на ўзрост і становішча. Хто прыйшоў раней, захапіў месца. А з бакоў і ззаду стаялі жанчыны, дзяўчаты, і тыя хлопцы, якім няёмка ўжо было садзіцца на падлогу. Больше стаяла, таму Шыковіч вырашыў гаварыць нядоўга, каб не змарыць і так ужо стомленых за дзень людзей. Але тэма была проста такі неабдымная. Ён упершыню вось так вусна расказваў людзям аб праграме. А ён ніколі не быў бесстрасна акадэмічным дакладчыкам. Ён перш за ўсё выказваў свае адносіны да з'явы і заўсёды без усялякіх шпаргалак. Тут яму хацелася перадаць людзям сваё захапленне веліччу тых планаў, якія
партыя вынесла на ўсенароднае абмеркаванне. Каб ён не адчуў у самым пачатку нейкай незвычайнай хвалюючай блізкасці слухачоў таго, што лектары называюць тэхнічным словам «кантакт», то, магчыма, гаварыў бы карацей. Але аўдыторыя была на дзіва. Розныя па ўзросту людзі, і ўсе такія ўважлівыя, слухаюць, не варухнуцца. Відаць, нечаста тут бываюць добрыя лектары. Шыковіч нават не прыкмеціў, як прагаварыў 2 гадзіны. Схамянуўся толькі тады, калі ўбачыў, што адзін з тых падлеткаў, што сядзелі на падлозе, все-таки змогся, захроп, адкінуўшы галаву да сцяны. Сябры штурхалі яго са стояным смехам. Шыковіч перапыніўся, глянуў на гадзіннік. Здаецца, я аднаго даканаў ужо. Ад рогату залы хлопец адразу прачнуўся і засаромлены падхапіўся, паціснуўся праз натоўп да дзвярэй. Грак, які адзінока сядзеў за сталом прэзідыума, шырока пазяхнуў, памахаўшы перад ротам далоней, як бы адганяючы злога духа. Шыковіч зразумеў, што гэта хітры сігнал. Закругляйся. Але хацелася яшчэ сказаць аб перабудове вёскі. Не ўвогуле, а канкрэтна ў дачыненні да іх загалля. Сказаць так, каб гэта было папрокам самазадаволенаму граку, які 12 год старшынствуе тут, выстаўляе гэта як сваю заслугу, а слядоў гаспадарання яго не відно. Самае страшнае, таварышы, калі людзі звыкаюцца са становішчам, якое ёсць. Гэта называецца кансерватызмам, застоем. Ёсць хата, клуб, свіран, і добра. А якая гэта хата? Які клуб? Ці можна з такім бытам і такой культурай ісці ў камунізм? Вы мне прабачце, але я скажу вам шчыра. Сумна мне было сёння глядзець на ваше загалле. Месца добрае, прырода якая. А вось па выгляду сяла, па здабытках працы вашай, не відаць, што гэта час, калі шырока абмяркоўваюцца вялікі план будаўніцтва камунізму. Грак раптам без прычыны закашляўся. На тварах тых, хто сядзеў на першых лаўках, Шыковіч убачыў хітрыя ухмылкі. На што яны рэагуюць так? На яго словы ці на старшынёў кашаль? Слухалі уважліва, а апладзіравалі стрымана. Шыковіча гэта не збянтэжыла, ён з вопыту ведаў, што ў вёсцы амаль заўсёды гэтак. Сяляне не любяць лішняга шуму. Грак адразу падхапіўся. Дазвольце, таварыш, ад вашага імя, можа, пытанні ёсць? Перапыніў яго Шыковіч. Пытанні ў каго ёсць? Амаль злосна ўжо выгнукнуў старшыня. Ёсць. Падняў руку высокі мужчына сярэдніх год. Что там у тебе, Казимир? Тут вы нам, товарищ лектор, добра ўсё рассказали, дзякуй вам. Але я вось наконт перабудовы. Вы нас попракнули, што закапаліся мы ў гразі ды балоце і свету не бачым. Жывём, як пры цару гароху і лепшага не жадаем. А гэта неправда. Кожны з нас з радасцю збудаваў бы новую хату. Але як? Парайце нам. Я не кажу ўжо, што на наш працадзень не разгонішся, але
Матэрыялы! Во дзе загвоздка! Дзе іх узяць? Вось я, напрыклад. Толькі ў лес у новы дом. Дык гэта ж можна цэлую кніжку вам напісаць, як я будаваўся. Паўгода хадзіў, пакуль лес выпісаў. Не адну пару ботаў стаптаў. У лапцях жа не пойдзеш цяпер? Не модна. Больш тое хаджэнне сажрала грошай, чым сам лес. Карацей, Казімір! Кінуў старшыня. Няхай скажа, пачуліся галасы. Да я каротка, адным словам, надумаў я накрыць свой дом шыферам, каб як у людзей. Дык зноў хадзіў я за гэтым шыферам, месяцы 3 хадзіў. Ды так нічога і не выхадзіў. Надраў гонты. Дык вось вы скажыце, як будзе з лесам, цэглай, шыферам для сяла? Гэта ўсіх цікавіць. Як будзе? Будзе з кожным годам лепш і лепш, мог адказаць Шыковіч. Это бясспрэчна, аб гэтым напісана ў праграме. Але калі ён хоча быць канкрэтным, пераканальным, то, напэўна, яму трэба ведаць больш. Як будзе развівацца вытворчасць будаўнічых матэрыялаў у вобласці, у раёне? Нарэшце, што можна зрабіць у самім калгасе? Шыковіч падумаў, як многа павінен ведаць дакладчык па праграме, як дэталёва ён павінен рыхтавацца у залежнасці ад слухачоў, і шчыра сказаў пра гэта. Яго зразумелі. Ён гэта ўбачыў па добрых, даверлівых усмешках. А калі сказаў, што перабудова вёскі настолькі важная справа, што яна павінна набыць дзяржаўны размах, стаць першаступенным клопатам калгаса, саўгаса, сельсавета, раённых арганізацый, то стрыманыя сяляне, нечакана для яго, горача запляскалі ў далоні. Раскажыце, што вы пішаце цяпер? Выгукнуў з гушчы моладзі звонкі голас. Была гадзіна ночы, а людзі, здавалася, і не думалі разыходзіцца. Нібы чакалі, што ён скажа ім, яшчэ нешта самае цікавае. Нечакана пераключыліся на літаратуру. І гэта ім таксама цікава. Што я пішу? Нядаўна я скончыў аповесць пра людзей сяла. Цяпер мяне захапіла барацьба падпольшчыкаў нашага горада у часе фашысцкай акупацыі. Збіраю матэрыял для дакументальнай аповесці. Між іншым, калі сказаць праўду, то з гэтай мэтай я і прыехаў да вас. Адна з былых падпольшчыц жыве ў Загаллі. Зала варухнулася, зашапталіся, пытаючы адзін аднаго: хто? Хто? Шыковіч схамянуўся. Адказваючы шчырасцю на шчырасць сваіх слухачоў, ён выдаў тое, чаго, магчыма, гаварыць не варта было, тым больш без згоды чалавека. Сказаць ці не сказаць, у разважлівасці Кірыла выйшаў з-за трыбуны, наблізіўся да краю сцэны. Не сказаць нельга. Ды і ўсё адно здагадаюцца, калі даведаюцца, да каго ён хадзіў адразу, як прыехаў. Суходол Клаўдзя Сідараўна. Зала ў адзін голас ахнула ад здзіўлення і загудзела, як разварушаны вулей. Такія сустрэчы не забываюцца. Яшчэ больш кранула Кірылу, калі пасля таго, як незадаволены грак посна падзякаваў яму за даклад, і людзі пачалі разыходзіцца,
Яго раптам акружыла моладзь, і чалавек, можа, 20 працягнулі кнігі, яго, Шыковіча, кнігі, з просьбай напісаць на памяць. Гэта ў вашым сельмагу пылілася столькі маіх кніг, пажартаваў аўтар. Не, у нас не было. Трышка ў раён ездзіў, там знайшоў, на базе. У раён? Сёння? Калгасны касір і бібліятэкар, хлапчына хваравіты, у маленстве перанёс параліч. Як пасля даведаўся Шыковіч, кінуўся ў чарговую машыну, якая везла збожжа, тросся 30 кіламетраў туды, 30 назад, каб знайсці на базе райсаюза і прывезці ў вёску 20 кніжак. Шыковічу нават неякавата зрабілася. А ці варта яго кніга, каб за ёй так ездзілі? А раптам прачытаюць гэтыя юнакі і дзяўчаты і будуць шкадаваць патрачаных грошай, якія нялёгка зарабляюцца, ды і часу. Начаваць яго запрасіў стары. Ішлі па начной вуліцы, маўчалі. Кірыла падумаў, што стары, мабыць, выконвае павіннасць, даручаную яму старшынёй, і не вельмі задаволены начлежнікам. Але прыйшлося яшчэ раз дзівіцца, калі хату ім прыветліва адчыніла тая самая бухгалтарка, што так непрыязна глянула, калі ён сказаў, што хоча пісаць пра суходол. На стале стаяла позняя вячэра і пляшка вішнёвай настойкі. Перад дакладам ён так і не паспеў павячэраць, прасядзеў у Клаўдзі Сідараўны. Хведара няма? — спытала жанчына. Пакрыўдзіўся твой хведар. Далі яму перцу. Ажно чмыхнуў, засмяяўся стары. Шыковіч зразумеў, што размова ішла пра старшыню. Гаспадар хаты, нізкі ростам, хударлявы, з паголенай барадой, але пышнымі рудаватымі вусамі. Вусы гэтыя, аднак, не старылі, а наадварот маладзілі яго. Цяжка было сказаць, колькі яму год. Сядайце, Кірыла Васильевич, запрасіла гаспадыня. Прабачце, але мы нават не пазнаёміліся там, як мае быць, збянтэжыўся Шыковіч. Кацярына маё імя, а гэта мой бацька Халімон Дем'янович. Стары, не трацячы часу, разліваў настойку ў чаркі, а Кацярына палівала госцю на рукі. Але за перагародкай заплакала дзіця, і яна ўміг забылася на ўсе свае абавязкі гаспадыні. Сядайма, таварышок, яе не дачакаешся. Халімон Дем'янович быццам спяшаўся без дачкі выпіць, перакуліў чарку і загаварыў сцішаным голасам. Это моя малодшая Кацярына. 2 сыны, Павел і Дем'ян, з вайны не вярнуліся. Дужа гаравала старая, все чакала Дем'яна, не верыла, значыцца. Тут адзін у нас, гадкоў, можа, 5, як з'явіўся. Там у іх быў. Старая, царства ёй нябеснае. 3 гадкі, як праставілася. Яшчэ сын ёсць Іван, дык той пасля арміі у Донбас паехаў. Не хочуць, таварышок, у калгасе, во бяда. Я тут сваруся з каторымі. Хто хлеб будзе вырошчваць, чортавы дзеці, а? А не, вы закусвайце, памідорчыкі, гурочкі свае. О, на это я мастер. Яшчэ ў пана Пячэгі гароднікам служыў. Колькі ж вам год, зацікавіўся Шыковіч. Стары задаволена засмяяўся, зноў наліў чаркі.
Адгадайце. Ды так 60, можа, з маленькім хвосцікам. Стары зморшчыўся, так быццам хацеў пырснуць вясёлым і гучным смехам, ды стрымліваў сябе. А хвосцік енты 12 гадкоў. 72? Шчыра здзівіўся госць. Ага ж, пражыў, таварышок, дзякуй Богу. Всяго на свеце пабачыў і пачуў. Першым калгаснікам быў. О, сказаў ён сур'ёзна, з гонарам. А цяпер Хведар кажа, учора мы з ім за чубкі шчапіліся. Цябе, кажа, Халімон, трэба пасадзіць за такія словы, каб ета ў 37-м ты сказаў. А што я сказаў? Не пабудуем, кажу яму, Хведар, мы з табой камунізму. А як ён сказаў, што пасадзіць? Не, што ён сказаў, што пасадзіць мяне трэба, ды я яму і кажу. Навучыся, кажу, ты лепш памідоры ды буракі садзіць, а не людзей. Стары хіхікнуў, задаволены, мабыць, сваім адказам. З бакоўкі выйшла Кацярына. Што гэта вы тут гародзіце, тата? А што? Хіба ж няпраўду кажу? Узлаваўся раптам бацька. Цішэй, Паўліка разбудзіце. Жанчына прысела каля стола, спытала: што ж гэта вы не выпіваеце, Кірыла Васильевич? Шыковіч падняў чарку. За вас і вашага сына. Яна ўзяла і наліла сабе колькі кропель настойкі. А я за Лёню вып'ю, за мужа, каб усё добра было. Ён паехаў у інстытут здаваць на завочнае. Гэта ён бухгалтарам у нашым калгасе, а я замяшчаю. Яна як ведала, што Шыковічу з самага пачатку карцела спытаць, дзе бацька малога, ды ён не адважваўся, каб не апынуцца ў няёмкім становішчы. Всялякія акалічнасці бываюць. У гэты раз стары не дапіў свае чаркі, настойка перастала яго цікавіць. Больш цікава яму было скончыць думку. Пазіраючы не вельмі добразычліва на дачку, мабыць, баючыся, што яна перапыніць, ён працягваў свае разважанні. Вы, таварышок, вас я слухаў. Ой, дужа ладна, вы гаварылі, а красіва. А на Хведара? О, кіўнулі правільна. Але мала. Яму трэба хіба так кіўнуць. Ай, няма ў яго этой самай, як вы сказалі, перспектывы. Няма, во бяда. Ды няма перспектывы. Нечакана згадзілася Кацярына. Стары яўна здзіўлены змоўк. Мне Лёня скардзіўся. Ды і сама, як улезла ў гэтую бухгалтэрыю, пасядзела там управленнем. Вы ведаеце, Кірыла Васильевич, застылі мы на месцы. Паглядзіце, што робіцца. Мы не пагарэлі ў вайну. А таму ў першыя пасляваенныя гады наш калгас быў ледзь не самым багатым у раёне. Па кілаграму хлеба на працадзень. Усе нарыхтоўкі выконвалі. Грак лепшым старшынёй лічыўся. І цяпер яшчэ нос задзірае. А летась таксама далі 1 кілаграм. Ды і ў гэтым больш не дамо. Якая ж будзе ў людзей перспектыва? Во, падхапіў стары. Я і кажу яму, па такім працадні мы далёка не заедзем.
А ён мне кажа: за такія словы. Муж мой неяк гаварыў, што аджыла ўжо сябе гэтая форма у ліку. Бязлікі ён стаў працадзень. Рысачка на паперы, стаўлю я іх у табелі. І самой мне здаецца ўсё гэта несур'ёзным нейкім, ненавуковым. Дык пераходзіць жа на грашовую аплату гарантыйную, сказаў Шыковіч. А дзе іх узяць грошай? Это хто блізка ад горада? А ў нас выгадаваць свінню у 1,5 раза даражэй абыходзіцца, чым мы маем за яе. Дык што, па-вашаму, трэба зрабіць? Не ведаю, каб Лёня быў. Трэба, чтоб хазяін з галавой. Во што трэба, стаяў на сваім Халімон Дем'янович. Не задзіраў, чтоб нос, як той кажа, а на зямлю глядзеў. А чаму ж вы столькі год трымаеце такога старшыню? Кацярына дзіўна глянула на госця і нічога не адказала. Паклала яму з глінянай міскі свежых гуркоў са смятанай. Еш, маўляў, наіўны чалавек. А Халімон Дем'янович адказаў па-свойму: о, то я і кажу яму учора: ці не пара табе, Хведар, унукаў нянчыць. Ой, як ён чмыхнуў, ты пабачыў бы. Стары зноў смешна зморшчыўся, заплюшчыў вочы, пакруціў галавой, як бы выпаласкваючы смехам рот. Лежачы пасля на сенавале, слухаючы, як унізе цяжка ўздыхае карова, Шыковіч доўга думаў і пра гэтую начную размову, і пра расказ Клаўдзі, і пра энтузіязм моладзі, і пра самаўпэўненасць старшыні. Як усё пераплялося, старое і новае, вялікае і малое, гераічнае і буднічнае, коснае і перадавое. Што ж галоўнае для яго? Услаўляць ці выкрываць? Пісаць пра мінулае ці пра заўтрашні дзень? У галаве складаўся план артыкула пра Савіча. І тут жа побач аб гэтым калгасе, аб яго перспектывах, аб людзях, з якімі сустрэўся за адзін толькі дзень. Дзякуючы за вячэру, ён сказаў Кацярыне: а пра Клаўдзю Сідараўну я зусім не збіраюся пісаць фельетон, напроціў. Я ведаю, усміхнулася яна. Яна ўжо даведалася, таму, магчыма, і запрасіла на начлег, частавала сярод ночы вячэрай. Але чаму тады ніхто пра Сухадол нічога не ведаў дагэтуль? Жыла жанчына трохі не 20 год, і нікому ні слова. Пра ўсё хочацца напісаць. Учора ён устаў разам з сонцам, ехаў цягніком, аўтобусам, грузавіком, працаваў, аднак спаць не хацелася. Прачнуліся ластаўкі, хутка ім збірацца ў вырай. Шыковіч прыслухаўся да іх шчабятання, парашчылены ў страсец садзіўся досвітак, заскрыпеў першы журавель. Недзе далёка на балоце заржаў конь. Карова ў хляве цяжка паднялася, пацягнулася, ажно застагнала па каровінаму.
Вось зазвоніць аб дно дайніцы струмень малака. І ён чамусьці чакаў гэтага моманту, амаль з нецярплівасцю. Усё такое ж, як і тады, калі ён юнаком на світанні вяртаўся з гулянкі і цішком, каб не чуў бацька, залазіў на сенавал. Все тыя ж гукі. Ад гэтага было і радасна, і чамусьці трохі сумна. Неяк ён сустрэў тую, да якой гадоў 30 назад бегаў на спатканне. Цяпер ужо даволі пажылую сялянку. І яму вось гэтак жа зрабілася радасна і сумна. Няўжо і учора ён сустрэўся са сваёй маладосцю? Калі зазвоніць малако аб дайніцу, не дачакаўся. Заснуў пад спеў пеўняў. Артыкул называўся «Хто ж такі доктар Савіч?». Ён пачынаўся цытатай з кнігі Гукана ў яго Шыковіча літаратурным запісе і з некаторых іншых дакументаў, афіцыйных і неафіцыйных. Гэтыя выказванні аўтар падмацаваў вытрымкамі з заявы самога Савіча на імя фельдкаменданта. Можа, гэтага даволі, каб нашчадкі праклялі і забылі імя гэтага чалавека. Але ёсць людзі, якія, нягледзячы ні на што, думаюць інакш пра Савіча. Кандыдат медыцынскіх навук хірург Яраш добра вядомы ў нашым горадзе. Шыковіч коротка пераказваў, як пасля дзёрзка смелага забойства начальніка паліцыі малады падпольшчык Яраш апынуўся ў доме доктара. Могуць сказаць, што Савіч не выдаў падпольшчыка, баючыся за дачку. Не было б другіх фактаў, адзін гэты, безумоўна, не мог бы служыць доказам патрыятычнай дзейнасці доктара. Шыковіч пераказаў дакументы, якія знайшоў у архіве, запіскі варавы. Была в артыкуле і запіска, якую паказаў Сербановскі, але чэкіст чамусьці папрасіў пра яе пакуль што не ўспамінаць. Шыковіч не стаў спрачацца, з яго даволі было таго, што расказала Сухадол. Расказ яе займаў большую палову артыкула. Прыводзіў яго Шыковіч амаль цалкам, так як запісаў на другі дзень свайго прабывання ў Загаллі. Там ён прачытаў гэты запіс Клаўдзі Сідараўне, выправіў па яе заўвагах. Вось тая частка артыкула. У той дзень, калі ўступілі немцы, ў бальніцы заставаўся ён, Сцяпан Андрэевіч, ды я, все разбегліся. Нават хворыя паўцякалі, хто мог хадзіць. Але ў нас было чалавек 20 дызентэрыйных дзяцей. Доктар стараўся, каб эвакуіраваць іх. Ды каму хацелася браць у эшалон хворых з заразнай бальніцы? Сцяпан Андрэевіч сказаў мне тады: застанемся, Клаўдзя Сідараўна, на сваім пасту. Толькі баязліўцы пакідаюць пост у цяжкі момант. І прызначыў мяне старшай сястрой. З таго дня ўся бальнічная гаспадарка была на мне. Хутка самі немцы пачалі прывозіць нам хворых. Яны вельмі баяліся эпідэмій розных. Загады пісалі адзін за адным. Тады вярнуліся некаторыя з нашага персаналу.
Лекараў, праўда, мала, больш сёстры ды санітаркі. Лекар адзін новы прыйшоў, малады, худы, як жардзіна, в акулярах, Макейчык яго прозвішча было. Да я адразу ўбачыла, што ў хваробах ён нічога не разумее і вельмі баіцца хворых, каб не заразіцца. Сказала я пра гэта Савічы, а ён мне в адказ: не звяртайце ўвагі на значэнні яго, сам буду правяраць. Вам раю, асцерагайцеся гэтага чалавека, нічога не выказвайце пры ім. Тады я раскумекала, што да чаго, і што это за гліста такая ў нас завялася. А неяк увосень ужо выклікае мяне Савіч і кажа: во, Сідаровна, штат ваш папаўняю. Бачыце, якія хлопцы? Хлопцы добрыя, двое, адразу бачу. Не абкружэнцы. А абкружэнцы былі ўжо ў нас, скура ды косці, которых мы лечили, которых просто подкармливали. А гэтыя абодва у целе. Толькі адзін, Лёша, бараду адпусціў, а ў другога Вані, дык яна, мабыць, не расла яшчэ. Чаго гэта, думаю, такія хлопцы да нас у заразную пруцца? Ха, дурні. Праўда, Лёша гэты як адкрыў рот, дык, можа, хвіліна прайшла, пакуль слова сказаў. Заіка такі. Яго Степан Андреевич прызначыў ездавым, дровы прывозіць, мёртвых адвозіць на могілкі, а Ваню санітарам. Ён як дзяўчынка быў, маладзенькі, беленькі, ручкі белыя, да чорнай работы нязвыклыя. Шкада мне яго было. Дзіцятка горкае, што цябе прымусіла за заразнымі прыбіраць? А дзён праз колькі кліча мяне Степан Андреевич, зачыняе дзверы ў сваім кабінеце і кажа шэптам: Сідаровна, ёсць да вас просьба, дайце, кажа, ключ ад вашай кладоўкі Ваню. Я не зразумела адразу, завялася. Навошта яму ключ? Не дам я нікому ключа. Ён галоўны лектар і мог загадаць мне. А ён просіць ласкава так: зразумейце, Сідаровна, гэта вельмі патрэбна. Тады я і пытаюся ў яго: скажыце мне, Степан Андреевич, хто гэтыя хлопцы? Я нічога ад вас не таю, Сідаровна, адказаў ён. Гэта разведчыкі савецкія. Ім трэба нешта перадаць па радыё нашым. Яны аблюбавалі вашу кладоўку. Кладоўка для бялізны была на гарышчы 3-го корпуса, дзе размяшчаліся ізалятары. На другі дзень раніцой аддае мне ключы не Ваня, а Лёша, і кажа ціхенька, ліхуценька, ніколечкі не заікаючыся: дзякую, кажа, Клаўдзя Сідаровна, утульная у вас мясцінка там зручная, але мы вас будем турбаваць нячаста. Пасля я ўведала, што яны перавозілі і пераносілі рацыю сваю у розныя мясціны, каб не засеклі іх. Степан Андреевич у той час пайшоў служыць ва ўправу. Нашы, хто не ведаў яго добра, лаяліся: да немцаў падлізваецца. Некаторыя нават кінулі працу, бо ён заставаўся галоўным лекарам. Але цяпер ён не сядзеў увесь час у бальніцы. Прыязджаў пасля абеду, рэдка зранку на кансультацыю, на абход. Бальніцай загадвала яго намесніца Вакулова Раіса Сергеевна. Яна і да вайны ў нас працавала у дзіцячым аддзяленні. Не старая яшчэ была, да ў першыя дні вайны яе сына забіла бомбай. 16 гадоў хлопчыку было. Можа, ад гора такога яна ўся пасівела, белая-белая была, немаўклівая, рэдка слова ад яе пачуеш. Раісу Сергеевну гестапа схапіла ў тую ноч, калі забілі Савіча. Тады шмат каго з нашых арыштавалі. Аптэкарку Надзю,
прозвішча не помню ўжо, Васю Адзінца, шафёра санітарнай машыны. Сцяпан Андрэевіч, калі пайшоў ва ўправу, машыну гэтую раздабыў для бальніцы. Грузавічок з будкай. Здымалі будку, вазілі дровы з лесу, бо са склада немцы не давалі. Добра ведаю, што і ў лес машына пустая не хадзіла. Часам ехала па дровы 5 чалавек, а назад вярталася 2. Хто ўцякаў з лагера, прытулак у нашай бальніцы меў. Ачуняе, падкорміцца чалавек і ў лес. Я такім вопратку знаходзіла, купляла, выменьвала. Мяне аднойчы сама Раіса Сергеевна попрасіла купіць 10 ватовак, грошы дала. Але яна, неяк Сцяпан Андрэевіч, не з адкрытай душой. Яна быццам і не давярала мне, асцерагалася. Мне гэта, прызнаюся, крыўдна было. Сцяпан Андрэевіч вунь каго мне даверыў, разведчыкаў. Да і не толькі разведчыку, аднойчы Вася прывёз у машыне хворага, лысага чалавека з вясёлымі вачамі. Прывёз тады, калі Савіч у бальніцы быў. З машыны яго ссаджвалі, пад ручкі вялі, як напраўдашняга хворага. А паклікаў мяне Сцяпан Андрэевіч да сябе, гляджу, хворы гэты ходзіць па кабінеце, гладзіць лысіну і весела смяецца, падміргвае. Доктар таксама усміхаецца. Трэба, кажа Клаўдзія Сідараўна, гэтага хлопчыка памясціць у бокс, у дзіцячае аддзяленне. А той смяецца: вы мяне коклюшам не заразіце, а то буду кашлем птушак у лесе палохаць. Дайце, кажа мне Сцяпан Андрэевіч, на сённяшні вечар якое-небудзь заданне вартаўніку, а на прахадную пастаўце Лёшу. Няхай падзяжурыць. Гэтак жа зрабіце з сястрой. Ну, выдумайце якую-небудзь прычыну, а самі падзяжурыце за яе. Я ўсё зрабіла як трэба. У той вечар яны доўга раіліся ў працэдурнай. Лысы, Сцяпан Андрэевіч, Раіса Сергеевна, Вася Адзінец і яшчэ 3 ці 4 незнаёмыя мужчыны, якіх прапусціў Лёша. Я хачу перапыніць расказ Клаўдзіі Сідараўны, каб паведаміць чытачам, што Пракоп Варава, камандзір, пасля камісара атрада імя Чапаева, запіскі якога я знайшоў в архіве, быў лысы і вясёлы чалавек, як расказваюць тыя, хто яго ведаў асабіста. Гэта дае мне падставы меркаваць, што на нараду з падпольшчыкамі прыходзіў нехто іншы, як Варава. Памер газетнага артыкула не дае магчымасці прывесці расказ Клаўдзіі Сідараўны Сухадол цалкам, дэталёва. Яна расказала, што недзе ў пачатку 42-го года загінулі Лёша і Ваня. Прозвішча аднаго з іх было Калуноў, але каторага жанчына, на жаль, не помніць, ды наўрад ці было гэта сапраўднае прозвішча. Іх схапілі на могілках. Яны вялі перадачу з капліцы. Напэўна, гэта пра іх пісаў сваёй запісцы Варава. Клаўдзію Сідараўну у той жа дзень папярэдзіў Савіч, каб у выпадку арышту і допытаў яна нічога не гаварыла. Папрасіліся хлопцы на работу, узялі іх, больш нічого не ведаем, што яны рабілі, чым займаліся. Яе не арыштавалі. Але праз 2 дні ў бальніцы быў вобыск. Гестапаўцы перавярнулі ўсё да гары дном. Нічога не знайшлі, але ў часе ператрусу лекар Макейчык, той самы, якога лічылі за фашысцкага агента, замест спірту, да спірту ён часта прыкладваўся, выпіў шклянку кіслаты. Знарок ці выпадкова?
невядома. Пасля гэтага, як расказвае Сухадол, ёй доўга не давалі ніякіх даручэнняў. Увогуле, ёй здавалася, што і Савіч, і Вакулава прыціхлі. Нават палонных больш не перапраўлялі за горад. Толькі Вася колькі разоў браў у яе прасціны і марлю. Пасля яна зноў пачала выконваць розныя, як сціпла кажа гэтая жанчына, дробныя даручэнні. Узяць да сябе дзяўчыну і выдаць за пляменніцу, да некага схадзіць, нешта схаваць, нешта перадаць, ну і гэтак далей. Пасля забойства доктара яе не арыштавалі разам з другімі, але 3 разы выклікалі у СД і хітра распытвалі пра ўсіх, больш пра Вакулаву і Васю, менш пра Савіча. Дзіўны лёс гэтай жанчыны пасля вайны. У наш час, пасля 20-го з'езда, пра гэта нельга не сказаць. Пасля вызвалення горада яна зайшла в адну установу да высокага начальніка і шчыра расказала яму ўсё, што ведала пра падпольную дзейнасць Савіча і Вакулавай. Яе уважліва выслухалі. А праз некалькі дзён яна была зволена з бальніцы за супрацоўніцтва з фашыстамі. Цяпер жыве ў далёкай вёсцы без пенсіі, нават без сядзібы. Жыве за тое, што збірае травы і лечыць хворых. За гэта мясцовыя медыкі абвясцілі яе знахаркай. Прыглядзіцеся, таварышы, хто жыве з вамі побач? Узнайце чалавека, яго справы, яго біяграфію. Колькі на зямлі нашай безыменных герояў, сціплых і простых. Мы, дзеці нашы, павінны ведаць іх імёны. Не ўсё яшчэ нам ясна і зразумела у гісторыі доктара Савіча. Невядома, хто яго забіў. Невядома, навошта акупантам і нацыяналістам спатрэбілася камедыя з пахаваннем доктара. Але тыя факты, дакументы і расказы, якія маюцца, даюць мне права сцвярджаць. У інфекцыйнай бальніцы актыўна дзейнічала падпольная група, пра якую пакуль што нідзе не ўпамінаецца ў нашых афіцыйных дакументах. Кіраваў гэтай групай доктар Савіч, які меў сувязь з камандзірам партызанскага атрада імя Чапаева Пракопам Ігнатавічам Варавам. Я спадзяюся, што на артыкул гэты адгукнуцца людзі, якія здолеюць дапоўніць факты і выясніць тое, што няясна ў дзейнасці Савіча і другіх савецкіх патрыётаў, жывых і мёртвых, гераічныя справы якіх будуць натхняць многія пакаленні. Кірыла Шыковіч. Артыкул спачатку выклікаў буру, спачатку ў рэдакцыі. Першы ўзвіўся Рагойша. «Гэта ж прыём жоўтай прэсы!» – крычаў ён. Шыковічу захацелася набыць танную папулярнасць, паласкатаць нервы абывателя. Як сябра рэдкалегіі, я катэгарычна супраць надрукаваннем. Чуткім нюхам сваім Рагойша адразу адчуў, кім шукаць надзейнага і аўтарытэтнага саюзніка. Гукан, напэўна, выкажацца супраць, а ён першы аўтарытэт у горадзе па партызанскай гісторыі. Экземпляр артыкула тут жа апынуўся на стале ў старшыні гарвыканкама.
Семён Парфёнович чытаў, зачыніўшы дзверы, каб ніхто не перашкодзіў. Назву ён злосна падкрэсліў тоўстым карычневым алоўкам і паставіў напроціў на полі тоўсты клічнік, як бы сцвярджаючы гэтым, што для яго няма пытання ў тым, хто такі доктар Савіч. На цытаце са сваёй кнігі ён зламаў аловак і шыбануў яго ў кошык. Другі не ўзяў. Чытаў так раптам, сцішаны, засяроджаны, уважлівы. На твары яго не адбіваліся больш ні гнеў, ні раздражненне. Толькі неяк дзіўна ўсё больш і больш аплывалі худыя шчокі і адвісала ніжняя губа, нібы імкнулася дацягнуцца да паперы. Скончыўшы чытаць, ён згарнуў лісты, паклаў рэдакцыйны канверт, пераламаў канверт, сунуў глыбокую кішэню галіфэ і шырока сігаючы выйшаў з будынка гарсавета. Гэтак жа шырока крочыў ён па кабінеце сакратара гаркама, пакуль Тарасаў канчаў размову з загадчыкам аддзела. Тарасаў употай назіраў за ім і здзіўляўся. Даўно ўжо ён не бачыў спакойнага гукана такім устрывожаным. Не зачыніліся яшчэ дзверы за работнікам, і Семён Парфёнович нецярпліва і непаважліва кінуў канверт на стол. Чытаў? Што гэта? Тарасаў выцягнуў з канверта артыкул, глянуў, падумаў: вось што цябе чамусьці зманіў. Не чытаў. А на самай справе чытаў. Рэдактар яшчэ учора прыслаў артыкул у гаркам. Пачытай! Хоць няма чаго чытаць. Дурная фантазія безадказнага пісакі. Знайшоў, ведаеш, нейкую бабу, знахарку, і на яе блытаным расказе хоча перагледзець гісторыю ўсяго падполля. Няўжо ўсяго? Як бы здзівіўся Тарасаў, праглядаючы бегла артыкул. Хоча абяліць таго, хто сам сябе ашчарніў. Адкрыватель знайшоўся. Але ж не ў гэтым сутнасць. Гісторыя ёсць гісторыя. Шыковіч яе не рабіў. Не Шыковічу яе і перарабляць. Тут небяспечная сама тэндэнцыя. Я табе папрок кіну, Сергей Сергеевич, патураеш ты яму. А ён з тых, хто лічыць, што калі партыя развянчала культ Сталіна, значыцца, трэба ўсё перавернуць дагары нагамі. Тэндэнцыя безумоўна шкодная, згадзіўся Тарасаў, праглядаючы апошнюю старонку артыкула, а потым узняў галаву, глянуў на гукана і сказаў: але я не бачу лагічнай сувязі. Прычым тут гэтая тэндэнцыя да таго, што Шыковіч хоча даказаць, ды амаль даказвае, што ў бальніцы была падпольная група. Ты цвёрда ведаеш, што яе там не было? Гукан шумна сеў збоку стола, ляпнуў сябе далоняй па грудях. Ды не ў гэтым справа, Сергей Сергеевич. Тут галоўнае метад. Пры такім метадзе пошукаў любы фашысцкі паслугач можа цяпер аб'явіць сябе падпольным дзеячам. А хто тут аб'яўляе? Паклаў на артыкул рукі Тарасаў. Ды хаця б баба гэтая. Суходол? Голас сакратара гаркама раптам стаў жорсткі. Дзе ж яна служыла? У заразнай бальніцы? І рэзка падняўся. Але, мабыць, спалохаўшыся, што можа сарвацца, дастаў папяросу, запаліў і сказаў прымірэнча: не гарачыся, Семён Парфёнович.
А то як бы нам не вярнуцца да старой тэндэнцыі, якая таксама нямала шкоды нарабіла. Гукан зразумеў, што Тарасаў знаёміўся з артыкулам раней. Не мог ён, так бегла прагледзеўшы, запомніць прозвішчы і абставіны. Ясна. Шыковіч узгадняў з ім. Цяпер, безумоўна, Тарасаў будзе падтрымліваць яго. З ім не дамовішся. Трэба ісці в абкам. В абкам трэба ісці. Ты пачытай уважліва, як ён будуе артыкул. Робіць надзьмутую позу аб'ектыўнага шукальніка, а па сутнасці рэвізуе рашэнні гаркама аб падполлі. Сур'ёзна? Зноў як бы здзівіўся Тарасаў. Ну, гэта мы паправім. Паправім? Няўжо ён збіраецца друкаваць? Ты што, лічыш, што гэтую муру можна друкаваць? Тарасаў зноў сеў, падсунуўшы крэсла бліжэй да Гукана, каб не было так афіцыйна. Убок выпусціў дым і, пранікліва зазіраючы ў глыбокія чорныя вочы Гукана, спытаў па-сяброўску інтымна, каб выклікаць на шчырасць. А што цябе, Семён Парфёнович, так усхвалявала? Жаданне Шыковіча рэабілітаваць Савіча? А калі ён сапраўды патрыёт? Сергей Сергеевич, ты далёкі ад нашых партызанскіх спраў. Ты быў на фронте, а я ў самай гушчы варыўся. Ты не ўяўляеш умоў, якіх мы вялі барацьбу. Акупанты, правакатары, здраднікі, нарэшце такія зайцы, якія баяліся вушамі паварушыць. А цяпер хочуць выдаць сябе за герояў. Ну, у атрадах там ясна, на віду ўсё, хто герой, хто баязлівец. А вось тут, у горадзе, я 17 год разбіраюся з гэтымі справамі. Нічога ты не разбіраешся, напісаў за цябе Шыковіч кнігу, і цяпер ты выдаеш яе за непагрэшную ісціну, падумаў Тарасаў. А сказаў з усмешкай: памруць гісторыкі, Семён Парфёнович, калі ты захопіш манаполію на ўсе даследаванні. Гукан зразумеў іронію сакратара, і яна моцна апякла яго. Ён аж адхіснуўся, але зрабіў выгляд, што адваліўся на спінку крэсла, прыгладзіў рэдкія валасы, адпарыраваў амаль весела. Ну, Шыковіча гісторык, як з мяне паэт. Тарасаў патушыў у попельніцы папяросу, адсунуўся разам з крэслам да стала, быццам абодва работнікі захацелі разгледзець адзін аднаго з пэўнай адлегласці. А гэта дрэнна, што мы з табой не паэты. На нашых пасадах нам трэба быць паэтамі. Не абавязкова, канешне, рыфмаваць, рыфмачоў без нас даволі. А вось мысліць паэтычна, шырока і вобразна. Сакратару самому падабалася гэтая нечаканая думка, і ён падняўся да акна з намерам трохі пафіласофстваваць. Але Гукан зірнуў на гадзіннік і таксама падняўся. У мяне сустрэча з архітэктарамі. Не хочаш папрысутнічаць? Архітэктура блізкая да паэзіі. Не, дзякую. Ты ж казаў, вы
самі не разабраліся яшчэ. Не буду перашкаджаць вам спакойна разбірацца. Дык што з гэтым? Зняважліва кіўнуў Гукан на стол, дзе ляжаў артыкул. Пачытаем, падумаем, памяркуем. Жывіцкаму пазвані, а то чаго добрага пад націскам напорыстага аўтара не бойся. Без нашай з табой згоды не дадуць. Застаўшыся адзін, Тарасаў доўга задумліва паліў каля адчыненага акна, разглядаючы вуліцу, машыны, прахожых. Потым дастаў з сейфа нейкі дакумент, пачаў чытаць яго, не сядаючы. Зайшла работніца гаркама высветліць нейкае пытанне. Ён схаваў дакумент у шуфляду стала, пагутарыў з ёй, падпісаў паперы, выйшла, павольна дачытаў гэтыя нейкія 1,5 старонкі на машынцы, прагледзеў дакумент яшчэ раз, схаваў яго ў сейф і зноў паліў каля акна. Сказаў сам сабе: этыка, даволі такой этыкі. Эх, Сергей, страхуешся. Пасаромейся, не бойся шышак. Рашушча падышоў да стола з тэлефонамі, набраў нумар. Жывіцкі. Привет. Што гэта ты марынуеш справаздачу аб злёце ўдарнікаў камуністычнай працы? Заўтра? Ух, аператыўнасць у вас. Шыковіч у рэдакцыі? Папрасі яго зайсці да мяне. Спытаў адразу ж, як толькі прывіталіся. Што будзем рабіць, Кірыла Васильевич? Трэба друкаваць, адказаў Шыковіч. Я ўпэўнены, адгукнуцца дзесяткі людзей, якія дагэтуль маўчалі. Не разумею, Сергей Сергеевич, чаго мы баімся? Мы нічога не баімся. Але, можа, варта яшчэ пашукаць? Такая публікацыя. Даволі распаўсюджаны плённы метад пошукаў. Тарасаў на хвіліну як бы задумаўся. Потым энергічна падышоў да сейфа, адчыніў яго, дастаў той дакумент, які паўгадзіны назад перачытваў. Хачу паказаць табе яшчэ адзін дакумент. Гэта з той папкі, з якой ты знаёміўся ў Вагіна. Але тады я параіў гэта выняць. Кірыла амаль з хваляваннем узяў працягнутыя стандартныя лісты, сашчэпленыя, і адразу чамусьці глянуў на другую старонку, на подпіс. Дакумент быў копія. І подпіс, як і ўсё іншае, надрукаваны на машынцы. С. Гукан, былы камісар партызанскай брыгады імя Чапаева, сакратар чыгуначнага райкама партыі, дата 16.10.1945 года. Гэта была заява ў органы дзяржаўнай бяспекі. Яна пачыналася словамі: «Мне стало вядома, што ў горад з Германіі, дзе яна прабыла каля 2 год, вярнулася дачка ворага народа і здрадніка, фашысцкага прыслужніка доктара Савіча С.А. Савіч Соф'я Степановна». Прачытаў гэта Кірыла і адчуў, як кроў балюча ударыла ў скроні і ў цемя, перасохла ў горле. Ён каўтнуў паветра. Тарасаў як бы углыбіўся ў газету, але ў потай сачыў за выразам твару Шыковіча. У заяве характарызаваўся Савіч. Ён не толькі служыў нямецкай управе,
Ён яшчэ выходзіць правакатар. Меў сувязь з некаторымі падпольшчыкамі, з адным з партызанскіх атрадаў, з якім не гаварылася. Але ў выніку яго падпольнай дзейнасці адзін за адным правальваліся і гінулі нашы людзі, зрываліся адказныя аперацыі, падпольная арганізацыя вынесла здрадніку і правакатару Савічу смяротны прысуд. Далей Гукан пісаў, што дачка жыла з бацькам, вяла яго добрую гаспадарку і мела цесныя адносіны з гітлераўскімі афіцэрамі, якія ўвесь час кватаравалі ў гасцінным доме Савіча. Подласць, а? Кінуў Кірыла, скончыўшы чытаць. Не абурайся, Тарасаў падсунуў яму пачак з папяросамі, быў час усеагульнай звышпільнасці. Але ж можна было даведацца, з якім камфортам яны вывезлі яе ў Германію і дзе трымалі там. Это бадай можна было, але, відаць, не хапала часу, мнагавата было такіх спраў. Шыкоіч прыпаліў і прагна зацягнуўся дымам. Дзякую, Сергей Сергеевич, для мяне ў гэтым дакуменце больш важна другое. Чаму Гукан нічога не сказаў пра тое, што Савіч быў звязан з падпольшчыкамі? З кім канкрэтна? І з атрадам, з якім не сказаў ні тады, калі мы пісалі кнігу, ні цяпер, калі я хадзіў да яго з запіскамі Варавы. Чаму? Вось і паспрабуй высветліць, чаму. У псіхалагічным плане ледзь прыкметна усміхнуўся сакратар гаркама. Можна сказаць яму пра гэта? Спытаў Кірыла, працягваючы заяву Гукана. Лепш не адразу. Такі лабавы ход наўрад ці дапаможа знайсці ісціну. Прыйдзецца чакаць, пакуль Яраш дазволіць пагаварыць з Савіч. Можа, яна што праясніць? Яраш шырока замахнуўся. Застракатала катушка, блешня, зіхатнуўшы на сонцы, плёснула на сярэдзіну ракі. Яраш даў блешні патануць, і плынь аднесла яе і леску яшчэ далей. Нарэшце ён пачаў круціць катушку павольна, катушка ледзь чутна папісквала, Кірыла стаяў крокаў за 5. Мачаў з абрыву блешню свайго спіннінга ў мелкую ваду. З цікавасцю сачыў, як чырвона-срэбная пялёстачка то лажыцца на жоўты пясок, то выскаквае на паверхню. Зараз зачэпіць, думаў ён пра сябра, пазіраючы, як той павольна круціць. Блешня паўзе пад нечамусьці. Хацелася, каб Яраш зачапіўся і адарваў усю леску. Яму абрыдла гэтае бясконцае кіданне. Сонца з-за ракі біла ў вочы, лёгкі ветерок шастаў лазнякі. Хацелася сесці ў цяні пад стогам і пагутарыць. Блешня Ярашава, не зачапіўшы нават ніводнай водарасці, зайграла на мелі. Чорт, вылаяўся Шыкоіч. Яраш зноў гэтак жа прыгожа размахнуўся, далёка закінуў блешню. Зноў моўчкі вёў з той жа задумлівай павольнасцю. Кірыла больш не вытрымаў. Чаму ты маўчыш, ну? Я думаю, адказаў, не павярнуўшыся нават, Антон Кузьміч. Я, здаецца, пачынаю разумець сэнс таго, што ты робіш. Пасля твайго расказу, дзякуй Богу, нарэшце дайшло да тваіх заспіртованых мазгоў. Ты павінен заўтра ж дазволіць мне пагаварыць з Зосяй. Не,
Пагнаў Яраш блешню шпарчэй. Не, ты як азартны ігрок. Табе абы хутчэй выйграць, а ў мяне жыццё чалавека. Я ніколі не іграю жыццём. Кірыла размахнуўся і што я сілы не кінуў, а пляснуў блешню ў ваду. Ты халодны, што той шчупак. Кіўнуў ён назад, дзе ў траве сутаргава раздзьмухваў жабры, задыхаючыся ад паветра, светлы рачны шчупак, злоўлены, як не дзіўна, Шыковічам. Нечаканая ўдача сябра распаліла рыбацкі азарт Яраша, а таму ён і не пераставаў кідаць. Не хваліся ты сваім шчупаком, дрэнь шчупачок, галоўнае, все адно дома не повераць, калі я не пацверджу. Да пайшоў ты, эскулап, канавал. Мыло, ошень, мыло, пупніў Яраш, зноў закінуўшы блешню. А ты ведаеш, што канавал вельмі тонкая прафесія. Антон, ты мяне сваім дурацкім спакоем давядзеш, што я нап'юся сёння. Выпі ракі! А, чорт, ну, дулю ж ты ў мяне з'есь, я не юшку. І, шыбануўшы ў траву спінінг, Кірыла з ваяўнічым намерам рушыў да шчупака. Тады і Яраш кінуўся яму наперэз, схапіў за рукі. Што ты, дурны? Я ведаю, але выкінуць такога шчупака... Шыковіч хацеў падставіць яму ножку, але Антон Кузьміч лёгка падняў мяккі 5-пудовік, панёс да абрыву. Астуджу я твою гарачую галаву. Чакай, вунь на тым беразе людзі, знарок патану, цябе пасадзяць. Яраш адпусціў сябра. Яны селі на мяккую атаву, звесіўшы ногі з абрыву. І так, ужо сур'ёзна размаўляючы, прасядзелі, пакуль з неба не палілося ў раку расплаўленае золата захаду. Маша, у якой у бальніцы быў разлічаны кожны рух, ускочыла ў палату, як гарэзлівае дзяўчо, вясёлая, узбуджаная, падбегла да ложка Зосі, прысела, асцярожна і мякка абняла яе. Віншую, Соф'я Сцяпанаўна, цудоўная кардыяграма. Все лысыя дзяды, кансіліум, горача віншуюць Антона Кузьміча. Бліскучая аперацыя, рэдкая. Хутка мы будем з вами танцаваць. Вы любілі танцаваць? Вялікія Зосіны вочы раптам напоўніліся слязамі. Што вы? Спалохалася Маша. Я сказала што-небудзь не так? Нічога, не звяртайце ўвагі. Зося выцерла слёзы рагом новенькай прасцяны. Гэта я так. Я любіла танцаваць, але я была вучаніца. Мяне не пускалі на вечары. Толькі ў драм-гурток. Яна сумна усміхнулася. Боже мой, это ж 20 год. Яна як бы і не жыла. Жахнулася Маша, і ёй зрабілася да болю шкада жанчыну. І цяпер яшчэ у яе такія сумныя вочы. Каб я ведала, чым можна ўзрадаваць цябе. З заўтрашняга дня за вас возьмецца лекар лячэбнай фізкультуры. Зося ў знак удзячнасці ледзь прыкметна кіўнула галавой. Да аперацыі яна была больш гаварка і цікаўная.
А цяпер быццам баіцца са словамі страціць сілу, якая павольна вяртаецца да яе. Сапраўды, Зося з дня ў дзень адчувала прыліў гэтай новай сілы, даўно забытай, і ёй было хораша і страшна. Ніколі, ні ў гестапа, ні ў лагеры, ні перад аперацыяй у яе не было такіх прыступаў страху, якія здараюцца часам цяпер. Часта сніцца, што ў яе зноў хворае сэрца, што яна зноў задыхаецца, яна прачынаецца ў халодным поце і слухае сваё сэрца. Ну вось, зноў яно калоціцца ліхаманкава, але праходзяць хвіліны, і сэрца пачынае біцца поўна, спакойна, у рукі і ногі вяртаецца здаровая моц. Ёй хочацца расказаць пра свой страх Антону Кузьмічу ці Машы, але яна не адважваецца. Прымхліва баіцца не спалохаць бы словамі гэтую дзівосную сілу. З удзячнасцю ўлюбёна глядзіць Зося на Машу, любуецца яе залатымі вейкамі і такімі ж незвычайнымі валасамі, і вельмі хочацца ёй сказаць гэтай дзяўчыне сардэчныя словы, сказаць, што палюбіла яе не як бальнічную, а як родную сястру. Але чамусьці і гэтыя словы яна баіцца сказаць. А Маша таксама заварожана з замілаваннем, як на дзіця глядзіць на Зосю, думае, чым бы развесяліць яе, і пакутуе ад таго, што нічога не можа прыдумаць. Зрэдку яны ўсміхаюцца адна адной вачамі і позіркамі прызнаюцца ў любві. Соф'я Сцепановна, хочаце, я пачытаю вам вершы Блока? Антон Кузьміч любіць Блока, і ў яго кабінеце ляжыць томік. Яна згадзілася, ледзь прыкметна кіўнуўшы галавой і заплюшчыўшы вочы. Узрадаваная Маша пабегла за кнігай, яна не ўбачыла, як Зося ўздрыгнула ад гэтай нечаканай прапановы. Блока любіў яе бацька і чытаў ёй малой. Маці не вельмі ўхваляла гэта, раіла Маяковскага. Яны па-рознаму выхоўвалі яе, маці і бацька. Маці, напрыклад, каб навучыць яе плаваць, аднойчы выпіхнула з лодкі на сярэдзіне ракі. І гэтым так напалохала бацьку, што ў таго ледзь не быў сардэчны прыступ. У 9 класе Зося таксама полюбіла Блока. Пасля вайны яна рэдка думала пра маці. А ў той момант, калі Маша сказала пра Блока, яна чамусьці ўспомніла маці, і сэрца яе, яшчэ не загоенае, сціснулася і зашчымела забытым болем. Маці загінула ў Польшчы. У жонкі яе брата ёсць паведамленне, у якім горадзе яна пахавана. Зося падумала: калі я зусім ачуняю, то збяру грошы і з'езджу на яе магілу. Я папрашу кветак з нашага саду. Работніцы ясляў дадуць. І раптам зноў страх. Няўжо мяне не пусцяць на магілу маці? Прыгадала, што, вярнуўшыся з Германіі, яна не знайшла магілу бацькі. Хоць помніла, дзе яго пахавалі, і ёй захацелася плакаць. Яна паспрабавала стрымацца і не здолела, заплакала па-дзіцячы наўзрыд. Суседка, таксама пасля аперацыйная, слабым голасам спытала: чаго вы? У вас жа ўсё так добра.
Сама яна здагадвалася, што ў яе выразалі ракавую пухліну і з жахам думала, што гэта не збаўленне ад хваробы. Калі ласка, не звяртайце ўвагі. Зося ўсхліпвала і выціралася прасцяной. Вось і гэтага ніколі не было да аперацыі. Хворае сэрца яе было чэрствым. Маша, вярнуўшыся і ўбачыўшы сяброўку ў слязах, спалохалася, але тая заспакоіла яе. Ды не, нічога, Маша, слаўная вы моя. Я проста ўспомніла. Мой бацька любіў Блока. Пра бацьку яе Яраш забараніў гаварыць. І Маша, каб нічога не адказваць, наўздагад разгарнула томік і пачала чытаць. В сыром ночном тумане все лес да лес да лес. В глухом сыром бурьяне огонь блеснул, исчез, опять блеснул в тумане, и показалось мне изба, окно, герани алеют на окне. Адзін верш, другі, і раптам убачыла, як азарыўся Зосін твар. Не было ў яе яшчэ такой усмешкі, невясёлыя вершы, а смутак з вачэй яе знік. Дзіўна. Ды ім перашкодзіла суседка. Заплакала яна. Всё адно Маша выскочыла з бальніцы на вуліцу надзвычайна узнятым настроем. Свяціла неспякотнае ўжо жнівенскае двечоркавае сонца, ішлі па вуліцы людзі, адной павольна, другія спешліва, імчалі аўтобусы, волгі, масквічы. Маша любіла свой горад, любіла гуляць у парку, які лічыцца найлепшым у рэспубліцы. Але адной ўсё-такі сумна, каб сустрэць каго-небудзь вясёлага. Яна ўспомніла Славіка. Яна думала пра яго і раней. І пра Тараса, пра абаіх. Употай чакала, што хтосьці з іх захоча сустрэцца з ёй. Але хлопцы не праяўлялі ініцыятывы. Славік, безумоўна, несур'ёзны суб'ект, балбатун, нахабнік, але Маша не магла забыцца, як ён з першага позірку захапіўся ёю. Ніхто яшчэ так адразу не захапляўся. Часцей за ўсё яна чула: глядзі, якое рыжоцце пайшло. Это я абражала. А вы, Славік, то я адразу: вы ж незямная. Ну яна зямная. Звычайная дзяўчына з палескай вёскі, і ёй, як усякай дзяўчыне, было прыемна пачуць такі шчыры камплімент. Акрамя ўсяго, яна адчувала сябе вінаватай за аплявуху. Не такая ўжо яна кісейная паненка, каб так абражацца за яго дурную балбатню. Так, ёй хацелася сустрэцца, але дзявочы гонар не дазваляў ёй першай шукаць гэтай сустрэчы. А тут ёй раптам захацелася зрабіць нешта незвычайнае, гарэзлівае. Паабедаўшы ў кафэ, яна пайшла ў парк. Размяніла ў прадаўшчыцы газіроўкі 5-капеечную манету, папрасіла 2 па 2, шчыльна зачыніла дверцы будкі аўтамата, даведалася па 09 тэлефон Шыковіча. Алло, пачулася ў трубцы. Яна пазнала голас Славіка і не адказвала. Алло, крыкнуў ён. Што? Правяраеш, ці ёсць хто дома? На жаль, браток, ёсць я.
верны вартавы бацькавых мільёнаў і май на ўвазе узброены атамнай пушкай. Але калі ты пазычыш мне 5 рублёў, мяне тут не будзе. Залазь, рабуй, хрен з імі, з мільёнамі. Маша ледзь вытрымала, каб не зарагатаць ад гэтай славікавай тырады невядомаму абаненту. Праглынуўшы смех, яна піскнула: «Владислав Кириллович!» «О!» Відаць, яго здзівіў жаночы голас і такі нечаканы зварот. «Сапраўды, это я, Владислав Кириллович, я слухаю вас». «Адна ашоба чакае ваш каля ўвахода ў парк», пастарэчы прашамкала Маша. «Колькі ёй год, ашобе гэтай?» 70. «Самы мой любы ўзрост», засмяяўся хлопец. «Калі вы не будете праз 15 хвілін, много страціце», сказала Маша звычайным голасам і павесіла слухаўку. Славік быў упэўнены, што знаёмыя дзяўчаты хочуць з яго пажартаваць. Але ён ніколі не баяўся апынуцца ў смешным становішчы. Ён сумаваў пустой кватэры без грошай і ўзрадаваўся выпадку хоць чым-небудзь забавіцца. Праз 10 хвілін Маша ўбачыла яго на пляцоўцы каля ўвахода ў парк. Яна стаяла па той бок агароджы за кніжным кіёскам і ўпотай назірала. Ён ішоў павольна, засунуўшы рукі ў кішэні блакітных штаноў, трошкі насцярожана азіраўся, прайшоў раз да варот і назад, заглядаючы спачатку ў твары дзяўчат, потым пажылых жанчын. Нарэшце і бабуль не стаў мінаць. Машу гэта смяшыла. На яе з цікавасцю пазіралі. Адна, а такі гарэзлівы выраз яе твару, такія чорцікі ў вачах. Так яна памучыла яго хвілін 15. І толькі калі ўбачыла, што цярпенне яго вычарпалася, і ён энергічна рушыў у парк, яна пайшла насустрач, на выхад, ішла спешліва, глядзела ў бок на партрэты перадавіковай творчасці. Была ўпэўнена, што міма яе ён не пройдзе. Сапраўды, хутка пачула яго радасны вокліч: «Маша!» Яна спынілася, зрабіла здзіўленыя вочы, нібы не пазнавала яго. Ён працягнуў руку. Яна не падала сваю. Але Славік не збянтэжыўся. «Это ты звонила мне?» «Я? Звонила вам? И не думала. Много у вас самоупэўненасці, товарищ Шикович. Нейкая бабуля назначила мне спатканне. То и чакайце вашу бабулю. На д'ябла мне яна. Я рады, што сустрэў вас». Славік раптам страціў сваю смеласць і не адважваўся казаць «ты». Тут яна здалася яму яшчэ больш прыгожай, чым там на дачы. Вельмі захацелася, каб Маша засталася з ім, пайшла ў парк. Няхай бы паглядзелі яго даўнія сябры і пазайздросцілі, якая дзяўчына з ім. Але Маша глянула на ручны гадзіннік так, быццам давала зразумець, што яна спяшаецца. Ён несмела ўзяў яе за руку, каб утрымаць. «Вы крыўдуеце на мяне?» «Я прашу прабачэння, я не крыўдую на вас за аплявуху. Я готовы атрымліваць па аплявусе кожны дзень, абы быць з вами. Ходім пагуляем».
Каб вы зноў сказалі якую-небудзь брыдоту, клянуся, я адкушу сабе язык, калі з яго сарвецца хоць адно непрыстойнае слово. Маша усміхнулася. Все-таки ён пацешны, гэты балбатліва-галантны хлопчык. З ім не засумуеш. Гэта той вясёлы чалавек, якога ёй хацелася сустрэць пад свой сённяшні настрой. Веславаць вы умееце? На лодцы покатаеце? Неспадзявана для Славіка весела і проста, як малая, спытала Маша. Славік не ўзрадаваўся, што яна згадзілася. Ён пахаладзеў. У яго кішэні было ўсяго некалькі капеек. Ой, якія эпітаты паслаў ён у той міг бацьку, які не даваў яму цяпер ні капейкі. Ды і сяброў па брыгадзе, вспомню, самі чэрці па 200 калупаюць, а мне далі в аванс вучнёўскіх 15 рублёў. Вось табе роўнасць і братства. Ён ляпнуў далоней па нагруднай кішэні сваёй моднай на выпуск жоўта-блакітай сарочкі. Чорт, я забыўся захапіць грошы і дакумент. Маша прыхавала ўсмешку, успомніўшы яго прызнанне па тэлефоне ў яўнаму рабаўніку. У мяне ёсць грошы, показала яна сумачку і пажартавала, нечакана перайшоўшы на ты. Я буду эксплуатаваць цябе. О, з вами! Я згоден плыть хоть на Чорнае мора. Вы былі маім сонцам і маяком. Пайшлі, сказала яна, а то на нас звяртаюць увагу. Славік толькі цяпер убачыў, што яны стаяць пасярод праходу ад плошчы да варот парку, што навокал многа людзей, і схамянуўся, што ён гаворыць залішне гучна. Чоўны былі ў разгоне, прыйшлося чакаць. Маша аддала яму сумачку, скінула басаножкі і хадзіла па мелі. Зайшоўшы глыбей, яна ледзь прыўзняла сукенку, і Славік любаваўся яе прыгожымі каленямі з залатымі кропкамі радзімак. Ён стаяў на беразе паважны, сцішаны, з сумачкай у руках і з нейкім салодкім страхам адчуваў, што ў галаве яго як бы ўтварылася шчыліна, і праз яе выцякаюць тыя скептычна насмешлівыя словы, якія былі запасены там на ўсе выпадкі, якімі ён вельмі спрытна ўмеў адгароджвацца і ад сур'ёзнага, і ад смешнага. Ён падумаў, што сябры, напэўна, кпілі б з яго, каб убачылі ў такім стане вартаўніком дамскай сумачкі, нібы ён верны муж суровай жонкі. Але адчуваў, што каб Маша сунула яму ў рукі басаножкі, ён з прыемнасцю трымаў бы іх, не баючыся ніякіх кпінаў. Чаго не зробіш для такой дзяўчыны? Яна пырснула на яго вадой, ён адскочыў: здымай чаравікі, закасвай свае модныя штаны і лезь у ваду. Так прыемна. Мы на лузе покупаемся, згода? Я без купальніка. Любой другой дзяўчыне ён, напэўна, адказаў бы тым лепш, або пачаў бы філасофстваваць. Гэта умоўнасць. Чалавецтву пора выкінуць сарамлівасць, як шкодны перажытак мінулага. А Машы ён не сказаў ні таго, ні другога. Не пабаяўся, помнячы аплявуху. Стрымала нейкае іншае, зусім яшчэ незнаёмае яму
пачуццё. Ён трохі ўжо пачаў злаваць на сябе за такую нязвыклую разгубленасць. З нецярпеннем чакаў чоўна і злаваў на ўсіх, хто праплываў міма. Якога д'ябла без патрэбы плаваць? Вон тумба якая, яшчэ за вёслы села, каб ты перакулілася. Прыйшла маторка і хвалі, пацалаваўшы Машыны ногі, пакаціліся на пясок. Дзяўчына стала тварам да сонца, грацыёзна падняла рукі, папраўляючы капу залатых валасоў. Паглядзі, які прыгожы адгэтуль чыгуначны мост. І лёгкі. Здаецца, можна ўзяць яго на рукі і панесці. Табе не хочацца падняць яго? Не. Мне хочацца ўзяць на рукі цябе. Яна пагразіла пальцам. Дамовіліся, што ты не будзеш крыўляцца, я не люблю. А ён зусім не крыўляўся. Яму сапраўды ў той міг несцерпна хацелася падхапіць яе на рукі і панесці ў невядомую даль ад людскіх вачэй, дзе б яны маглі застацца адны. Нарэшце яны атрымалі лодку. Славік, паказваючы сваю радасць і сілу, адразу ад мастка так шырока замахаў вёсламі, што ледзь не ўрэзаўся ў другую лодку. «Асцярожна!» — упікнула Маша, якая сядзела на карме. «І не туды, вунь туды!» — і паказала ўверх па цячэнню. «Я ж сказала, што буду эксплуатаваць. А я хацеў да Чорнага мора. Не, лепш ужо да Балтыйскага. Вёрст 300. Правалачэш па сушы. Так рабілі нашы продкі, яны былі сапраўднымі рыцарамі. Не тое, што ў наш час». Славік, нядужа натрэніраваны вясляр, хутка адчуў, як нялёгка веславаць супраць, здаецца, непрыкметнай, а ў сапраўднасці даволі моцнай плыні ракі. Павольна праплылі зарослыя кустамі чаромхі і каліны абрывы парку, нехітрыя збудаванні і дэбаркадэры прыстані з закапцелымі стомленымі параходзікамі каля прычалаў. На высокай кручы над прыстанню за старымі таполямі бялелі новыя дамы. Маша не толькі любіла горад знутры, яна любіла глядзець на яго адгэтуль, з ракі, а яшчэ лепш здалёк, з насыпу акружной дарогі і з таго вуньгаю, да якога ёй хочацца даплыць. Няхай папацее гэты шукальнік лёгкіх прыгод. Яна, задумліва чэрпаючы ў жменю ваду, глядзела на горад. Модная Славікава сарочка змокла ад поту і пакамячылася, пот заліваў вочы. Але каб не выдаць сваёй слабасці, хлопец не кідаў вёслаў. Расла злосць на сябе. Ніколі яшчэ ён так па-дурному не выстаўляў сябе перад дзяўчатамі. На нейкі момант з'явілася тое ж пачуццё, што й даніны, адпомсціць гэтай рыжай чарадзейцы за такое сваё уніжэнне. «Вытры пот, дурань!» — весела і лагодна думала Маша. Настрой яе яшчэ больш харашэў. Нямарна згіне вечар, будзе што ўспомніць і расказаць. Каму? Ці не расказаць заўтра Соф'і Сцяпанаўне? Слава, заспявай што-небудзь. Гэта быў амаль ужо здзек. Як ён мог спяваць так вяслуючы? Я пяю толькі п'яны, прахрыпеў хлопец без усмешкі.
Яна зразумела, што даволі, бо цярпенне яго вычэрпваецца, і закамандавала: «Права руля! Да вунь тых кустоў! Адпачнём!» Славік азірнуўся і высушыў левае вясло. Лодка круто павярнула да берага, уткнулася носам у травяністую купіну, ён, закінуўшы вёслы, выскачыў першы, выцягнуў нос лодкі на бераг, яна, сыходзячы, падала яму руку. Ён рэзка пацягнуў яе да сябе, схапіў на рукі, лёгка падняў, цяжка дыхаючы, паспрабаваў цалаваць, нягледзячы на тое, што міма праплывалі другія лодкі. Маша далонямі ўперлася яму ў твар, у вусны. Ён пацалаваў халодную ад чыстага мыцця спіртамі і эфірамі далоню. Дзяўчына спрытная, як рыбіна, выслізнула з яго абдымкаў, адскочыла. З нядобрымі вачамі Славік ступіў да яе. Яна не адступала, стаяла ў ваяўнічай позе, залажыўшы руки за спіну. Ну, паспрабуй. Атрымаеш такую аплявуху, што апынешся ў рацэ. Не лезь са сваімі пацалункамі. Пакуль што. Гэтае пакуль што. Неяк адразу астудзіла разгарачанага і ўзлаванага цяжкім веславаннем хлопца. Пакуль што? А калі можна будзе? Ніколі. Ён весела засмяяўся. Ніколі? Тады дазволь цяпер пацалаваць хоць край сукенкі ці твой пальчык. Адзін. Любы з 20. Яна таксама не стрымала ўсмешку. Блазен! Калі-небудзь ты моцна пагарыш за свае дурныя жартачкі. Яна запаскай абышла яго, ускочыла ў лодку, села за вёслы. Адпіхні! Лодка захісталася, Славік стаяў ззаду, трымаючы раўнавагу, дыхаў ёй у патыліцу, ў залатыя валасы. Як яму хацелася пацалаваць іх, ну што за ліха, ніколі яму яшчэ не хацелася так пацалаваць. Ну ніводную дзяўчыну, хоць цалаваўся ён з многімі. Яна як бы адгадала яго намер: праходь на карму, але да мяне не дакранайся, а то будзеш за бартом. Пасунулася на лавацы, адхілілася ўбок, але калі лодка, якую круціла плынь, хіснулася, схапіла яго за руку, падтрымала. Яна скіравала не ўніз, а таксама ўверх, і веславала лёгка, роўна, спорна. Славік, зразумеўшы, што яна знарок здзекавалася з яго, надзьмуўся, ужо зусім сур'ёзна думаючы, як бы ёй адпомсціць. Але яна сказала проста па-сяброўску: ты, дурань, траха не сапсаваў мне настрой. У мяне сёння такі настрой. Ад чаго гэта? Не ведаю. Быў кансіліум у Савіч. Сэрца яе ўсе прафесары прызналі нармальным. Цудоўная аперацыя. Антона Кузьміча віншавалі. А хто гэты Савіч? Гэты? Соф'я Савіч. Няўжо ты нічога не ведаеш? Вельмі здзівілася Маша. Табе Яраш не расказваў? Ты думаешь, я з Ярашам штодня п'ю чай? А бацька твой? Бацька заклапочаны, каб перавыхаваць мяне. О, я табе раскажу. Яна павярнула лодку назад, уніз па плыні, амаль не вяслуючы, толькі накіроўваючы, каб не круціла, пачала расказваць, што ведала пра Зосю, пра яе бацьку, пра Яраша, Тараса. Славік слухаў
як казку, без скептыцызму, удумліва, забыўшыся на сваю крыўду і ўсе іншыя пачуцці. Калі яна дайшла да аперацыі, ён недаверліва спытаў: «Ты сама бачыла, як ён дабраўся да сэрца?» «Ой, дзівак, я аперацыйная сестра. Ты ведаеш, што робіць аперацыйная сестра?» Ён засаромеўся свайго пытання. Дзіўна. Яе расказ не проста зацікавіў хлопца. Ён неяк зусім з іншага боку адкрыў яму самую Машу. Пры першай сустрэчы і цяпер ён глядзеў на яе як на незвычайную, па-свойму цікавую, прыгожую, дасціпную, вясёлую дзяўчыну, з якой прыемна правесці час. Ён не ўнікаў у сутнасці прафесій і ў самую сутнасць чалавека, які трохі больш пажыў і, безумоўна, значна больш пабачыў. Цяпер ён адчуў гэта, і ў яго з'явілася павага да яе, такая, як да Яраша, да Тараса, да Галыгі, да ўсіх, хто меў цікавую, карысную, на яго думку, для людзей прафесію і цвёрдыя погляды на жыццё. Машу здзівіла, крыху спалохала і нават расчаравала, калі пасля катання Славіка быццам падмянілі. Пакуль яна разлічвалася і забірала дакумент, ён стаў сур'ёзны да паважнасці, рахмана сцішаны і ветлівы. Можа, таму позна ўвечары каля яе кватэры яна не вырвала сваёй рукі і не абурылася, калі ён раптам на развітанне сціснуў яе тонкія пальцы, нахіліўся і пацалаваў іх. Ёй упершыню быў прыемны такі пацалунак. А на другі дзень ёй пазваніў Тарас у бальніцу. Яна толькі скончыла з хірургам Лапатінай аперацыю, дзяжурная па аддзяленню сястра паклікала яе да тэлефона, амаль таямніча паведаміўшы: трэці раз звоніць. Маша падумала, што гэта Славік, і пайшла незадаволеная, сярдзітая, збіраючыся добранька прабраць яго. Ды раптам зусім другі голас, усхваляваны да невыразнасці: «Маша, Маша, я прашу прабачыць. Можа, адарваў вас ад работы? Прабачце, гэта Тарас, Маша. Помніце? Ну, Ганчароў». Яна павіталася сур'ёзна, стрымана: «Добры дзень, Тарас». І ён ажно засмяяўся ад радасці, што яна помніць яго. Добрый дзень, Маша. Вы прабачце». І раптам выпаліў на адным дыханні: «Я запрашаю вас на канцэрт дзяржаўнай капэлы ў клуб Леніна сёння ў 8». Яна анямела ад нечаканасці. Успомніла, што паабяцала Славіку сустрэцца з ім. Яна ніколі не была такой ветранай, каб ад аднаго бегчы да другога. Праўда, да яе раней не надта заляцаліся. І раптам два такія хлопцы, розныя і цікавыя. Каго ж выбраць? Адмовіцца ад спаткання з Тарасам, ды яшчэ на канцэрце, на які немагчыма дастаць білетаў? Не. Пра Тараса яна думала больш, чым пра каго другога.
Подвесці Славіка? А яму можна пазваніць. Не трэба і званіць. Няхай паблукае па парку. У яго залішне самаўпэўненасці. Хоць учора пад канец ён і быў сур'ёзны. Няхай не думаю. І зрабілася смешна, калі яна ўміг уявіла, як Славік будзе шукаць яе. 2 дні учора і сёння быццам нейкі весёлы чорцік штурхаў яе на гарэзлівыя ўчынкі. Пакуль мільгалі гэтыя думкі, яна чула, як цяжка дыхаў у слухаўку Тарас. Хвалюецца. Няўжо хвалюецца, адказала весела, гучна. Дзякую, Тарас. Я з прыемнасцю пайду з вами. Дзе мы сустрэнемся? Ён задыхнуўся ад шчасця. Дзе хочаце? На пераходным мосце, а палове 8, добра? Яна паклала слухаўку і вясёлымі вачамі пераможца агледзела сваіх калег, маладога лекара, 2 сясцёр. Хто гэты Тарас? Спытала адна старэйшая, замужняя і незадаволеная сваім замужжам. Ярашаў сын. Антона Кузьміча? О! Нішто сабе. Цэліш правільна. Маша засмяялася. Яна, напэўна, зарагатала б, каб ведала, што адбылося на заводзе. Славік з'явіўся на працу такі шчаслівы, нібы за ноч ён засвоіў усе таямніцы зборкі і заняў месца брыгадзіра, ці нават начальніка цэха. Да гудка частаваў хлопцаў казбекам. Ого, ці не атрымаў ты спадчыну? Пажартаваў Костя. Славік кінуў Тарасу між іншым. Табе прывет. Ад каго? Адгадай? Што мне гадаць? Ад Машы. Ад той? Ад той. Дзе ты яе бачыў? Сустрэў на вуліцы. Яна пыталася пра цябе. Ён не склусіў. Маша сапраўды пыталася ў яго пра Тараса. Костя адразу ж, як толькі адышлі ў бок, накінуўся на свайго брыгадзіра. Ну што, не казаў я табе? А ты вось. Ён моцна і злосна стукнуў сябе кулаком в лоб. Я ж бачыў, што яна не зводзіла з цябе вачэй. Дагэтуль не сустрэцца. Аблавуха, яшчэ в арміі служыў. Памрэш ты халасцяком. Тарас не крыўдзіўся і не адбіваўся. Ён думаў пра Машу. Яму вельмі хацелася сустрэцца, але як гэта зрабіць? Ведаеш што? Не адставаў між тым Костя. Я даю табе свой білет на сённяшні канцэрт. Запрасі яе. Як? У 20 стагоддзі існуе тэлефон, майстар. Калі ты баішся, я пазваню ад твайго імя. Рэдка калі Тарас адрываўся ад работы, а то раптам знік да абеду на добрыя паўгадзіны. У яго, як у намесніка сакратара, быў другі ключ ад пакоя камітэта камсамола. Падпільнаваўшы, калі сакратар пайшоў на чарговую нараду ў райкам, ён нырнуў у пакой. Можа, 10 разоў падымаў тэлефонную слухаўку і клаў назад, часам набраўшы 3 лічбы з 4. Па-першае, баяўся наскочыць на бацьку. Кніжка і даведачная станцыя паведамлялі той жа нумар, па якім ён званіў Ярашу. Урэшце адважыўся, вырашыўшы
што калі нават слухаўку возьме і бацька, то ён все адно папросіць паклікаць Машу. Што тут такое? Бацька гэта нават лепш, бо ён, на жаль, не ведае прозвішча дзяўчыны. Адгукнуўся жаночы голас: «Паклічце, калі ласка, аперацыйную сястру Машу. Літвін? Яна на аперацыі. Так, гэта яна, Літвін». Ён бачыў гэтае прозвішча ў ярашавых паперах, апісаннях аперацый. Другі раз ён званіў смелей, чамусьці ўпэўнены, што яе не паклічуць. Трэці раз пасля абедаў зусім смела, але калі пачуў і пазнаў яе голас, то спалохаўся, пачаў заікацца. З'явіўся ў цэх як удачлівы змоўшчык, прашаптаў аднаму Косцю: «Запрасіў». Згадзілася? Ого! А што, не казаў я табе? Заяц, будзеш тыдзень паіць мяне півам. Але самае смешнае, што Косцю не прыйшлося ахвяраваць у імя дружбы сваім білетам. Ад канцэрта адмовіўся Славік. У канцы змены ён з постным выразам твару сказаў: «Нешта маці званіла. Прасіла прыехаць на дачу. Хлопцы, хто прадасць мой білет?» «Дай мне», — падскочыў Костя. «Да мяне сястра прыехала, сама ў калгасным хоры спявае». У хлопцаў былі дарагія месцы ў другім радзе. Апрануты яны былі як дыпламаты у новых гарнітурах. Костя і Генрых нават у чорных, па апошняй модзе. У Генрыха і гальштук бабачка, блішчалі манжэты на крухмаляных сарочак, зіхацелі дарагія запанкі. Ішлі па зале ўсе разам. Яна сярод іх, як вогненная кветка. Менш бачыла вачамі, больш адчувала аголенымі рукамі, шыяй, патыліцай, спіною, што яе працінаюць позіркамі, разглядаюць усе. Мужчыны з захапленнем, з цікавасцю, жанчыны з рэўнасцю, асуджэннем, скептыцызмам, пагардай. Гіпноз соцень вачэй моцна і незвычайна хваляваў, радаваў і страшыў. Добрая палавіна залы, музыкальная публіка, яны калі не былі знаёмы паміж сабой, то помнілі адзін аднаго па сустрэчах на канцэртах, у тэатры. Натуральна, што іх зацікавіла група добра апранутых маладых людзей, якія прабіраюцца да пярэдніх радоў. «Хто? Адкуль?» — пыталіся шэптам сусед у суседа. «Ды гэта з кінагрупы, што фільм на рацэ здымаюць», — адказаў адзін з тых, што ведаюць усё на свеце. «Актрыса? Як прозвішча?» Маша пачула гэта, і Костя, які ішоў побач, пачуў, дакрануўся да яе рукі. Чулі? Маша нервова засмяялася. Ёй зрабілася яшчэ больш весела ад таго, што яе прымаюць за кінаактрысу. Але чамусьці боязна, быццам перад адказным экзаменам. Яна так навучылася трымацца сярод людзей самых розных і ў тэатрах хіба ўпершыню. А вы жа хвалюецца. Чаму? Перад канцэртам яна з хваляваннем першы раз у жыцці ішла ў лепшую цырульню горада, каб зрабіць прычоску. І нечакана для самой сябе выявіла такую патрабавальнасць, што малодшая майстрыца мусіла перадаць яе старшай.
А тая пакрыўджана сказала: «Ляціце, мілая, ў Маскву рабіць сваю прычоску, калі вам не падабаецца ў нас». Толькі сеўшы ў крэсла паміж Тарасам і жонкай Лапацінам, схаваўшы плечы і рукі, Маша супакоілася. Адкрылася заслона. Ва ўсім белым, як лебедзі, стаялі праз усю сцэну паўсагнутай шарэнгай спявачкі. Над імі ўзвышаліся ў два ярусы спевакі у нацыянальных кашулях, у чорных сурдутах. З-за куліс выйшаў стары. Сівыя валасы, сівая прыгожая на клін бародка, высакароднае інтэлігентнае аблічча і зусім маладая пастава каранастага цела, зацягнутага ў чорны фрак і белы камізэль. Ішоў ён лёгка, ступаў мякка, пакланіўся зале. Яму горача запляскалі. Маша падумала, што сам выгляд гэтага чалавека абяцае штосьці хорошае, прыгожае. Ён павярнуўся да хору, падняў дзве рукі, на нейкі міг усё замерла. Ён лёгка павёў правай рукой, і палілася песня. Маше нават спачатку здалося, што спявае не хор, што спяваюць недзе там за сцэнай на вуліцы у полі. Яна ўпершыню чула капэлу, спеў без музычнага суправаджэння. Калі песня нарасла, наблізілася, і было бачна, што спяваюць усе харысты, Маша слухала заварожаная, але не бездумная. Думкі ляцелі, як іскры, то па адной, то роем згасалі адны, успыхвалі другія, то вясёлыя, яна ўспомніла Славіка, то сумныя. І яна не бачыла сцэны, хору, а праз затуманены зрок убачыла маці. Вось яна, вярнуўшыся з калгаснага поля, гне спіну на сваім гародзе. Без концаў працы. На нейкі момант дзяўчыне стала сорамна, што яна заплаціла гэтулькі за сваю шыкоўную прычоску. Маці жахнулася б, каб даведалася, што яна столькі плаціць за такую непатрэбшчыну, якая пані. Рыжоцце такое! Заўтра я пашлю вам грошы, слаўныя мае, звярталася яна да маці і малодшых сястры і брата. Не крыўдуйце на мяне, я добрая. Я люблю вас. Потым падумала, што яна разумее рухі гэтага дзівоснага чалавека на сцэне. Яны як у Яраша, такія дакладныя. Адзін неправільны рух, адна памылка і смерць. Там чалавеку, тут песні. Бачылі, які чарадзей, нахіліўся да яе Тарас. А? Але яна ўдзячна паклала сваю руку на яго, а яна тут жа з новай песняй забылася на гэта, а ён баяўся паварушыцца. Ён нічога не чуў і нічога не бачыў, толькі адчуваў яе халаднаватую руку. На перапынак яна выйшла трохі як бы засмучаная, задумлівая, маўклівая. Хлопцы, яе спадарожнікі, круціліся вакол і рознымі спосабамі памагалі Тарасу развесяліць яе. Ажно Вера прыраўнавала свайго Лапаціна і адцягнула ў бок. У буфеце
Яны частавалі шампанскім, лепшым морожаным і самымі дарагімі цукеркамі. З нейкай прычыны яна спытала: «Гэта ўся ваша брыгада, Тарас?» «Не, яшчэ Славік». «Які Славік?» «Той», — вельмі здзівілася яна. «Ён хіба у вас?» «Мы ўзялі яго вучнем, хочам зрабіць чалавекам», — адказаў Ходас. «Адзін цяпер? Нешта маці пазваніла. Паехаў на дачу». Маша незнарок пролила на стол шампанское і зарагатала. Яны не ведалі, чаму яна смяецца. І таксама смяяліся. На іх звярталі увагу. Гукан амаль спалохаўся, калі сакратарка паведаміла, што да яго хочуць зайсці Яраш і Шыковіч. Хутка падняўся з крэсла, перабіраючы паперы, як бы шукаючы самую патрэбную «скажы, што я заняты». Это была праўда. Пільныя справы нарады падганялі ў той дзень адна адно, але ён тут жа сцяміў, што не прыняць Яраша, дэпутата гарсавета, старшыню камісіі і Шыковіча, таксама дэпутата, было б больш чым неразумна. Можна адкласці размову, калі яна ў іх доўгая, але не пусціць у кабінет? Ён спыніў дзяўчыну, здзівіўшы яе парушэннем сваёй звычайнай паважнасці, памяркоўнасці. «Не-не, няхай заходзяць, калі ласка», — сказаў мітусліва, а сам падумаў. Абодва, без званка, не папярэдзіўшы, што ім трэба? Намеснік яго Кушнер, з якім яны працавалі над пісьмом у дзяржплан, падняўся, каб пайсці. Гукан яго спыніў: «Не-не, застанься». Пайшоў да дзвярэй, шырока і прыветліва расставіўшы рукі, нібы хочучы абняць яшчэ нябачных гасцей. «Ну-ну, каго бачу!» — выгукнуў ён, калі ў дзвярах з'явілася мажная постаць Яраша. «Прашу, прашу, а то вы, Антон Кузьміч, старшыня камісіі, а ў гарсавет заглядваеце рэдка. Да і ты, Кірыла, даўно ўжо не быў», — паціскаючы руку Шуковічу, усміхнуўся Гукан. «Все ездишь, шукаешь герояў?» «Шукаю», — адчуўшы хітра схаваную іронію ў гуканавых словах, сур'ёзна і цвёрда адказаў Шыковіч. «Прашу, прашу», — паказваў на мяккія крэслы каля рабочага стала Гукан. Калі яны прывіталіся з Кушнерам і селі насупраць адзін аднаго, Гукан зірнуў на вялікі гадзіннік, што стаяў у куце, даючы зразумець, што на доўгія размовы ў яго часу няма. Спытаў напалову з жартам: «Які клопат звёў разам медыцыну і літаратуру?» Яраш сказаў проста, без дыпламатыі: «Семён Парфёнович, трэба памагчы аднаму чалавеку». «Трэба? Паможам». Калі хадайнічаюць два дэпутаты, жанчыне, — сказаў Шыковіч, зазіраючы старшыні ў вочы. Гукан увесь час з самага парога адчуваў, што Шыковіч не зводзіць з яго вачэй, і гэтыя дапытлівыя позіркі, што ён хоча ўбачыць, нервавалі яго. Тым больш неабходна памагчы. Трэба невялічкая на адзін пакой, але асобная кватэрка. Гукан ціха свіснуў: «Таварышы дарагія дэпутаты мае, вы не ў курсе нашых кватэрных спраў.
Жанчына ў бальніцы пасля цяжкай аперацыі на сэрцы, падказаў Шыковіч, разглядаючы на гэты раз гуканавы рукі, у якіх ён круціў тоўсты зялёны аловак. Яшчэ адна аперацыя на сэрцы? Зацікаўлена спытаў Кушнер, падняўся з крэсла каля стала для пасяджэнняў, дзе было прымасціўся, каб не перашкаджаць размове, падышоў да Яраша. Што, у яе нікога няма родных? Няма. А дзе яна жыла да аперацыі? Наймала прыватны куток на ўскраіне, а ёй цяпер неабходны меднагляд. Безумоўна, згадзіўся Кушнер і паківаў галавой. Выпадак цяжкі. Трэба нам падумаць, Семён Парфёныч. Гукан падсунуў да сябе вялікі настольны каляндар, нацэліўся ў яго алоўкам. Як яе прозвішча? Савіч, Соф'я Сцепановна, хутка адказаў Кірыла, ва ўпор гледзячы на старшыню. Аловак устрыгнуў. Расшырыўся вузкі твар каля вачэй і тут жа звузіўся, шчокі аплылі ўніз, абяскровіліся глыбокія залысіны. Гукан залішне доўга не ўзнімаў вачэй, а потым схамянуўся, хутка глянуў, і нешта накшталт сумнай усмешкі скрывіла яго вусны. Гэта не таго Савіча? Таго, адказаў Кірыла. Яна прапісана ў нас? Спытаў Гукан. 4 гады жыве і працуе. Шчокі аплылі яшчэ раз, нібы пад гладка паголенай скурай перакочваліся нейкія валікі. Чорт, вылаяўся Семён Парфёнович у думках, трэба міліцыі накруціць, каб такіх без майго дазволу не прапісвалі. Ён падняўся, выпрастаўся на ўвесь рост, быццам узлез на п'едэстал, засунуў рукі глыбока ў кішэні штаноў, сказаў афіцыйна і катэгарычна: што ж, паглядзім, можа, возьмем на чаргу. Не будь бюрократам, папярэдзіў Шыковіч. Гукана ашаламілі не столькі словы, колькі тон, тое, што пісака гэты вось так да яго на ты. Дзён праз 10 Савіч можна выпісаць, паведаміў Яраш. І наском чаравіка наступіў сябру на нагу, каб той трымаўся спакайней. Праз 10 дзён, Антон Кузьміч, размовы не можа быць. Гукан звяртаўся цяпер толькі да хірурга. Што вы? Ты яшчэ асобная. Такіх і кватэр няма для аднаго чалавека. Ёсць дзяржаўная норма. Тады яна зойме свой дом. Судовага рашэння канфіскацыі маёмасці няма. Дом належыць ёй, сказаў Шыковіч, гледзячы ў гэты раз не на Гукана, а на Яраша. Яслі? На міг аслупянеў старшыня. А потым шырока махнуў рукамі, як журавель на ўзлёце крыламі, і закрычаў, здавалася, ўзрадавана: цудоўна! Цудоўна! Да Кушнера. Ты чуў? Выкінем на вуліцу дзяцей, 100 дзяцей, аддамо дом, у якім, дарэчы, амаль нічога не засталося Савічавага. Ён перабудаваны, надбудаваны намі з табой. Аддамо гэты дом каму? А? Да це віна Савіча не доказано, перапыніў яго Кірыла. Гукан шырокімі крокамі выйшаў з-за стола і стаў перад Шыковічам у непахіснай паставе з цвёрдасцю і жорсткасцю ў твары.
Не, таварыш Шыковіч, даказана. Вельмі добра даказана всімі органамі. А вы не думаеце, што калі знайшлі нейкую знахарку і яна наплела вам казак, дык вы ўжо ўсё даказалі, зрабілі пераварот у гісторыі падполля. Вы наіўны чалавек, Шыковіч. Для мяне цяпер ясна, чаму напісаны ваш артыкул. Як толькі паявілася гэтая асоба, пра асобу гэту ты помаўчы. Кірыла хацеў сказаць, хто, як не ты, загнаў яе ў Сібір. Але Яраш зноў штурхануў яго ногой. Антону Кузьмічу хацелася патушыць гэтую нечаканую ўспышку. Цяпер галоўная мэта кватэра. Ён даў сабе слова любымі сродкамі вырваць для Зосі пакой. І сварыцца з Гуканам зусім не ўваходзіла ў яго планы. Не прэтэндуе яна на дом, сказаў ён. На ліха ёй той дом. А вось камуніст, работнік рэдакцыі, прэтэндуе. Гукан адступіў ад Шыковіча, павярнуўся да свайго намесніка. Дзеля гэтага ён гатовы выкінуць дзяцей. Чаго хочаш, абы даказаць сваё. Ух, і дэмагог сабачы сын, выдаў бы я табе, думаў Шыковіч, але пад выразнымі позіркамі і жэстамі сябра маўчаў. А чаму сапраўды мы не можам даць кватэру гэтай жанчыне? Неспадзявана для Гукана спытаў Кушнер. Ён не ўсё зразумеў са спрэчкі, але чалавек сумленны, просты і шчыры адчуў, што праўда на баку хірурга і пісьменніка, што жанчына гэтая мае все правы на кватэру. Гукан аж крутнуўся на адной назе да намесніка. Ты можаш даць? Магу, з добрай усмешкай адказаў Кушнер. Роўна праз тыдзень рачнікі здаюць дом на элеватарнай. Напішам ім гарантыйнае пісьмо, і яны пазычаць адну кватэру. Такі выпадак. Ну, ведаеш, я не магу адказваць за падобны шахер-махер. Ёсць партыйны грамадскі кантроль. Які ж тут шахер-махер? Вынесем на выканкам, попросім таварыша Яраша далажыць, а я тым часам дамоўлюся з рачнікамі. Яны, хлопцы, добрыя, зразумеюць. Спакойная разважлівасць Кушнера неяк адразу утаймавала ўсіх, нават Гукана. Але забыўшыся, Кушнер нахіліўся ў адчыненае акно і сарваў зялёны калючы плод каштана. І тады Семён Парфёнович закрычаў вісклявым, як у істэрычнай бабы голасам: «Не рві каштанаў! Абшморгаў усё дрэва!» Яны стаялі перад шырока адчыненым акном пустога пакоя, у якім пахла фарбай і цэментам. Пакой быў на другім паверсе, але і адгэтуль паміж садамі віднелася лукавіна ракі і зарэчныя, спачатку лугавыя, далей палявыя і лясныя прасторы. Цудоўна! Малайцы рачнікі!
ухваліў Шыковіч пасля добрых 5 хвілін маўклівага любавання і далёкімі прасторамі, і блізкімі садамі, і гонтавымі шыфернымі дахамі дамоў, што густа, як ластаўчыны гнёзды, ляпіліся на пакатым беразе. «Малайчына Кушнер!» – адгукнуўся Яраш. «Ён вытрымаў галоўны бой. А ты маўчаў?» «Не маўчаў. Але калі пачалася бойка паміж старшынёй і намеснікам з-за галасы сябраў выканкамам, то цяжка ўставіць слова. Ах, не было мяне! Ой, ты хутчэй сапсаваў бы справу. Я думаў, ты флегматык, а ты афрыканец!» Маша, якая стаяла крыху збоку ад іх, павярнула сваю залатую галаву, усміхнулася Шыковічу, як бы ухваляючы, што ён вось такі неспакойны. «Не, ты растлумач, Антон. Здаецца, ўсё разумею. А паводзін яго зразумець не магу. Добра, дапускаю, што ён упэўнены, што Савіч вораг. Хоць зноў-такі, чаму такое нежаданне сур'ёзна, па-новаму разабрацца з фактамі, а? Ну чаму такая ўпартасць? Але мяне больш абурае другое. Што ён мае, што ён мае да гэтай няшчаснай дзяўчыны? Ужо каму, а яму-то убівалася ў галаву формула, што сын ці дачка не адказваюць за бацьку. Формула. Ты скажы, навошта яна патрэбна была, такая формула? Чаму нарэшце не адказвае? Тады па логіцы трэба ісці далей. І бацька не адказвае за сына. Ніхто ні за каго не адказвае. А вось я, наіўны чалавек, хачу адказваць за ўсіх. І хачу, каб усе адказвалі за мяне. І радуюся, што гэта цяпер запісана ў такім дакуменце. Яраш выказаўся злосна, што стасавалася да мінулага, і любоўна горача аб сваім жаданні і пра той партыйны дакумент, пра які ў тыя дні гаварылі ўсе. Маша паглядзела на яго з захапленнем, як глядзела неаднойчы ў час аперацый і пасля іх. Не ўсю сутнасць размовы, якую яны пачалі яшчэ ў машыне і прадаўжалі тут, у толькі што атрыманай Зосінай кватэры, яна адразу зразумела. Гісторыю Зосі і яе бацькі яна ведала, але не здагадвалася, што гісторыя гэтая не скончана і не магла ўцяміць, чаму яны так абураны гуканам. Асабліва Шыковіч не хацеў даваць кватэры. Ой, а каму ён вось так адразу даў кватэру? Што, а кватэрныя справы, пажыўшы ў горадзе, яна добра ведала. Штодня чула размовы пра гэта. У размовах часта ўпаміналася імя гукана. Адны яго хвалілі, другія лаялі. Маша ўмела быць аб'ектыўнай. Думала, што каб яна прасіла кватэру і ёй не далі, то яна не рабіла б з гэтага такой трагедыі, як робяць другія. Таму і абурэнне Кірылы Васильевича яна спачатку не зусім разумела. А пасля апошніх слоў, якія мужчыны сказалі, асабліва пасля слоў Антона Кузьміча, ёй усё праяснілася. Галоўнае не кватэра, галоўнае адносіны да чалавека ўвогуле і ўзаемаадносіны людзей, усіх людзей.
маладой душой сваёй, усім складам характару і жыцця, дзяўчына была за тое, што сказаў Яраш. Яна зноў падумала пра маці, брата, сясцёр, і ёй стала радасна, што на другі дзень пасля канцэрта яна паслала ім грошы, якія збірала на новае плацце, і напісала доўгае і добрае пісьмо. Ехаць, глядзець і абсталёўваць Зосіну кватэру Маша попрасілася сама. Кватэрка яе парадавала. Даволі прасторны пакой, маленькая, але ўтульная кухня, дзе ўсё пад рукой, двухканфорная газовая плітка, беленькая ракавіна, бліскучы кран павернулі. Палілася вода. Шыковіч, зайшоўшы, сказаў: каб трохі вышэй, все-таки нізка. Час ужо адмаўляцца ад такіх габарытаў. Яраш дастаў рукой столь і засмяяўся. Ого, дзіва што, з яго ростам. А Машы все здалося нармальным і прыгожым. Яна ўзрадавалася, калі мужчыны пахвалілі від з акна. Яна каторы раз прайшлася по пакоі, абцасікі прыліпалі да свежай фарбы і, адліпаючы, патрэсквалі. Заставаліся ледь прыкметныя сляды, таму яна хадзіла не пасярэдзіне, а каля сцен, дзе стане мэбля. Падлогу трэба памыць халоднай вадой, сказала дзяўчына і пашкадавала, што няма вядра і анучы. Яраша не здзіўляў яе гаспадарчы практыцызм. Здзіўляўся Шыковіч і любаваўся дзяўчынай. Ён таксама, як некалі на дачы Валентина Андреевна, параўнаў яе са сваёй дачкой і падумаў аб адказнасці за выхаванне дзяцей. Да Іры ён, праўда, хоць бы, быў трохі абыякавы. Сына ж з рук не спускаў, а вынікі, хоць і розныя, але аднолькава не надта радасныя. Пасля яны паўдня ездзілі па горадзе, шукалі мэблю. Іх усіх аднолькава захапілі клопаты па абсталяванню кватэркі. В ашчаднай касе, калі бралі грошы, Кірыла прашаптаў сябру: ты ведаеш, я скупы, але для яе мне чамусьці нічога не шкада. Машыну ён вёў з вясёлай зухаватасцю. Яра жартаўліва папярэдзіў: Кірыла, я не застрахаваў свайго жыцця. Я недзе чытаў, што хірургі найбольшыя баязліўцы. Страшэнна баяцца трапіць пад нож свайго калегі. Неправда, сур'ёзна запярэчыла Маша. Крамаў было некалькі. Яны аб'ехалі все і адусюль выходзілі расчараваныя. Маша пра густ, якой Шыковіч спачатку, калі яна выказала захапленне маленькай простенькай кватэркай, быў невысокай думкі, тут нечакана выявіла здзіўляючую патрабавальнасць. Яна ніколі яшчэ ў жыцці не купляла мэблі, але тое, што яны ўбачылі ў крамах, яна ганіла адразу з першага позірку. Сталы, шафы, крэслы былі вялікія, незграбныя, непрыгожыя. Яраш хмура маўчаў. Шыковіч сварыўся з дырэктарамі. Не мы выпускаем, таварыш. Дык не бярыце, што не ідзе. Патрабуйце. А план? Ды не жывіце адным днём, 1 месяц не выканаеце. На другі перавыканаеце, калі атрымаеце, што трэба. Яны паблажліва і скептычна ўсміхаліся. Нічога, маўляў, ты не разумееш, дарагі пакупнік, у гандлёвых справах.
Нарэшце адзін малады прадавец употай у цесным праходзе паміж шафамі бегемотамі параіў Машы: «З'ездзіце да грабара, на складзе вы знойдзеце, што вам трэба». А хто гэта? Грабар? Гар, мэбля, гандаль. Маша, сядаючы ў машыну, расказала пра гэтую патаемную размову. Шыковіч адразу ж згадзіўся: «Ідэя! Стану лепшы даставала, з усіх нашых даставал». Ой, ненавіджу пакупку па блату цераз чорны ход. Антон ідэаліст, засмеяўся Шыковіч, крута паварочваючы свайго шматпакутнага масквіча. Будзе мэбля, будзе і факт для фельетона. У калідоры гандлёвай установы Кірыла са смехам штурхаў мажнога Яраша да абабітых жоўтым дэрмацінам дзвярэй шыльдай «Дырэктар». Заходзь смела, паважна, каб зрабіць уражанне. Але ніякая смеласць і паважнасць уражання на ўсемагутнага грабара маленькага лысаватага чалавечка не зрабіла. Ён не адказаў нават на іх прывітанне і прадаўжаў размову з двума сваімі работнікамі. Вырашалі важнейшае пытанне: у якую краму перамясціць нейкую гаюнкову. Потым дырэктар, мабыць, спахапіўся, што пытанне гэта незвычайная тайна, і незадаволена звярнуўся да наведвальнікаў. Вам што, таварышы? Я Шыковіч, сказаў Кірыла, і ўбачыў, што прозвішча яго ніякага ўражання не зрабіла. Нязлосна падумаў: газеты чортаў гандляр не чытае. Аднак рушыў далей: а гэта Яраш, наш праслаўлены хірург. Антон Кузьміч сціснуў кулакі. Але, о дзіва, перад Ярашам маленькі грабар пачціва падняўся, працягнуў руку. Ведаю, ведаю. Хто ў нас не ведае таварыша Яраша? Прыемна, вельмі прыемна. Клюнула, падумаў Кірыла, падставіўшы крэсла сябру, сеў побач сам і тут жа пайшоў наступленнем. Справа такая, таварыш грабар. У Антона Кузьміча жаніўся сын. Яраш уздрыгнуў ад нечаканасці. Хлопец узначальвае брыгаду камуністычнай працы на станкабудаўнічым. Яму даюць кватэру. Бацька ў падарунак хоча абсталяваць яе. Але, ведаеце, трэба прыстойнае што-небудзь, сучаснае, стыль, ну, каб не сорамна было. Разумею. Всё зробім. Чамусьці ўзрадаваўся дырэктар. Яраша неаднойчы здзіўлялі нечаканыя выдумкі Шыковіча. Але гэта яго проста ашаламіла. Ён спачатку абурыўся, пасля натужліва стрымліваў смех, каб не здацца гэтым людзям дзіваком. У цесным калідоры ён даў сябру кухталя. А што ты яму будзеш тлумачыць? Шукаем стыльную мэблю для хворай? Казка. Яны паклікалі Машу, і сам грабар, вырашыўшы, відаць, за 3 хвіліны, які яны чакалі яго, куды перавесці гаюнкову, павёў іх на склад. Праўда, перад гэтым ён здзівіў Машу. Раптам спытаў: «Невестка, таварыш Яраш?» І працягнуў руку, пачаў віншаваць. У дзяўчыны бровы палезлі на лоб. Але Шыковіч міргаў ёй так выразна, што яна зразумела, ён нешта выдумаў. На складзе яна адразу звярнула ўвагу на гарнітур вытворчасці адной з латышскіх фабрык. Просты,
прыгожы, з наборам рэчаў для аднаго пакоя, канапа ложак, нізкі стол, разборная кніжная паліца, нізкія зручныя крэслы. О, у вас густ, усміхнуўся Грабар. Я мог бы взять вас тавараведам і пашкроп патыліцу. Мы пакідалі гэта для выстаўкі продажу. Але калі такі выпадак, бярыце. У машыне, задаволеныя пакупкай, якую Грабар паабяцаў праз гадзіну прывезці, яны рагаталі з выдумкі Кірылу Васильевича. Асабліва смяшыла, што мэблевы начальнік палічыў Шыковіча заўхозам Яраша. Потым Машу скаланула думка. Магчыма, што гэты хітры Шыковіч ведае, што яна сустракаецца з Тарасам, а таму і выдумаў такую прычыну. Не падобна. Хутчэй ён мог бы даведацца, што яна сустракаецца з яго сынам. Славік балбатун. І ёй зноў стала весела ўжо ад іншай думкі. Можа здарыцца, што некаму з іх сапраўды прыйдзецца купляць з ёй мэблю з такой прычыны — жаніцьбы сына. Ну, Софья Степановна, пора дадому. Словы Яраша, іх тон не як звычайна афіцыйна лекарскі, хоць і ласкава нейкі, вельмі ўжо сяброўскі. Спалохалі Зосю. Зноў той жа незразумелы прыступ страху, ад якога яна душэўна пакутавала. Сапраўды незразумелы, дзіўны, чаго ёй баяцца цяпер. Многа год яна пераконвала сябе. Не скардзіся на лёс, жыві, як жывецца. Заўтра можа здарыцца горшае. І нічога не баялася, ніякіх хвароб, ніякіх нягод, а прыйшло збаўленне ад цяжкай хваробы. Яна адчувае, што сэрца яе не тое, з якім яна жыла многа год, і ўсе лекары робяць такое заключэнне. Яе слухала, можа, сотня лекараў і практыкантаў. Прайшло многа добрага. Яраш яшчэ колькі дзён назад сказаў, што атрымалі для яе кватэру амаль у цэнтры горада, і Машу паведаміла з радасцю. Такая сімпатычная кватэрка. Сюрпрыз для вас. Вярнулася здароўе. Знайшліся шчырыя чулыя сябры, чаго ж баяцца? Аднак страх не праходзіў. Збірала рэчы, пераапранулася, і ў яе калаціліся рукі, ногі. Слабенькая ты яшчэ. Чаго ён цябе выпісвае, загаварыла бабуля-санітарка. Зося сама з задавальненнем засталася б у бальніцы. Тут яна хоць з усімі і усім звыклася, нават са сваім страхам. А што там? Яна многа дзён ужо гуляла па садзе, а цяпер баялася глянуць на адчыненыя вокны, за якімі шумеў вялікі горад. Дзень быў не вельмі вясёлы, амаль па-асенняму хмурны, з дрэў злятала першае лісце. Можа, і ад гэтага яшчэ незнаёмы боль у сэрцы. Магчыма, што адчуванне яе можна было параўнаць з адчуваннем таго шахцёра, якога не па яго волі спусцілі у глыбокую шахту, завалілі і пратрымалі там у цемры доўга-доўга.
А потым другія людзі, добрыя, адкапалі і паволі падымаюць наверх. І вось гэты міг, калі ён павінен ступіць на паверхню зямлі, убачыць неба і сонца, самы страшны, не аслепнуць бы. Правесці яе выйшлі многія лекары, сёстры, санітаркі, хворыя аддзялення, якія маглі хадзіць. Яны ведалі яе лёс, аперацыю. Некаторых, праўда, цікавіла іншае. Хворую выпісвае і забірае сам Яраш. Ёй выказвалі найлепшыя пажаданні. Колькі добрых людзей, падумала Зося, і расчуленая заплакала. Даўно ўжо яна так не развітвалася з людзьмі, з якімі зводзіў яе лёс. Маша взяла яе за руку, сказала амаль жорстка да ўсіх: «Даволі! Да Зосі, вам нельга хвалявацца». І павяла да цэнтральнай алеі, дзе іх чакаў сіні масквіч. Яраш стаяў каля машыны. Зося зноў спалохалася, убачыўшы яго тут без халата, у добра адпрасаваным шэрым гарнітуры. Ён быў зусім не такі, як той асілак-чарадзей у белым халаце, якога ў бальніцы ўсе любілі і баяліся. Ён нават здаваўся не такі высокі і мажны, і усміхаўся не так, як у палаце, прасцей, цяплей. Яна раптам больш выразна, чым калі-небудзь раней убачыла ў ім таго да дзёрзкасці смелага, вясёлага Кузьму, якога хавала на гарышчы 19 год назад. Усміхаўся ён так, як тады. І амаль гэтак жа трохі збянтэжыўся. Яна таксама усміхнулася, і дзіўна, страх яе як рукой зняло. Яна выйшла з падзямелля, расплюшчыла вочы, убачыла неба, сонца і не аслепла. Антон Кузьміч узяў з яе рук пакуначак, сказаў зноў-такі зусім не так, як у палаце: «Віншую. Бальніца наша добрая, але лепш у яе не трапляць, можаце паверыць, што я не буду сумаваць без работы». «Будзеце», — не згадзілася Маша. «Не буду». Ён адчыніў ім заднія дверцы. «Калі ласка», сам пайшоў садзіцца за руль. «А Кирилла Васильевича няма», — азірнулася Маша. «У яго учора аднялі правы з-за перавышэння хуткасці. Сёння недзе дае тлумачэнне інспекцыі». Маша засмяялася. «Это я накаркала. Помните, я сказала, аднімуць у вас правы. А ён ціпун вам на язык». Чамусьці хораша зрабілася Зося ад гэтай жартаўлівай іх размовы пра чалавека, якога яна ведала па расказах Машы, ведала, што ён хацеў пабачыцца з ёй, але Антон Кузьміч пусціў яго толькі на аперацыю, дзе той самлеў. Хораша ад іх вось такой дружбы. Машына павярнулася і выехала за вароты. Зося азірнулася на бальніцу, але без жалю, без жадання застацца там і без страху перад тым, што чакае яе наперадзе. Яраш вёў машыну асцярожна, павольна. Зося залюбавалася горадам, амаль незнаёмым, новым.
Хоць жыла яна тут ужо 4 гады, але ёй цяжка было хадзіць па горадзе. Рэдка яна выязджала са сваёй далёкай ускраіны на аўтобусе ў цэнтр. Са здароўем, сілай да яе вярталася разуменне прыгожага, замілаванне хараством. Калі яе вывелі першы раз у сад, яна глянула на яблыні з рэдкімі пладамі і як дзіця засмяялася ад радасці. Там, у бальніцы, і гэтае пачуццё яе палохала. А тут, на цэнтральнай вуліцы, яна глядзела на маладыя ліпы, каштаны, і сэрца яе поўнілася здаровай, незнаёмай, ці давно забытай радасцю. Яна усміхалася, не падазраючы, што Яраш бачыць яе усмешку праз люстэрка. Праўда, калі машына павярнула на вуліцу, на якой мала што змянілася з таго часу, і якую яна ведала лепш, чым любую другую вуліцу, Зося замерла, куды ён вязе. Але прамінулі завулак да болю блізкі, і яна зноў супакоілася. Шыковіч чакаў іх каля пад'езду. Машына яшчэ не спынілася, а Зося ўжо здагадалася, што гэта ён. «Кирилл Васильевич?» – спытала яна ў Машы. «Відаць, правы яму аддалі. Лысіна блішчыць, што намаслены блінец», – пажартаваў Яраш. «На яго фізіяноміі ўсе яго пачуцці». Зося вылезла з машыны і першая працягнула Шыковічу руку. Ён асцярожна сціснуў яе тонкія, сухія, гарачыя пальцы і доўга не выпускаў іх. Разглядаў жанчыну з бесцырымоннай цікавасцю. Яго прыемна ўразіла, што твар яе зусім не спакутаваны, як яму ўяўлялася, крыху бледны, але бадай што прыгожы. Всё перажытае хіба што адбілася ў вачах. Вялікі, у блакітных, залішне выразных, як ва ўсіх людзей пасля цяжкай хваробы. Ды ў дробных зморшчынках каля куточкаў вачэй і ў адзінай глыбокай маршчыне на высокім белым ілбе. Зося збянтэжылася ад такога яго разглядання, апусціла вочы, убачыла свае стаптаныя чаравікі, пакамечанае ў бальнічных капцёрках простенькае плацце і засаромелася. Магчыма, упершыню за многа год вось так. Да аперацыі гэта таксама здаралася рэдка. Была сарамлівасць, але заўсёды з іншай прычыны. Бадай ніколі ад таго, што нехта разглядаў яе беднае адзенне, як і ад таго, што лекары і камісіі аглядалі і мацалі яе хворае цела, і вось амаль дзявочая засаромленасць. Хоць разглядае немалады, ўжо лысаваты чалавек, проста апрануты, топтаныя басаножкі, пакамечаны парусінавы касцюм, яна ўзняла вочы, усміхнулася і спытала: «Аддалі вам правы?» «О!» – здзівіўся Шыковіч. «Вам ужо расказалі. Аддалі, але замянілі чэрці. Талон. Аднак віншую вас, паверце, як я рады за вас. Этаму чарадзею трэба пры жыцці паставіць помнік. Праўда?» – кіўнуў ён на Яраша, які зачыняў машыну на ключ. Яна, Зося і Маша адказалі яму аднолькавымі усмешкамі любві да чарадзея. А сам чарадзей сярдзіта нахмурыўся. «Пайшлі, ад Кирилла Васильевича вы
пачуеце яшчэ нямала казак. Чакай, спыніў яго Шыковіч. Софью Степановну правяду до кватэры я. Прашу. Ён жартаўліва падставіў ёй локаць. І яна, на здзіўленне Машы, даволі грацыёзна абаперлася на яго руку і пайшла ўпэўнена цвёрда ў нагу з ім. Па бальнічным садзе яна так упэўнена не хадзіла яшчэ. Маша зірнула на Антона Кузьміча. Той кіўнуў галавой задаволена, і здалося ёй упершыню з гонарам, як бы кажучы: «Во што мы здольны зрабіць з вамі». На пляцоўцы другога паверха Кірыла спыніўся, дастаў з кішэні тонкі ключык ад французскага замка, амаль урачыста перадаў яго Зосі. Все ўбачылі, што рука яе задрыжала. Яна доўга глядзела на ключ. «Адчыняйце!» Яна павярнулася і доўга не магла пацэліць у замочную шчыліну. Потым, як бы ўзрадаваўшыся, што дзверы адчыніліся, хутка ўвайшла ў цемнаваты цесны калідорчык, павярнула налева і спынілася ў шырокіх дзвярах, аслепленая бляскам мэблі, эстампаў на сценах, агнём букета, зіхаценнем бутэлькі шампанскага, пералівамі яблык, груш, вінаграду, торта і яшчэ многага іншага, чым быў устаўлены нізкі стол на тонкіх ножках. Убачыла ўсё гэта Зося, і яе зноў апанаваў страх. Можа, апошняя яна азірнулася і як бы паклікала на дапамогу Антон Кузьміч. Яраш прайшоў міма яе і, ні на каго не гледзячы, сказаў збянтэжана, таму трошкі сярдзіта: Ну, без усяго, без дзіўлення, пасля, ўсё гэта ваша. Жывіце. А мы зараз вып'ем за ваше здароўе, за наваселле. Маша! Ён, каб нечым заняць сябе, пачаў перастаўляць шклянкі, яны меладычна зазвенелі, падняў бутэльку шампанскім. Чакай, сапсуеш усю ўрачыстасць. Шыковіч любіў эфекты. Яны ўсе трое замітусіліся каля стала. На нейкі міг, відаць, забыўшыся на гаспадыню, якая ўсё яшчэ аслепленая і аглушаная стаяла ў парозе. А потым раптам ступіла ўперад, сапраўды як сляпая, выставіўшы перад сабой руки, падышла да Яраша. Маленькая, простенькая, як дзяўчынка ў пакамечанай штапельнай сукенцы, палажыла руки на шырокія грудзі яго, зазірнула знізу ў вочы і раптам прытулілася тварам да сэрца яго і бязгучна зарыдала. Ён зусім збянтэжыўся, не ведаў, што рабіць. Шырока расставіў руки, трымаючы в адной бутэльку. Ён як бы баяўся да яе дакрануцца, не мог адарваць ад сябе, у вялікай разгубленасці паўтараў: Не трэба, што вы, калі ласка, Зося, Софья Степановна. Маша ўміг злётала на кухню і вярнулася са шклянкай вады. Але Шыковіч кіўнуў ёй: Не трэба, не чапайце. І асцярожна забраў ад Яраша бутэльку шампанскім.